Так, ну что ж, выбачай за спазнение. Выбачайте. Зараз будем пачынаць. Вебку выведем. Усім прывітаннічкі. Хто ўжо далучыўся, выбачай за спазнение. Выбачайце. Гук нібыта працуе. Напішыце, наколькі вам добра мяне чуваць. Хаця я бачу, што пакуль што ніхто, здаецца, не далучыўся, таму я параскідваю спасылкі. Але калі я памыляюся, то напішыце мне вось па якасці гуку, па якасці відэа, наколькі ўсё добра. Я ўжо недзе трэці стрым вымушаны весці праз подлучение до Wi-Fi, и это полный пиздец, блять. Такс, давайте. Discord. Текс. Everyone. Починаем стрим. Так. Пошло. Далей телега. Починаем стрим. И X. Так, з X тут по-іншому треба обыстися. Так. Так. Яшчэ ось так. І вось так. На X таксама закинули. І все. Так, спасылки былі раскіданыя. Так, я вітаю ўсіх, хто ўжо далучыўся да нас. Пішыце, як вашыя справы, што вас цікавіць, як вы адышлі ад папярэдняга стрыму на амаль 10 гадзінаў. Ці гатовыя вы да новай порцыі контенту? Так, у мяне чамусьці не адлюстроўваюцца паведамленні на экране. Ну, ў сэнсе з чату. Я іх бачу на Ютубе, але не бачу ў сябе на экране. У чым справа? Гэта хутчэй за ўсё праз тое, што бот толькі-толькі падлучыўся сам. Таму вось гэтае першае паведамленне я бачу толькі на Ютубе. Бля, які ж маргінал пі-пі-підер. Ну, я разумею, здаецца, адкуль, дакладней чым выкліканая твоя рэакцыя такая на маргінала. Мне паказвалі сёння хайлайт, які ён выпусціў. Ну, не ён выпусціў, а які з ім выпусцілі. Датычна канфлікту палякаў і украінцаў. Чуваць, дзякуй, нармальна чуваць, дзякуй. Так. Ахуеваю ад хуйні, што маргінал высярае пра Польшчу. А можаце замовіць гэты хайлайт, ці там, я не ведаю, ці ён быў адзін. Я бачыў толькі адзін. Можаце замовіць, мы яго паглядзім, разбяром. Актуальная чарга у нас другая. Ну, в сэнсе, каб адразу паставіць відос. Калі замовіце па першай, то ёсць верагоднасць, што мы сёння гэта не паглядзім. Вось, а па другой можаце замаўляць. І я адкаментую. Так, ой, бля, сьогодні знову про Волинь через базу від маргінала. Да не, просто 11 ліпеня, гэта дзень памяці Волынскай рызаніны. Вось, ён будзе заўтра, а заўтра я не стрымлю. Таму вырашыў, што сёння будзе неблагая нагода для таго, каб яшчэ раз
на гэтую тэму паразмаўляць, асабліва улічваючы, што як апынулася, відосы з украінскага боку на гэтую тэму яны працягваюць здымацца, тэма не затухае, пуканы хасловаў працягваюць гарэць. Мне сёння ў рэкамендацыі, праз тое, што вы мне пачалі замаўляць відосы гэтага Чалікса барадатага, якога мы глядзелі ў мінулы раз, у якога канал, здаецца, яшчэ ёсць там нешта апошні капіталіст, астатні капіталіст. Я яшчэ жартаваў у чаце нашым прыватным, што калі, апошні украінскі капіталіст выглядае так, то, паходу, інстытуту прыватнай уласнасці ва ўкраіне адбыцца ненарочана. Ненарочана. На жаль. Вось ён мне пачаў выдавацца ў рэкамендацыях, і там літаральна, відосы, якія здымаліся учора, сёння, нахуй, і ўсё пра Украіна-польскі, польска-украінскі канфлікт. Таму, калі хтосьці будзе мне высуваць такія прэтэнзіі, што я мусолю адну і тую ж тэму, некалькі стрымоў, што не магу ніяк адпусціць свой рэсентымент у бок неверагоднага паўэрхаўсу Украіны, то я вымушаны ў некаторай ступені трымаць гэтую тэму на павестцы, таму што у тым ліку вы украінцы, працягваеце на гэтую тэму высірацца. І высірацца неверагодна тупа, з чаго я раблю выснову, што некаторая лекцыя вам не зашкодзіць. Нават з майго боку, як чалавека некампетэнтнага ў гэтых справах. Так. Так, сабе трэба чат вывесці асобна яшчэ. Так, антимонархизм древних евреев имел глубокую богословскую основу. Царская власть в представлении евреев эпохи судей и на более древних этапах соотносилась с почитанием ложных богов, протяг далей. Но строго то же самое мы видим и в рассказе о противостоянии Моисея и жрецами фараона в Египте. И здесь речь идет о борьбе пророка монотеизма и вождя еврейского народа, исповедующего монотеизм, с фараоном как сакральным правителем и с жречеством, рассматривающим его как божество в контексте египетской политеистической религии и политической теологии. Еврейская система отвергает царство и политеизм, а противостоящая им, напротив, основана на языческих культах и сакральности образа царя. По-моему, гэта просто набор словаў і літараў. Я не разумею, якая інфармацыя змяшчаецца вось у гэтым наборы даных. Прабач. Замест Валыні лекцыя па Дугіну. Так, цікава, якое меркаванне Дугін падзяляе наконт Валыні. Я тоже прыйшоў. Прывітанне. Прывітанне. Такс. Задавайте ваши пытанні ў чаце, пішыце што-небудзь цікавае. Будзем абмяркоўваць. Або пойдзем просто відосы глядзець замоўленыя. Hi from Brooklyn. Прывітанне.
Пойдзем відосы глядзець, а потым паглядзім па сітуацыі, мабыць, і канфу пад канец падрубім. Такс. Я не думаю, што, дарэчы, антыманархізм неяк моцна закладзены ў габрэйскую культуру. Монархіі просто бываюць розныя. Калі гэта монархія свая, то нахуя супраць яе выступаць-то? Габрэі, яны ж не выступалі супраць нейкага габрэйскага фараона, правільна? Але хутчэй за ўсё гэта проста нейкі тролінг мяне тэкстамі Дугіна. Такс. Ну я пакуль што пастаўлю відосік з першай чаргі. Мы яго пачыналі ўжо глядзець, але так, на паўшышачкі. Таму я лічу, трэба ад самага пачатку яго паставіць. Так. Ад самага пачатку і нагадаю яшчэ на ўсялякі выпадак, шаноўныя гледачы, што ў нас ёсць $6 слэш еўра на банку Пазняка, таму калі хтось хоча паслухаць Дзянона Станіславовича, у вас ёсць $6, якія могуць далучыцца да любога вашага даната. А таксама прыгадаю, што неўраманархі, то бок падпісчыкі на Патрыёне на ўзроўні неўраманарх, валодаюць грашыма, якія збіраюцца на іхніх рахунках. Гэта ў нас Патрык і Дмітрий Наскавец. У вас там досыць шмат. Можаце якія-небудзь рэчы прапаноўваць таксама, калі вы зараз ёсць на стрыме. Вось. А пакуль што давайте відос. Давайте відос. Ось, кому хочацца контент, замаўляйце хайлайт маргінала пра палякаў. Будзем абмяркоўваць. Так просто з пустога месца не хочацца. Таму што я ўжо неаднаразова выказваўся пра Валынь, пра Украіну, пра УПА, пра ОУН, пра Бандеру, пра Шухевіча. На сваіх папярэдніх трансляцыях, мне здаецца, я просто пачынаю паўтарацца. Хочацца на нешта абаперціся, на нейкі матэрыял канкрэтны. Або на паведамленне ў чаце. Царь был зримым воплощением божества. Я не буду гэта чытаць, прабач. А якое ставленне... Стыдно и больно. О. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так, а яке ставлення повстання Позняка до Волині? Що таке повстання Позняка? Так. Донат прийшов. Сасен. Ці Сасен, не ведаю, як табе больш падабаецца. Заданаціў $3. Даслаў спасылку і напісаў па другой 15 хвілін. Так. Гэта я разумею. Гэтую мову грошай разумеюць усе народы свету. Дарэчы, у нас яшчэ відос пра Віцебск. Там 10 хвілінаў заставалася даглядзець, каму хочацца. У нас былі начныя пасядзелкі віцебскія. Мы глядзелі праездку, вандроўку па Віцебску. І я каментаваў яе. Я адначасова піздзеў пра ўсялякае абстрактнае. Так, 15 хвілінаў. До 15 хвіліны $3. Дзякуй табе за $3, Сасен.
Тисасен, ты неверагодны. А забы, я відволікся, сорі. Що значить відволікся? Текс. Значить, ми беремо гэтую спасылку і уставляем яе сюди. А куды 9-гадзінны стрым знік? На жаль, мне прыйшлося яго схаваць. Па прычынах, якія я не хачу агучваць. Ён павінен з'явіцца зноў прыкладна праз месяц. І пакуль ён будзе схаваны, я яго закіну на Patreon. На Патрэёне для ўсіх платных падпісчыкаў ён будзе даступны. Але я пакуль што не паспеў гэтага зрабіць па той простай прычыне, што ён, гэты відос важыць сотні гігабайтаў, калі ў нармальнай якасці яго грузіць. І, ну, на жаль, вам прыйдзецца раскашэліцца на даляр, каб падпісацца на Patreon, або пачакаць проста месяц, каб зноў насалодзіцца контентам. Distracted. Окей. No, курде. Ну, на жаль, калі я яго не схаваю, то людзі могуць атрымаць шкоду, якую я не хацеў бы, каб яны атрымалі. Але праз месяц я яго адкрыю і так. Вось. Прынамсі, людзі, якія глядзелі гэта ў анлайне, могуць цешыцца, што яны спрычыніліся да гістарычнага івенту. Ну, прынамсі, з майго пункту гледжання гэта так. Тэкс. YouTube. Вось. Молімся тады. Так, молімся, браты і сестры. Зараз будзем глядзець відос, але я напіўся кефіру перад стрымом, таму мне трэба адбегчы на хвілінку, каб потым без перапынку глядзець відос. Зараз я прыбягу да вас, пачакайце трохі. Так, я з вами. Мы випы. Так, тішимось. Тішитеся. Cieszcie że się przyczyniliście do historycznego streamu, do streamu historycznego znaczenia. Так, давайте. Видео с каналу Марципановый ликер Official называется «Маргинал ультра жестко про Польшу». Так, давайте, починаем. Это еще потому, что кроме этого поездки еще нужно Польша, потому что Польша выдает сейчас только визы. Там выдают, да, больше. Больше в Польше. Польша не выдает виз в этом. Я, до речі, не глядзеў гэты відос. Ларына з Росавым, можете таксама яго замовіць. Я не ебу, что там адбывалася абсолютно. Але выглядае хайпова. Фишка, тебе нужно через какую-то страну ехать. Ну, в Польшу, да, как бы, у кого больше, да, Польша или Турция? Турция, конечно. Оператор, он расплакался прямо на эфире. И становится... За Францию играет звезда футбола Мбаппе.
Нет, а серьезно, а какая там фамилия, как бы, если без шуток. Пишуть, треба було відео у Йотуна замовляти, а гэта нейкі хуёвы хайлайт? У Йотуна быў лепей? Я не шару просто. Турция. Я бачыў хайлайт на нейкім іншым канале наогул, вось канкрэтна гэта я не глядзеў. Потому что Ну, пра Турцыю ці Польшчу я каментаваць не хачу па той простай прычыне, што маргінал ужо выказваўся, што ён ацэньвае Польшчу і Турцыю менавіта па міжнародным значэнні, а не тым, наколькі добра жыць у той ці іншай краіне. Таму што калі ацэньваць жыццё у Польшчы ці ў Турцыі, то ён, па-мойму, на стрыме з Хесусам ужо казаў, што Польшча відавочна пераважае ў гэтым спаборніцтве. прессик там гигачат. Нет, потому что Турция в целом круче, чем Польша по любому пункту. А, то бок гэтая тэма будзе працягвацца ўвесь хайлайт пра Турцыю і Польшчу. Окей. Польша, напоминаю, это дотационный регион. Ужо не датацыйны. Ее можно было бы назвать Чечней Евросоюза, но как бы с той только поправкой, что в РФ Чечня, она, рулит всей РФ, да, то есть если РФ воспринять как империю, то метрополия этой империи, она в Чечне. Мені здалося, що у Йотуна було повніше, але я не до кінця впевнений. Окей, я не шару. Как бы и столица этой империи Грозной, это Чеченская империя. Так. А вот Польша не рулит Евросоюзом нихуя. Она дотационный регион, да. Ужо не датацыйны, так. Можно сказать, Польша Дагестан Евросоюза. А на чым гэтая аналогія это палягае, не вельмі ясна. Просто посмотрите, как бы, сколько денег вливают другие страны Евросоюза. Колькі кірпічных заводаў існуе ў Польшчы? Ці мы ўспрымаем склады, на якіх украінцы працуюць у якасці такіх кірпічных заводаў, на якіх спадароў расіянаў адпраўляюць працаваць прымусова? В Польшу. Это самый убыточный регион Евросоюза. Польшча? Секунду, что я сказал? Просто посмотрите, как бы, сколько денег вливают другие страны Евросоюза в Польшу. Так, паглядзіце, таму што з некаторых пор, колькасць грошай, якія ўліваюцца ў Польшчу, выраўнялася з колькасцю грошай, якія Польшча вылучае у еўрабюджэт. Это самый убыточный регион Евросоюза. Не. Гэта просто неправда, таму што калі вы паглядзіце на эканоміку Грэцыі ці эканоміку якой-небудзь Гішпаніі ці Партугаліі, то вы адкрыеце для сябе цікавае, што, па-першае, медыянны заробак у Польшчы вышэй, чым у Гішпаніі, чым у Партугаліі, я ўжо не кажу пра Грэцыю. І калі вы паглядзіце проста адносны заробак палякаў і адносны заробак вось гэтых цудоўных заходні і паўднёваеўрапейскіх краінаў, то вы адкрыеце, што адносна чаго, я маю на ўвазе там плата за жытло, за прадукты, то колькасць грошай, якая просто на руках пасля аплоты падаткаў, пасля аплоты жытла, прадуктаў застаецца на руках у сярэдняга паляка, скажем, медыяннага паляка, яна просто вышэй, чым сярэдняя ці медыянная колькасць грошай у любога партугальца, гішпанца і грэка, і цалкам магчыма, я не правяраў статыстыку апошнім часам, але цалкам магчыма, што і Великабрытаніі, краіны, у якую раней палякі проста ездзілі на заробкі масава. Тренд гэты будзе паступова абніжацца, таму што людзі ў Польшчы зарабляюць больш. Я не гатовы сказаць, што яны зарабляюць больш, чым у Великабрытаніі, але прынамсі больш, чым у некаторых краінах заходняй Еўропы. Што ламае стэрэатыпы фактычна аб беднай усходняй Еўропе ў параўнанні да захаду. Просто таму, што ў Гішпаніі, Партугаліі і Грэцыі ва ўладзе камуністы, а ў Польшчы не. Маса краінаў ёсць у Еўропе, якіх эканамічныя умовы выглядаюць нашмат горш, чым у Польшчы. Даже если считать там вместе с Грецией,
Ой, Польша обгоняет всех Так, по тому, так, гэта просто копію. О, прывітанне, смокі. сколько подачек получают от бран, которые реально что-то производят. Я давно уже об этом говорю, и про это как бы все знают, и сейчас как бы аудитория начнет со мной соглашаться, потому что поляки в последнее время делают... Ну, яшчэ б твоя аўдыторыя з табой не пагаджалася, маргінал. Зараз улічваючы інфармацыйную атмасферу паміж украінцамі і палякамі, любыя антыпольскія тэйкі на украінскую аўдыторыю будуць успрымацца з апладысментамі, нахуй. Можаш распавядаць ім пра тое, што палякі рэзалі украінцаў, пра асадніцтва, пра польскую каланізацыю. Я думаю, ўсё будзе схавана. Нават калі аўдыторыя маргінала любіць называць сябе, прыпісваць сябе да нейкіх правых ідэалогіяў, прыпісваць сабе правыя погляды. Говорят полную хуйню по отношению к Украине, и поэтому моя аудитория сейчас внезапно начнет соглашаться. Цікава, з чаго пачалася поўная хуйня ў бок Украіны з боку Польшчы? Што ж такога зрабілі украінцы, што выклікала хвалю нянавісці ў бок Украіны? Што б гэта такое магло быць? Так. Соглашаться с тем, что, ну да, наверное, все-таки Польша это Дагестан Евросоюза. Но вот в 22-м году... Польша гэта Дагестан Евросоюза, таму што палякі сказалі нейкую хуйню пра украінцаў. То бок у нас цяпер краіны ацэньваюцца проста па тым, як яны ставяцца да Украіны. Не па рэальнай нейкай эканамічнай статыстыцы, не па рэальнай статыстыцы, не ведаю, вырабніцтва зброі, дронаў, там, танкаў, закупкі, а проста па тым, як яны ставяцца да Украіны. Ну, круто. Круто. Мы знаходзімся ў гэтым гістарычным моманце. Вы брались со мной, что пиздец усирает за Польшу. Хотя... Так, гэта я вось буду сядзець зараз і усірацца за Польшу, таму што Польша стронг, блядь. Люблю Польшу. Дарэчы, я думаю, што для гэтага моманту нам спатрэбіцца дадатковы рэквізіт. Без рэквізіту мы не абыдземся сёння. Я хочу продемонстраваць вам усю сілу польскай імперыялістычнай прапаганды, якая будзе цкаваць украінцаў просто за кожнае іх дзеянне, за тое, што яны просто такія добрыя людзі. Я думаю, што сённяшні стрым павінен прайсці пад гэтым сцягом. У мяне, на жаль, няма прыстасаванняў для таго, каб яго замацаваць, але прынамсі ён можа стаяць прыгожа на фоне. Я думаю, гэта створыць, так, каб яго так паставіць яшчэ. Я думаю, гэта створыць адпаведную атмасферу. Блядь. Вось так, напрыклад, калі зрабіць. О, стаіць. Вітаю ўсіх. Вітаю ўсіх у польскім пасольстве ніжняга інтэрнэту. А Дагестан погано ставіцца да Украіны, пиздец. Ну, як бы так. Дагестан ставіцца хуёва. А вось Смоленск не чапайце. Не чапайце Смоленск. Так. Давайте працягваем. По-моему, там просто все очевидно. Типа, загуглите. Это известная тема, что Евросоюз от Польши не получает нихуя убытков. Загуглите. Это как черная дыра, живущая на дотации. Килиан Лотин Мбаппе. Кстати, какого хуя продали F-35 Турции? Это же незаконно. Почему? Польша вообще какое-то время не существовала, да, блин? Так много кого не существовало какое-то время.
Израиля, например. Но Израиль круче Польши. Польша это как Чечня в РФ, только анти-Чечня. Это когда не тебе Так Польша как минимум не в экономическом кризисе, как та же Греция, одна из самых лучших экономик региона. Чувак, у Польши нет на своей экономики. Если гипотетически Польша вышла бы из Евросоюза, она была бы более нищей сракой, чем Греция. Польша, напоминаю, это дотационный регион. Ужо не. Экономика Польши это как экономика Чечни при Кадырове. Буквально. С таким же производством охуительным и так далее. Цікава, колькі зарабляе медыянны чачэнец у сваёй Чачэні, будучы датацыйным рэгіёнам Рашкі. Он хотя бы не в экономическом кризисе. Чувак, Польшу каждый год выкупают буквально из экономического кризиса. Это не иронично, так. В смысле, поляки говорят, закономерная реакция на УПА. Нет, не закономерная. А ну они выдумывают. У тебе є практика хайлайтів, щоб це вирізали і маргіналу замовили. Я б мікрокредит узяв на таке. У мяне і былі хайлайтеры, але яны перыядычна адвальваліся. Таму я сам хайлайты не раблю. Мне лянотна гэтым займацца. Гэта просто не акупаецца. Можна запіліць стрым, які збярэ на сабе столькі ж праглядаў, колькі і хайлайт. Прычым над хайлайтам трэба рэальна сядзець, старацца, трэба выразаць, абразаць лішні пярдзёж увесь, моманты, калі я адыходжу, каб пассаць, каб потым яшчэ трэба прэв'юшку дабротную зрабіць, каб потым гэты хайлайт паглядзела 100 чалавек. А стрым, на які я просто прыходжу і пярджу, блядь, так, секунду, у мяне паказвае нейкае нізкае спалучэнне, спадзяюся, у вас усё добра. Напішыце, калі будуць нейкія лагі. Вось, а стрым, на які я просто прыходжу, блядь, і ем на камеру, яны збіраюць сотні праглядаў, ну, прынамсі, некалькі сотняў, і за іх яшчэ і плоцяць, за відосы, прынамсі, таму як бы выбор відавочны. Ну, просто пакуль што не карысна людзям рабіць хайлайты са мной, я не папулярны. Зачем? Чтобы что? Карацей, чат прыйшлося вырубіць, таму што украінцы займаліся апраўданнем геноциду палякаў. Не Дина, и Ведьмака, и Киберпанк сделали. Очень классно. Киберпанк, да, особенно когда он только вышел, очень классная игра, 10 из 10. 0 проблем. Ну, плюс у Польши хорошая миграционная политика, и они останавливают нелегалов на границе с Беларусью. Замечательно, очень классно. Проблема в том, что без вот этих вот соевых стран по типу Германии и Франции Польши бы тупо не было. Просто не было бы этой страны и все. Ну, як і ў прынцыпе, ніводнай краіны ў свеце, хутчэй за ўсё б не было без дапамогі знешняй, або прынамсі без эканамічных сувязяў. Досыць дзіўна вінаваціць Польшчу ў тым, што яна ўваходзіць у эканамічныя стасункі з краінамі еўразвязу. Ну вось Польшча ўвайшла ў стасункі з краінамі еўразвязу. Чаму іншыя краіны не здолелі праз сваю дыпламатыю дамагчыся таго ж і смактаць грошы? Допустим, Польшча сапраўды датацыйны рэгіён. І допустим, яны сапраўды смокчуць грошы з Нямецчыны, там, з Францыі. А што ў гэтым дрэннага-то? Палякі, ну прынамсі да апошняга часу, былі здольныя на тое, каб весці сваю ўласную унутраную палітыку, не пагаджацца на некаторыя полісы з еўразвязу. Хаця, вядома, частка з іх прайшла. На жаль, і палякі, калі не разбяруцца са сваімі ўнутранымі праблемамі, таму што нагадваю, што польскае грамадства вельмі падзеленае на дзве вялікія паловы, адна з которых з'яўляецца хутчэй пра еўразвязаўскай, пра нямецкай, а другая, ну,
некаторы час з'яўлялася такой праўсходняй, то бок права і справядлівасць доўгі час абапірала сваю палітыку на дапамозе ўкраіне, на дапамозе палітычным мігрантам з Беларусі, на ўзаемадзеянні з Амерыкай. І гэта была тая самая партыя, якая на пачатку вайны падтрымала ўкраіну, даслаўшы без варункова абсалютна ім тэхніку сваю і прыняўшы ў сваю краіну 2 мільёны уцекачоў. Але гэтая партыя, яна больш не ва ўладзе. Гэтая партыя зараз у апазіцыі. Ва ўладзе это акурат праеўрапейская партыя, праеўразвязаўская, партыя Туска. Партыя, якая доўгія гады абапірала сваю палітыку на нямецкім ацяпленні стасункаў з Рашкай. Вось. То бок, можна сказаць, глядзіце, Сінгапур не існаваў бы без інвестыцыяў, блядь, з заходняга свету. Што гэта за краіна такая, блядь? Хуйня. Ізраіль не існаваў бы без дапамогі ЗША, прынамсі у яго цяперашнім выглядзе. Так, але нібыта гэта з'яўляецца часткай сілы краіны, калі яна можа абаперціся на сваіх саюзнікаў і палец а палец, блядь, не ўдарыць, каб дасягнуць эканамічнага росквіту. Зноў ж такі, паглядзіце на эканоміку Польшчы, якая доўгі час сапраўды была датацыйнай, і на эканоміку Грэцыі, якая таксама доўгі час была датацыйнай. Па-мойму, яна і зараз нават датацыйная. Ёсць краіны, улівання грошай у якіх прыводзіць да іхняга эканамічнага росквіту і росту тэмпаў развіцця. А ёсць краіны, у якія колькі ты грошай не ўлівай, блядь, яны застануцца паўднёвай парашай, дзе жыць немагчыма, таму што там, блядь, па вуліцах ходзяць ебаныя тэрарысты і забіваюць людзей за ніхуя. От що це за бред? Типу, багато інвестицій, значить, немає своєї економіки. Так ніби Польща вийде з ЄС і всі іноземні компанії візьмуть і вийдуть з Польщі. Ще й заберуть з собою всю інфраструктуру. Походу, гэта так і уяўляецца сабе, не ведаю. Вось Великабрытанія выйшла з еўразвязу. Гэта абсалютна ніяк не паўплывала на лёс Великабрытаніі. Ва ўсіх сэнсах гэтага слова. Так, у нас як бы эканоміка глобалізаваная, і не ўсе краіны могуць сабе дазволіць, як ЗША, жыць недзе за акіянам, блядь, і кіраваць усім светам фактычна. Ёсць краіны менш, з меншым уплывам, але гэта не азначае, што... Не ведаю. Я нават не ведаю, што канкрэтна маргінал у гэтым фрагменце спрабуе данесці. Што Польшча гэта fail state, што Польшча не павінна існаваць як дзяржава, там, не ведаю. Я не ведаю, наколькі моцна, наколькі высокага ўзроўню антыпольскіх тэйкаў мы ўжо дасягнулі. Як мы, украінскі дыскурс, калі яго можна так назваць. Што Польшча не самастойная эканоміка. Турцыя хіба самастойная эканоміка дахуя, я не разумею. Якая краіна ў гэтым свеце здольная развівацца, падтрымліваць сваю абаронку, весці эфектыўную замежную палітыку без дамоўленасцяў з іншымі краінамі, без шырокіх эканамічных стасункаў, шырокіх дыпламатычных стасункаў. Я разумею, што з пункту гледжання украінца складана зразумець, што сваім саюзнікам можна не пляваць у твар, прынамсі. То бок людзям, якія на пачатку вайны з'яўляліся самымі тваімі лаяльнымі саюзнікамі і на абсалютна безварунковых умовах дапамагалі і працягваюць дапамагаць тваёй краіне у самым крызісным яе этапе, трэба прынамсі не пляваць у твар.
Мабыць, вялікай усходнееўрапейскай нацыі гэта не зразумець. Я адно толькі не разумею, навошта маргінал упрагаецца, блядь, за падобныя мовы у бок Польшчы у той момант, калі, напрыклад, у выпадку, калі Зяленскі прыехаў да Трампа і пачаў там выёбвацца, маргіналу хапіла інтуіцыі нейкай палітычнай жылкі для того, каб раскусіць уебанства Зяленскага, які прыехаў, блядь, з бруднымі нагамі, нахуй, у Белы дом выёбвацца на віцэ-прэзідэнта, нахуй, на Вэнса. Просто з ніхуя. Хаця варта было просто прыехаць і падпісаць нейкую паперку. Літаральна, блядь, сітуацыя 1 у 1. Толькі цяпер выёбвацца Зяленскі пачаў супраць палякаў. Я не разумею, Украіна настолькі важнейшая для Амерыкі саюзнік, чым Польшча, што з пункту гледжання маргінала, як амерыканца, дэфаць Украіну з'яўляецца амерыканскім інтарэсам. Ці гэта просто спроба спадабацца сваёй украінскай аўдыторыі? Не ясна. Потому что они живут на подачке. Поляки или сентиментарные и боятся даже дрон сбить, а турки не церемонятся. Только залетел россиянский самолет в авиапространство и все. Ну да. Есть. А ў чым рэсентымент палякаў да украінцаў праяўляецца? Можна якія-небудзь канкрэтныя прыклады? Такое. Инфо прочее. Ну а пра дроны расійскія, яны збіваліся. Так, сапраўды, у Польшчы ёсць праблемы такія, што, на жаль, рашэнні па тым, якую канкрэтна зброю і якія там дроны трэба вырабляць ці закупаць, прымаюць палітыкі, якія не маюць абсалютна ніякага, якія не паглыбленыя ў матэрыял. Вось у Польшчы закупіліся, блядь, нейкім неебацкім памерам танкамі, неебацкай іхняй лічбай, і забыліся да гэтых танкаў закупіць амуніцыю, нахуй. Гэта яшчэ пры тым, што як бы сучасныя войны, яны не асабліва танкамі вядуцца, і людзі, якія закупаліся амерыканскімі танкамі ў Польшчы, яны проста нібыта рыхтаваліся да другой сусветнай вайны. Гэта ёсць такая праблемка ўнутраняя, але якім чынам гэта тычыцца украінцаў, не вельмі ясна. Дроны, якія заляцелі на тэрыторыю Польшчы, яны збіваліся. Яны збіваліся не найлепшым спосабам. Яны збіваліся, блядь, ракетамі, якія каштуюць у разы больш, чым гэтыя дроны. Просто таму, што сапраўды у Польшчы вырабніцтва дронаў не працуе так, як таго хацелася б палякам. Але прэтэнзіі да палякаў тут якія могуць быць. Яны павінны былі ў адказ на дроны адправіць ва Ўкраіну сваіх жаўнераў, каб яны ваявалі за Ўкраіну, ці што? Ці захапіць Калінінград, каб прадэманстраваць сваю гігачэднасць. За Трампа він впрягався, бо Трамп – це США, а на Польщу йому пох, бо то дотаційний регіон. Ну, Польща – гэта таксама саюзнік США. І ў маіх вачах важнейшы саюзнік, чым Украіна. І па рэакцыі Трампа, у тым ліку на візіты польскага прэзідэнта, гэта можна пабачыць. Гістарычна Польшча нашмат важнейшая для Злучаных Штатаў, чым Украіна. То бо калі мы гаворым пра інтарэс ЗША, то ён тут акурат заключаецца ў тым, каб падтрымаць Польшчу. Тым больш, што мы не размаўляем пра спыненне падтрымкі Украіны ў гэтай вайне. Мы размаўляем пра рэчы сімвалічныя. Я нагадаю, што Зяленскі назваў адну са сваіх вайсковых элітных адзінак імем УПА, і ў адказ на гэта польскі прэзідэнт забраў у яго ордэн Белага Арла. Ён, блядь, не спыніў паўстаўкі, ён не спрычыніўся да таго, каб забараняць там, каб забараняць ураду, аплочваць Starlink Украіне.
Ён не пачаў прымаць антыукраінскія законы ў Польшчы. Ён проста ўзяў і здзейсніў такі ж самы сімвалічны ўчынак. Адабраў у Зяленскага ордэн Белага Арла. Мы тут гаворым выключна у плашчыні сімвалічных крокаў. Нахуя на ўзроўні сімвалічных крокаў падтрымліваць, блядь, Украіну в гэтай сітуацыі? Акрамя як зрабіць гэта на пацеху сваёй аўдыторыі. Читай. Кильян Мбаппе Лото. Странно как-то. Ну ладно. Ну да, наверное, все-таки антиизраильский failed state, населенный тараканами. Типа, ну як мінімум Польшча ў НАТО, а Украіна не. Нахуя падтрымліваць краіну, якая не ў НАТО? Калі ты грамадзянин США. Где правит Путин 2 лучше, чем христианский Дагестан Европы, да, блин. Ну, во-первых, Путин 2 это Путина 1. В отличие от христианского Дагестана Европы. То есть Польша по большей части... Ну так Путин як бы не нападал на Польшу. Есть нюанс. Что делает? Потужничает на тему того, что, бля, хуй украинское зерно покупает мимо нашего зерна. Дец. Будем блокировать дороги, будем не давать, бля, пропускать там, не знаю, товарняки всякие и так далее. То есть всячески... Ну так, то бок Польшча дзейнічае ў сваіх інтарэсах. Далей што? Якія яшчэ прэтэнзіі ў бок Польшчы мы пачуем? Так, Польшча датацыйны рэгіён. То бок Польшча на дыпламатычным узроўні здолела дамагчыся велізарных інвестыцыяў у сваю эканоміку за ніхуя. Так, першая прэтэнзія. Другая прэтэнзія, яна заключаецца ў тым, што я згубіў думку. У тым, што Польшча праводзіць пратэкцыянісцкую палітыку, бароніць сваіх уласных фермераў, таму што пытанне вырабніцтва прадуктаў харчавання гэта пытанне ў тым ліку нацыянальнай бяспекі. А паколькі польскія прадукты яны абкладзеныя рэгуляцыямі еўразвязу, цэны на іх вышэйшыя, чым на ўкраінскія. Украіна такім чынам, карыстаючыся тым, што яна не аблягаецца рэгуляцыямі еўразвязу, можа знішчыць адну з асноваў эканомікі Польшчы. Эканомікі Польшчы, якая у тым ліку у экстрэннай сітуацыі, у сітуацыі вайны, напрыклад, з Расіяй, павінна забяспечыць Польшчу правіянтам. Так, вось другая прэтэнзія. Польшча дзейнічае ва ўласных інтарэсах. Далей я падазраю, што мы пачуем трэцюю галоўную прэтэнзію. Польшча ў гістарычным аспекце бароніць сваіх, а не ўкраінцаў. Ахуенная прэтэнзія. Так. Што б тут адказаць на гэта? Нават не ведаю. Нават не ведаю, якія контртэйкі трэба мне дастаць з-за сваёй шырокай пазухі і з сваіх шырокіх штанін. У сваіх інтарэсах, шкодзячы стратэгічнаму партнеру, які створюе для нею буфер з Росією, ну, партнер ён выключна стратэгічны, як бы ніякіх афіцыйных дамоўленасцяў паміж Польшчай і Украінай няма. Калі што. Польшча, яна нічым Украіне не абавязана. Так, у інтарэсах Польшчы дапамагаць Украіне, але гэта не азначае, што гэтая дапамога павінна ісці наперакор сваім уласным эканамічным інтарэсам. Таму вось, як бы. Играют на руку Кремлю, в то время как Турция блокирует на Черное море вместе со всем... Так, чаму Польшча, блядь, не заблокировала Черное море, нахуй, пидорасы? Черноморским флотом, а значит блокирует и все остальные флота Руси от того, чтобы войти в это самое Черное море. Ну, как бы... Правда, понятное дело, что на 2026 год, если Русь
ну там, допустим, Эрдоган открыл бы Босфор, А ми не говоримо про домовленості, ми говоримо про прагматичний інтерес. Ну, дик прагматичний інтерес, ён заключається у тим, каб не даць украінскім таварам знішчыць твою эканоміку. Гэта цалкам прагматычны інтарэс. Калі гаворка пра правіянт, які ідзе наадварот у бок Украіны, то усе транспартныя шляхі яны пралягаюць праз Польшчу. І Польшча дае магчымасць Украіне гэты самы правіянт атрымліваць бесперашкодна і без аніякіх дадатковых умоваў. Чаму гэта не прагматычна? Мы кормім, ну як кормім, мы дазваляем іншым краінам карміць Украіну, пры гэтым не знішчаючы сваю уласную сельскую гаспадарку. То бок уявіце сабе ебалы, блядь, польскіх гояў, калі б яны ў 26-м годзе яшчэ дазволілі б украінцам заняць усе нішы польскіх фермераў і потым усё роўна, блядь, атрымалі плевок у ебала. Па пытанні УПА, блядь, Шухевіча, Бандеры і гэтак далей. Просто па самых такіх, самых, ну, здавалося б, нязначных пытаннях, якія можна вырашыць на сімвалічным узроўні, не змарнаваўшы на гэта ніводныя капейкі. То бок, ну, правільна палякі зрабілі, як паказвае гісторыя, таму што за ніводзін з жэстаў добрай волі, якая Польшча паказала ў Украіне, якія Польшча паказала ў Украіне, узамен яна нічога не атрымала ад яе. Адпаведна, за зерне таксама ніхуя не было б дадзена. Таму што Украіна, яна спадзяецца на тое, што ёй у вайне, блядь, супраць Расіі дапаможа Нямецчына. І ўсе гэтыя правакацыі з боку Украіны пра УПА, яны хутчэй за ўсё таксама выкліканыя просьбамі, паступаючымі з Нямецчыны, каб здзейсніць правакацыю супраць палякаў, бо немцы праводзяць антыпольскую палітыку ў рамках еўразвязу. Вось і ўсё. Гэтым выкліканы ўвесь канфлікт. Вось канкрэтна той канфлікт, пра які мы кажам зараз. Я разумею, што украінскі бок вельмі любяць размазаць усю сітуацыю, блядь, пачынаючы ўзгадваць 20-е стагоддзя, асадніцтва, каланізацыю, пацыфікацыю і іншую хуйню без кантэксту. Але канкрэтна гэты канфлікт, ён пачаўся з таго, што Зяленскі надаў адной са сваіх вайсковых адзінак імя УПА. Давайте не будем гэта забываць. Штосьці яшчэ хацеў сказаць, але похуй, давайте далей глядзець. И Русь заплыла бы туда своими остальными флотами, то эти флоты переехали. Как бы и просто, ну, как бы у РФ было бы 0 флотов после этого. Но это уже другой вопрос. Как бы, это уже другой вопрос. И это уже к 2026 году так сформировалось. Если бы своевременно Эрдоган не закрыл бы пролив, то как бы ситуация была бы сейчас совсем иной. Эрдоган первые дни Байрактары дал. Понятное дело, что сейчас про это смешно говорить, потому что они уже сколько лет не актуальны, не будет. Ну, они, по-моему, в том же 22-м году перестали быть актуальными довольно быстро. Но все равно была помощь. Была помощь. Когда на территорию Эрдогана залетел, блядь, русский истребитель с пилотом, Эрдоган что сделал? Просто хуй. А в чому більший інтерес? Не дати знищити свою економіку, яка має можливість мирно розвиватися і росте. Ну, яна расце у тым ліку простое, што яе не далі знішчыць. Чи знищити економіку буфера і потенційно самого буфера та отримати Росію за бугом?
ну як бы для таго, каб буфер не знікаў, каб ён не нішчыўся, Польшча дапамагала і дапамагае, кіруючы в Украіну вайсковую тэхніку і зброю. Пры гэтым часта забіраючы яе літаральна з рук уласных жаўнераў, таму што ў Польшчы, блядь, зброі не тое, каб шмат. Уся польская зброя, яна зараз ва Ўкраіне, нахуй. Уся польская зброя і тэхніка. Сама Польшча, калі вось зараз Украіна з нейкага хуя вырашыла ўзяць і напасть на Польшчу, яна б яе, блядь, захапіла, нахуй. Польскай же зброяй, блядь. Таму што палякі аддалі ўсю сваю зброю Украіне. Я лічу гэта недальнабачным рашэннем, але палякі хай як бы самі пра сябе думаюць. Я не паляк. Уся польская зброя зараз ва Ўкраіне. Прынамсі, ейная большасць. Поляки ссутся беспилотник сбить. Беспилотник Не, беспілотнікі былі збітыя ўсе. на... О чем речь? Это, блядь, смешно. Польша страна нищая, которая ни хера не строила, которая не Так, ну у параўнанні з Украінай, то, конечно. имеет своей собственной экономики, живет на подачке и пиздит на всех окружающих. Вот, собственно, как бы и все. А Турция стронг. Польша — это идеальный хаб в Европе, они сами все производят и экспортируют. Да, губами. F-35 имеет преимущество над любой армией, а у США закон, что армия Израиля должна превосходить две армии врагов вместе взятых, поэтому ни у кого из потенциальных противников не было F-35, включая Турцию и Саудовскую Аравию. Так слушай, превосходить, а там, наверное, дефиниция не прописана, что значит превосходить. Там, скорее всего, просто можно указать на то, что, дескать, не имелось в виду, что у Израиля самое прорывное вооружение должно быть. Прямо вот state of the art, cutting edge. То есть, возможно, имеется в виду, что у Израиля просто его должно быть больше. В Польше тоже ведут набеги на другие страны Европы с целью завоза рабов на кирпичные заводы. Нет, в Польше наоборот. Поляки, вот, они настолько охуенную экономику построили у себя в Польше, что поляки массово пуют в более цивилизованные страны. Так, а на іх месца прыязджаюць мужики духа украінцы. Германию, блядь. Я ведаю, чамусьці украінцы не едуць у Турцыю. Я думаю, маргінал здолее сваёй аўдыторыі патлумачыць, што гэта быў бы для іх найлепшы кірунак. Чамусьці пакуль што украінцы яны не разумеюць усіх цудаў турэцкай эканомікі і таго, што сваю будучыню трэба будаваць менавіта ў гэтай краіне. Там в UK какое-то время их было прямо до жопы. Польский язык был самым распространенным в UK после английского. То есть, обгоняя коренные языки, там полийский какой-нибудь и так далее, с ним. Просто вот поляков там было тупо больше, чем индусов. Сейчас не знаю. Ну, то бок, таким чынам маргінал зараз сам спрачаецца са сваім тэйкам аб тым, што Польшча гэта Дагестан еўразвязу. Мне не прыходзіцца прыкладаць асаблівых намаганняў. Так, як би Україна мала більше можливостей себе утримувати за рахунок власної економіки і не знадобилося би давати стільки польської зброї. Це радше не про танки, звісно, а про іншу зброю компоненти. Я так не думаю. І нават калі гэта так, то адбывацца гэта павінна на канкрэтных дамоўленасцях пра тое, што Польшча перадае гэтую зброю, а потым Украіна ідзе таксама ў некаторых пытаннях насустрач. Усё, што мы бачым, усе крокі насустрач, якія мы бачым, гэта тое, што ва Ўкраіне спецыяльна на злосць палякам называюцца вайсковыя адзінкі імем УПА, вешаюцца сцягі УПА на польскую бронетэхніку,
бачым, што польскі бізнес, які паверыў у гэтую мульку пра адбудову пасляваеннай Украіны і пра тое, што гэта такі вось дзікі захад, дзе можна шукаць вялікіх бізнес-магчымасцяў, што вось гэтыя польскія бізнесы, яны судзячыся ва ўкраінскіх судах і іх выйграючы, усё роўна не могуць дамагчыся, блядь, ад украінскай дзяржавы, каб яны аддалі ім іхнюю прыватную ўласнасць, як гэта было ў Львове з польскай фірмай, якая там, здаецца, займаецца перапрацоўкай смецця. То бок вось яно як бы вось вынік таго, што людзі арыентуюцца на тое, што, як ты напісаў, Украіна будзе мець больш магчымасці ў сябе ўтрымаць. Вось людзі, якія вераць у эканамічныя здольнасці Украіны, яны скончваюць як гэтая польская фірма. Таму што грошы, яны знікаюць як у чорнай дзірцы, то не ў Польшчы, блядь, не ў Грэцыі нават, не ў Гішпаніі, не ў Партугаліі, яны знікаюць і не ў Турцыі, блядь, яны знікаюць ва Ўкраіне. Таму што ва Ўкраіне ахуительная карупцыя, блядь. Гэта вялікая праблема. Карупцыя і савок. Украіна гэта савок, блядь. Нават у параўнанні з Польшчай. Таму што палякі, калі прыязджаюць ва Ўкраіну, яны апыняюцца ў новых у новай эканамічнай канфігурацыі, у якой, калі ты не даш правільным людзям на лапу, ты будзеш смактаць хуй, блядь, і паедзеш на падвал. До недавнего времени было так. Вот, гастарбайтер. Ну, я думаю, дарэчы, я не хачу, каб гэтая моя рэакцыя на маргіналу ўспрымалася як наезд. Я ўдзячны маргіналу за тое, што ён свайго часу даў мне некаторы буст, прыліў аўдыторыі. Я абсалютна без негатыва гэты рэакт зараз вам выдаю. Я просто лічу, што маргінал, на жаль, з прычыны абмежаванасці сучаснага расійскамоўнага контенту вымушаны арыентавацца на украінскую аўдыторыю. Я не маю на ўвазе, што маргінал літаральна падсмоктвае ёй зараз на стрыме, каб лутаць данаты. Я маю на ўвазе, што маргінал ён проста знаходзіцца ва украінамоўным або нават расейскамоўным праўкраінскім інфармацыйным пузыры і не чытае абсалютна ніхуя, акрамя той інфы, якую закідваюць там перыядычна у марцыпанавы лікёр, ці не ведаю, яму там асабістыя паведамленні. Таму што, не ведаю, як у вас, але ў мяне такі позні маргінал складвае ўражанне чалавека, які не чытае нічога, в прынцыпе, акрамя таго, што яму дасылаюць ягоныя данатары і падпісчыкі. То бок, маргінал заўсёды у адказ на любую крытыку можа проста сказаць: мне насамрэч похуй на Польшчу, я проста арыентуюся на тое, што мне ў чаце пішуць. І ён будзе мець рацыю, як бы, таму што, сапраўды, з якога хуя маргінала амерыканца павінны хваляваць усходнееўрапейскія канфлікты. Так, проста мне, як чалавеку, якому не насраць, прыходзіцца гэта неяк каментаваць на стрымах. Короче, работать, собирать клубнику. Как бы нет. Маргінал як Путін, прыватна газета для маргінала. Не зусім так, але ідэю ты уловіў. Они не угоняют никого на кирпичные заводы, но их угоняют на кирпичные заводы, да. В частности, вот был кейс 20 лет назад. Был кейс 20 лет назад, охуенно. Где-то под Лондоном, по-моему, цыгане похитили группу поляков и держали их в рабстве. Они их еще говном мазали специально, чтобы их принимали за... Я не шучу, это реальный кейс, можете загуглить. Проблема в том, что нелегалы... Гэта нейкім чынам павінна хуёва казаць пра Польшчу, а не пра Великабрытанію. Пачакайце, я згубіўся.
в Беларуси, они попросту придумали, там всего пару десятков папуасов у границы и сотни заезжающие через Германию. Просто невероятно. Што чакаеце яшчэ раз? С нелегалами с Беларуси они попросту придумали, там всего А, то бок нелегалы з Беларусі гэта таксама выдумка. Не, ну я не здзіўлены, што маргінал займае такія пазіцыі, калі ён літаральна верыць у падобную хуйню, якую яму ў чат закідваюць. Ну, як бы там нават аднаго памежніка польскага забілі у выніку гэтых фейкавых, як кажуць, чатерсы маргінала набегаў маргіналаў, набегаў мігрантаў. Круто. пару десятков папуасов у границы и сотни заезжающие через Германию. Просто невероятно. Согласен, поляки, причем ультралевацкие. Вот посмотри на Dying Light. Так, ультралевацкія палякі, гэта вось палякі ультралевацкія, яны распавядаюць пра тысячагадовы прыгнёт панамі, пра каланізацыю, пра паланізацыю, да, пра гістарычную несправядлівасць, якую палякі выразілі ў бок украінцаў. Так. Это ж не так, што украінскі нацыяналізм, так званы, гэта проста нацызм, то бок перапрацоўка бальшавізму пад нейкі такі народны вайб. Каму цікава, можаце пачытаць штосьці са Сцыборскага, з Данцова, класікаў украінскага нацыяналізму. Гэта проста бальшавізм па-украінску. Адзіная розніца паміж украінскім нацыяналізмам і бальшавізмам заключаецца ў тым, што украінскі нацыяналізм ён монаэтнічны. І ў задачу украінскага нацыяналізму ўваходзіла знішчэнне найменш спрыяльных праектаў украінскага нацыяналізму народаў, такіх як маскалі, як жыды і палякі. Вось гэта ідэалогія людзей, для якіх рэсентымент гэта слова невядомае, і з'ява таксама. Шукаю пра скрадзеных і абмазаных гаўном палякаў і цыган. Пошукі пакуль ніякія. Мабыць, гэта таксама яму ў чаце напісалі 20 гадоў таму. Все может быть. Байрактары юзают против морских дронов сейчас. Ага. Ну еще Турция официально теперь присоединился к закупке вооружений США для Украины, плюс строят 2 корвета для Украины, плюс негласно помогают другим военным экипам. Плюс помогли освободить командиров Азовстали. Кстати, между прочим, да. Ну окей, так Турция зрабіла шмат добрага для Украіны. Мы ацэньваем цяпер паспяховасць краінаў па тым, як яны дапамагаюць Украіне у вайне. Таму што дагэтуль былі аргументы пра слабую эканоміку. Ну, хаця так, наступныя аргументы былі пра тое, што Польшча трымаецца сваіх уласных эканамічных інтарэсаў, а трэба было дапамагаць Украіне. Якая яшчэ краіна, маючы шчыльныя стасункі са Злучанымі Штатамі Амерыкі, ніхуя не дапамагае Украіне і пры гэтым падабаецца маргіналу? Нават не прыгадваецца ніводны з прыкладаў. Помню, как Пыпа за пилота отомстил запретом на импорт помидор. Да. Больше есть Додо Пицца. Вось што бывае, калі аўдыторыя складаецца з украінцаў, а не беларусаў. Таму што я ўпэўнены, калі б беларусы сядзелі ў чаце маргінала, яны б яму паяснілі даўно, што ён прасоўвае, левацкі украінскі наратыў пра панскую прыгнятальніцкую Польшчу. Пицца в Турции нет. Но в Турции все американские фастфуды есть, кстати. Причем не только сраный KFC, а в Польше нема. но и как бы охуительный Попайз. Ну, если вы пожаренной курицы.
А еще Польша в начале войны дала Украине более 350 танков. Не, ну Польша в начале войны помогала. И я в начале Так, войны а об зараз яна не дапамагае. этом очень много говорил. Не аплочвае Starlink, не перадае тэхніку. Літаральна на днях былі навіны пра перадачу тэхнікі. Но І гэта ўжо пасля канфлікту паміж Наўроцкім і Зяленскім. во вторник еще вспоминал, как мы со Световым спорили. Но сейчас обиженные поляки просто старательно делают вид, например, что в ходе Волынской трагедии, дескать, Вось, мы дайшлі да цікавага. Ты так кажаш, нібы корупція працюе за прынцыпам всі гроші, які будуць в краіне, будуць спижджені. Якщо країна матиме більше доходів, то і більше буде лишатися в бюджеті. Гэта нейкая шыза матэматыка, я не гатовы спрачацца вось у такой плашчыні, блядь. Даверыцца таму, што украінская карупцыя, яна мае проста нейкі парог, за які яна не выходзіць. Што калі больш грошай Украіне даваць, то як бы яны будуць пераходзіць праз парог і ісці на нейкія карысныя рэчы. Я не ўпэўнены, што гэта так працуе, прабач. І я калі быў бізнесоўцам, я б свае грошы на гэта не паставіў, блядь. Вось ты калі хочаш паставіць свае грошы на верагоднасць таго, што украінская карупцыя мае такі пастаянны парогавы характар, окей, твоя справа. Ніводзін бізнесоўца на свеце не захоча гэтым займацца. Тым больш, што Польшча акурат у гэтых усіх перамовах пра адбудову пасляваеннай Украіны адведзена адбудоўваць Бімбас. Вось можа знайсці любую мапу падобную наконт таго, якая краіна будзе адбудоўваць якія вобласці Украіны, ну прынамсі у перспектыве, у праекце тэарэтычна. І ты знойдзеш, што, блядь, Польшча у падзяку за ўсю дапамогу, якая была аказаная на самым пачатку вайны, калі яшчэ ніводная краіна, блядь, не зачыняла ніякіх партоў ебучых, не прымала ніякіх рашэнняў па эканамічнай дапамозе, Польшча з самага пачатку вайны перадавала зброю, перадавала тэхніку, і палякі на ўзроўні ўласнай грамадзянскай самаарганізацыі дапамагалі мільёнам украінскіх уцекачоў. Вось у падзяку за дапамогу з боку Польшчы ёй далі Бімбас. Наце, адбудоўвайце. Так маргінал справядлівасці радзе нічога не кажа про прыгнобленне та колонізацію, наскільки я чув. Так, але ён падтрымлівае гэты дыскурс антыпольскі, які вынікае з пакрыўджанасці украінцаў на палякаў. Вось зараз, дарэчы, наколькі я разумею, будзе пра Волынь. Давайте послухаем. Короче, Польша – дотационный регион Евросоюза. Не будзе пра Волынь, окей. Турция ни в каком Евросоюзе не состоит. Тащит себя плюс-минус сама. А нахуя ташыць сябе самога? Гэта зноў пачынаецца гісторыя пра тое, што мы не далі ім захапіць свае рэсурсы? Ці як гэта павінна працаваць? Лучше против нахуя ташыць усё на сябе? Вы што, хрысціяне? РФ так потужнічалі в вопросах Катыні, к примеру. Так яны і патужнічаюць. У палякаў літаральна, акрамя дня памяці Волыні, ёсць дзень памяці офер катынскіх. Русня цэлага польскага прэзідэнта захуярыла на ягоным шляху да помніка збродні катынскай у Смаленску. Палякі памятаюць пра Катынь. Гэта памятная дата, якая зафіксаваная на ўзроўні дзяржаўнага дня памяці. Просто Расія, яна не з'яўляецца партнерам ані фактычным, ані стратэгічным Польшчы. Польшча не давала Пуціну ордэн Белага Арла.
яго нельга забраць у Пуціна. Калі хто не ведаў, у Пуціна няма ордэна белага арла, і Наўроцкі, пры ўсёй ягонай русафобіі, я нагадваю, што Наўроцкі, прэзідэнт Польшчы сучасны, гэта чалавек, які да таго, як зрабіцца прэзідэнтам Польшчы, быў дырэктарам інстытуту народнай памяці і ў Польшчы займаўся дэкамунізацыяй, знаходзіцца ў міжнародным пошуку, у міжнародным у сэнсе рашкаванскім міжнародным пошуку за ягоныя акцыі зносу помнікаў Леніну, і іншай хуйні там воінам-вызваліцелям якім-небудзь. Чалавек, у якога ёсць дазвол на нашэнне і ўжыванне зброі ў мэтах самаабароны праз тое, што яму пагражае напад з боку расійскіх спецслужбаў. Вось пры ўсёй русафобіі Наўроцкага ён не можа проста ўзяць і адабраць ордэн, белага арла у ебанага Пуціна, таму што ён яму яго не даваў, і ніхто яму не даваў, з польскіх прэзідэнтаў. Польшча не перадае грошы Расіі, Таму палякі, якія плоцяць украінцам, могуць мець заканамерныя справядлівыя прэтэнзіі на тое, як гэтыя грошы марнуюцца. І калі гэтыя грошы марнуюцца на адбудову, у тым ліку якіх-небудзь музеяў Шухевіча, то ў палякаў узнікаюць заканамерныя, пытанні, як мінімум. Нахуя яны плоцяць грошы краіне, якая гларыфікуе аўтараў генацыду палякаў? Так, я таксама писав йому в чаті, що Росія не претендує бути партнером Польщі на відміну від України. Ну так. Гэтым як бы ўсё і контрыцца. А русафобіі, у польскай палітыцы хапае з усіх бакоў. Абсалютна. З нядаўняга часу нават канфедэрацыя, пасля таго, як выпіздзіла Корвіна і Брауна, пачала адстойваць адносна праўкраінскія тэйкі наконт таго, што у інтарэсах Польшчы ляжыць перамога Украіны ў гэтай вайне. Нават, Мэнсэн так кажа, па сённяшні дзень гэта ягоны тэйк. Канфедэрацыя гэта тыпу самая антыукраінская партыя ў Польшчы была заўсёды. Ну, цяпер там яна падзялілася на партыю Мэнсена і партыю Брауна. Ну і можна сказаць, што партыя Брауна зараз самая такая антыукраінская, але партыя Мэнсена больш. І хутчэй за ўсё на выбарах у 27-м годзе месцаў у парламенце будзе больш у Мэнсена, чым у Брауна. А я ўжо не кажу пра партыі тыпу ПіС і грамадзянская платформа, хаця вось наконт праўкраінскасці грамадзянскай платформы гэта яшчэ вялікае пытанне, Не будзем узгадваць, які канкрэтна польскі палітык і з якой партыі свайго часу перадаў следства па смаленскай катастрофе, або, як яе называюць часамі, смаленскім замаху, рашцы. Вось які ж гэта быў польскі палітык, і з якой партыі ён паходзіў. І якая партыя ў Польшчы на пачатку 10-х год прасоўвала палітыку Нямецчыны па ацяпленні стасункаў з РФ. Безумоўна, гэта ўсё праклятыя браты Качынскія. Яны гэтым займаліся. Я проста чаму пачаў казаць пра партыйную сітуацыю ў Польшчы, я бачыў хайлайт толькі іншы з маргіналам пра польскую сітуацыю, дзе я сапраўды паглядзеў цэлы хайлайт, і ён там кажа, што аднаго польскага палітыка, польскага прэзідэнта забілі русакі, вось у Смаленску, а другі ягоны брат Ярослаў Качынскі, ён цяпер тыпу топіць за русню. Я просто выпаў з гэтай хуйні, То бок там вось настолькі глыбокі ўзровень ведаў пра польскую палітыку. Так, то бок літаральна мы хаваем, прапаганду грамадзянскай платформы пра ПіС, пра тое, што ПіС гэта Расія,
Прытым, што калі мы кажам, вось размаўляем пра гэтыя справы ў кантэксце смаленскага замаху, просто паглядзіце, якая партыя тады ў Польшчы была кіруючай і якая партыя аддала следства расійскім структурам. А якая партыя афіцыйна ў Польшчы, блядь, на працягу доўгіх год топіць за тое, што смаленская трагедыя насамрэч не трагедыя, а замах. А Босак ще так каже? Так, Босак таксама. Ну, яны ж з Мэнсанам у кааліцыі. У іх прыкладна аднолькавая пазіцыя па гэтым пытанні, што Украіна, так, яна павінна перамагчы Расею, але гэта не азначае, што мы будзем ісці на саступкі ва ўсіх пытаннях, блядь, адносна Украіны. Так, мы павінны падтрымліваць вайсковую Украіну, але рабіць гэта за нешта ўзамен. Вось гэта пазіцыя Босака і Мэнсана. Кста, нічога не знаю про смоленську катастрофу. Думаєш, рилі Рашка навмисне спланувала? Я схильна лічыць, што так. Асабліва пасля прагляду серыі лекцый Салоніна на гэтую тэму. Адным з гэтых відосаў, дарэчы, Салоніна было інтэрв'ю у Агнешкі Рамашэўскай, былой дырэктаркі Белсату. І вось гэтая былая дырэктарка Белсату акурат распавядала пра асноўны канфлікт у польскім грамадстве паміж ПіС і ПО. І, уласна кажучы, бараніла, не той, каб фанатычна бараніла, але прынамсі задавала заканамерныя пытанні, выказвала скептыцызм у кірунку афіцыйнай версіі падзеяў. Таго, што самалёт проста сам упаў, зачапіўшыся аб рускую бярозу. Калі цікава пра смаленскую катастрофу, паглядзі Салоніна. Або калі ведаеш польскую мову, паглядзі, шмат ёсць кантэнту. Можаш паслухаць Анджэя Новака пра нестыкоўкі ў пытанні смаленскай катастрофы. Можаш паслухаць падкасты на канале Отфарта Консерва. Там, по-моему, таксама цэлы плейліст быў прызначаны гэтай тэме. Можаш паслухаць Зімкевіча, ягоныя развагі пра смаленскую катастрофу на ягоным канале. Не так даўно, дарэчы, яны выходзілі. Ну і проста пачытай якую-небудзь інфу на Вікіпедыі той же самай пра тое, што калі пачалі ўскрываць гэтыя труны з польскімі палітыкамі, якія былі прывезены, запечатаныя ў Польшчу з Расіі, то там, блядь, у адной труне маглі знайсці 2 чэрапы, фрагменты цел розных людзей, якія былі проста рандомна параскіданыя па гэтых трунах і адвезеныя ў Польшчу. Я проста не хачу зараз чытаць нейкую лекцыю, прамаўляць маналог на тэму смаленскай катастрофы. Калі хочаце, можаце замовіць таксама штосьці прысвечанае гэтаму выдарэнню, гэтай тэме. Як Пазняк описуе геноцид белорусів? Можаш паслухаць Пазняка, як ён опісвае геноцид беларусаў. Дарэчы, з беларусамі таксама там ёсць свае прэтэнзіі у бок Бурага, у бок польскіх фашыстаў, якія Бурага цяпер гларыфікуюць. Але, у відосе маргінал, наколькі я разумею, не будзе кранацца тэму менавіта Валыні, таму я таксама не стану падымаць лішні раз. Мы тут гаворым пра тое, што Польшча хуёвая краіна, таму што яна дбае пра свае ўласныя інтарэсы, а не пра інтарэсы Украіны. Та я так коротко хотів дізнатися, дякую, окей. Но нет, на это по. Или, например, хотя бы один пук со стороны Польши на тему того, что, я не знаю, Русь президента польского. Не было ніякіх пукаў, не было камісіі Мацарэвіча, якая адстойвала пазіцыю пра замах.
Не было выказванняў аднаго з самага ўплывовага чалавека ў польскай палітыцы Ярослава Качынскага пра тое, што гэта замах. Ніхуя не было. Нават пука. Я понимаю, конечно, как бы Волынская трагедия это гораздо более актуальный кейс, которая была... Не, Волынская трагедыя гэта проста кейс, які ўзняла сама Украіна. Я не памятаю, каб у Расійскай Федэрацыі вуліцы называліся імем герояў, блядь, тых КДБшнікаў, якія зладзілі замах на польскага прэзідэнта. Вось, мабыць, мяне асвяцяць людзі ў чаце, давядуць мне ўсё ж такі да майго ведама, што такое нешта сапраўды існуе ў рашцы, але наколькі мне вядома, інфанагодаў лішніх русакі яны стараюцца не ствараць і правільна робяць. А украінцаў нейкае іншае меркаванне па гэтай справе. Там назад, там уже скоро век Леха Качинского, Рашка было 20 лет назад. Даже меньше. Ничего, так. Ни единого... Так, і Леха Качынскага яго пахавалі на кракаўскім Вавельскім замку побач з Юзефам Пілсудскім. І смерць Качынскага гэта таксама памятная дата ў Польшчы. Я праўда не памятаю, ці гэта была зафіксаваная на дзяржаўным узроўні памятная дата, але кожны год гэта робіцца інфанагодай у польскім грамадстве, адбываецца дыскусія на гэтую тэму. І па маім уражанні асабістым, з кожным годам усё больш палякаў пачынае схіляцца да думкі, што сапраўды смаленская катастрофа была замахам на польскага прэзідэнта. Але, як я ўжо сказаў, на жаль, польскае грамадства яно падзеленае прыкладна на палову. Не ведаю, гэта як сказаць, што глядзіце, у ЗША былі выведзеныя войскі з Афганістану падчас кіравання Байдена. І амерыканцы з гэтым ніхуя не зрабілі. Ніхуя не памятаюць пра гэтую здраду вялікую, сваім уласным інтарэсам. Ну, як бы ёсць праблемка такая, што ў Амерыцы ёсць дзве партыі, адна з которых, ну, на мой асабісты погляд, больш праамерыканская, чым другая, і нібыта маргінал гэты погляд таксама падзяляе. У Польшчы таксама вельмі падобная канфігурацыя палітычная. Ёсць умоўныя рэспубліканцы, права і справядлівасць, і умоўныя дэмакраты, грамадзянская платформа. Вельмі складана нешта пярдзець, калі тваю краіну літаральна раздзіраюць на дзве паловы унутраныя палітычныя канфлікты. Ёсць такое, так. У нього трохи буде про Волинь, принаймні на стрімі це було. Головне, щоб хайлайтер це додав. Окей. Тому що, ну, про гэта ўсё пиздец, я не разумею, навошта было, улічваючы, што канфлікт ён паўстаў выключна у сімвалічнай плашчыне. Як бы про тое, што ў Польшчы ёсць свае эканамічныя і знешнепалітычныя праблемы, кажуць самі палякі. Яны гэта ведаюць. Якім чынам гэта сведчыць аб тым, што Украіна ў гэтай сітуацыі мела рацыю. Ці што Украіна, яна больш уплывовая дзяржава ў свеце, лепшая краіна для жыцця, што ў ёй эканоміка лепей. Мы пра гэта размаўляем, блядь, ці што? Я проста нават не разумею, які тэйк маргінал спрабуе бараніць у гэтай сітуацыі. Трэба заўтра паглядзець Волынь 2016. Overrated пішуць. Ну, я, дарэчы, не глядзеў сам. Списка, как бы, от Поландбола нету, как бы, на этот счет. Вот такая Польша строн.
У меня в Турции в метро в Стамбуле курд прижался сзади. То бок Польшча яна не мае права рабіць прэтэнзіі ў бок Украіны, якой яна плоціць грошы, таму што Польшчы таксама плоціць грошы іншыя краіны. Гэта тэйк, з якім я спрачаюся. Ну просто мне здаецца, што калі яго зартыкуляваць грамотна, то людзям робіцца адразу ясна, што гэта хуйня нейкая поўная, блядь, што гэта шизофрения. На турникете, ну или не обязательно курд, а может лицо турецкой национальности, в Польше такого не было. Напомню турецкий хоррор. Был хороший турецкий хоррор «Баскын». То есть ты топишь за ресентиментарного деда, который мечтает об исламизации Европы, возвращении Османской империи и уничтожении Израиля. Ну, про уничтожение Израиля это ему недавно, во-первых, моча на голову стукнула, да. Не знаю, может он реально ебался. Может всегда такой был и втайне всегда хотел уничтожения Израиля, но это тогда доказывать надо. Может это много ходов очка какие-то, я не знаю. Но я ж не топлю за Эрдогана, я топлю за Турцию. Понимаешь? Турцию создал не Эрдоган, Турцию создал Ататюрк. Она длительное время была до Эрдогана. В начале 20 века появилась. Похуй плюс похуй. В 91 году. Я топлю не за Путина, я топлю за Россию, за великого Путина будущего. О, Зарар, мабуть, почує, що Польща хуйня, бо у турків хорори кращі. Ну так. Яшчэ один ахуительный антипольский тейк, вельмі пасуючы да контексту. Опять-таки, возвращение Османской империи, как будто что... Хайлайт якого року? Блять, хайлайт нахуй 2 гадзіны таму выйшаў. Якого ён року? Плохое. Ты пойми. Ці ты думаешь, что гэта не стрым, а хайлайт типу прэм'ера? Ну, як тебе сказать? Ты на стриме? Ты в аду, сынок. Ты, когда хейтишь Османскую империю, ты ходишься в одной лодке с арабами. Буквально. Так, а калі ты хейтишь Польшу, ты знаходзішся ў адной лодцы, у адным чаўне з бальшавікамі і немцамі. Выбачаюся за люстраныя тэйкі, але яны настолькі тупыя, блядь, што іншых словаў не знаходзіцца. Хаця, магчыма, гэта проста ўсё адзін вялікі байт. Толькі я не разумею, каго мы байцем, таму што польскай такой добра сфармуляванай прапольскай пазіцыі у расійскамоўным інтэрнэце не тое каб шмат. Я сумняюся, што аматары Салоніна якога-небудзь яны масава глядзяць маргінала. То бок гэта байт палякаў, якія ніколі не пабачаць трансляцыі маргінала, таму што ён размаўляе зараз выключна з украінцамі і часткова руснёй. Ну ладно, так ці іначай я буду разглядаць гэта ўсё як адзін вялікі байт, гэта тролінг, і насамрэч маргінал ён наш хлопчык. Маргінал нічога не ведаў. Разумееце, у чат і ў адміністрацыю марцыпанавага лікёра прабраліся ворагі. І вось выдалі яму газету маргінальную, прыватную для яго. Выратуйце маргінала з палону ягонай украінскай аўдыторыі, калі ласка. Потому что самое идеальное, что могло бы быть для всего Ближнего Востока, это возвращение То бок османского. мне ў чаце пішуць, што маргінал ён не бароніць рэсентыментарныя тэйкі пра каланізацыю, паланізацыю, пацыфікацыю там і асадніцтва. Але улічваючы характар тэйкаў маргінала, якія проста дроб'ю хуяраць па ўсіх польскіх праблемах, пачынаючы там, блядь, з эканомікі і скончваючы знешняй палітыкай, усё міма асноўнага канфлікта, асноўнай прычыны канфлікту,
Я не разумею, чаму я не могу заняцца тым же самым. Просто пачаць высірацца рандомнымі тэйкамі абсалютна міма касы пра Украіну і пра Польшчу. Калі дыскурс такі, то навошта, блядь, трымацца нейкіх правілаў дыскусіі, нейкай канкрэтнай заданай тэмы, аргументу. Можна просто пачаць высірацца на Украіну. Я мог бы зараз пачаць просто распавядаць пра тое, як выглядае ідэалогія украінскага нацыяналізму і прапанаваць вам знайсці 10 адрозненняў, блядь, з ідэалогіі Леніна і Сталіна, з бальшавізму. Ты забув про хуйові хороры. А я, дарэчы, не вельмі-то шару за польскі кінематограф, але нібыта ў польскім таксама можна нешта такое адыскаць. Ну, не ведаю, гэта трэба было б звярнуцца да якога-небудзь польскага кінематографаведа. Империи. Ну, типа по волшебству, типа Османская империя вернулась. И весь Ближний Восток под османами. Идеально. Идеально. Но спасибо великой Англии, нужно было, вот обязательно нужно было вооружить количеством, вот, значит, и вместе, короче, под османские пулеметы. Да, блин. Да, спасибо, Англия. Very nice. Очень классно сыграно. 10 из 10. А россиянского посла в Турции застрелили тогда же, когда пилотов ебали. Кстати, да, турки же еще и россиянского посла тонули. Им не было за это абсолютно. И кто-то еще спорит на, типа, кто ближе, Польша или Турция. Просто еб... А при чым тут что пизже, Турция ці Польша? Ну, допустим, Турция лепей за Польшу. Ну і якім чынам гэта апраўдвае украінцаў? Допустим, уся тая хуйня, якую казаў маргінал пра Польшчу, яна сапраўды мае месца. Якім чынам гэта датычыцца канфлікту паміж Украінай і Польшчай? У нас канфлікт як бы не паміж Польшчай і Турцыяй. У нас канфлікт паміж Польшчай і Украінай, блядь. Ці маргінал топіць за тое, што Украіна павінна зарыентавацца у міжнародных стасунках такім чынам, каб ісці ў кірунак Турцыі. Я як бы не супраць, можаце ісці туды, блядь, і забыць пра Польшчу. Шмат палякаў і беларусаў, якія жывуць тут, скажуць вам толькі дзякуй. Спадары хахлы, як бы. Вы, мне здаецца, чагосьці, блядь, не разумееце. Калі ласка, едьце на працу ў Турцыю. Вось, хай будзе міграцыя істотная ў Турцыю. Магчыма, пасля гэтага туркі таксама пачнуць, блядь, вас хейціць, таму што вы паводзіце сябе як абезьяны. Ну, бывае такое. Ну, як бы... Канфлікт не пра гэта быў з самага пачатку. Ёб вашу мать, блядь. Поляки, блядь, боятся беспилотников сбить. Так, не збілі ніхуя, яны так і ляталі. Вось да гэтай пары вы чуеце перыядычна ў мяне з вакна нейкія гукі транспарту. Гэта, блядь, беспілотнікі расійскія лётаюць. Ніхто іх не збіваў, так? Да гэтай пары просто. Па лясах, блядь, хаваюцца гэтыя беспілотнікі. И еще обвиняют Украину в том, что какого хуя наш рэб повлиял на Русь беспилотник, что тот залетел к нам. Типа, чего? Так. Гэта быў безумоўна руснявы беспілотнік. Поляки наоборот. Вот у них президента Русь. Поляки нихуя не сделали за это Русь. Президента им пи***нули, блядь. Просто ебнуться. І гэта мае нейкае таямнічае дачыненне да канфлікту з Украінай. Поляки во время полномасштабной уже начали поднимать карточку Волынской резни, Волынской трагедии, и начали требовать допуск к резанины, правильно. Копкам и эксгумации в селах. Им дали разрешение, сейчас раскапывают и не находят 1000, а в некоторых селах вообще пусто. Но сейчас все равно узко. Да, есть такое. Раскопки ведутся, если что.
То есть буквально Украина пускает поляков. Замоўлена было 15 хвілінаў, гэтыя 15 хвілінаў скончыліся. Калі хочаце працягваць, працягвайце. Раскопкі, эксгумацыя на Валыні пачалася адносна нядаўна. Гэта нават не 22 год, па-мойму, там 24 нейкі. То бок працы яны вядуцца сучасна вось у гэтым моманце у некалькіх вёсках на Валыні. І нам яшчэ належыць шмат цікавых рэчаў адкрыць там. Вось. Я нагадваю, што доўгія дзесяцігоддзі Украіна не дазваляла Польшчы праводзіць там даследчыя працы. Вось так. Ну, вроді вся ця телега у нього почалася, бо його спитали, що краще, а потім він сам завернув на те, що поляки пиздять на Україну. Ні, ну поляки, яны якби шмат на кого пиздять, просто конкретно зараз яны пиздять на Україну. Не без нагоди. Нас сьогодні захуячило 3 безпілотника, покуль тримаємося. Осуджаю, нельга над таким сміятися. Так, по-твоєму, Україна запустила безпілотники у Польщу? Я не лічу, што Украіна прям запустила беспілотнікі ў Польшчу, але ўжо здараўся выпадак, я калі вось толькі прыехаў у Польшчу, у Люблін я пераехаў, і была інфа аб тым, што ў люблінскім ваяводстве прызямліўся дрон, блядь, украінскі, забіўшы 2 палякаў, наколькі я памятаю. І спачатку усе падумалі, у тым ліку польская прэса, што гэта дрон быў расейскі. Па выніку апынулася, што ён украінскі. І можна лічыць па-рознаму, можна лічыць, што ён выпадкова туды заляцеў. Але далёка не ўсе дроны, якія залятаюць у Польшчу, з'яўляюцца расейскімі дронамі. Часта гэта дроны украінскія, якія туды залятаюць, ну, дапусцім, нават памылкова. Але так ці іначай гэта здараецца. Я думаю, беспілотнікі з Китая за тарыфы еўразвязу на Алиэкспрэс. Что ты думаешь про гэтыя беспілотнікі? Что Украина их запустила? Ну, мабыць, хуй ведае. Украина збіралася ж пасля канфлікту з Трампом, блядь, будаваць эканамічныя стасункі з Китаем. Там як бы сцяг ему руку. Вось хай яны пераарыентуюцца на Турцию, на Китай. Вось. Сцяг вам у задніцу. Шановні. Добре, що не було інфи, що всередині Польщі була знайдена російська ракета. Ох, вейт. Так, ну, по-перше, хотілося б з посилки, тому що я конкретно такого кейсу не пам'ятаю. А по-другое, про що гэта сведчыць-то? Тое, што атака дронамі, беспілотнікамі вось гэтымі, я, мабыць, неправільна называю, ну, гэта ж дронавая атака была, што вось гэтыя дроны, якія заляцелі на тэрыторыю Польшчы, былі расейскімі, гэта мейнстрым у Польшчы. Людзі, якія думаюць, што гэта былі украінскія дроны, гэта фрыкі усялякія, у якіх падтрымка ўзроўня там сотых доляў адсоткаў. Пачакайце, мне ссаць просто прыспішыла пиздец. Карацей, 15 хвілінаў мы адгледзелі. Калі хтосьці хоча працягнуць, спасылкі на донаты ў апісанні. Актуальная чарга, вось гэтае відэа было замоўлена па другой, таму замаўляйце яго па другой, калі хочаце, а я пакуль пайду пасцу. Вось, можаце яшчэ накідаць якіх-небудзь цікавых тэйкаў у чат. Я буду гэта чытаць пасля таго, як высцу свою мачу. Давайте, чакайце. Я мог бы пажартаваць пра тое, што я іду ссаць, як бы, у рот вядомых дзеячоў украінскага нацыяналізму, але я не буду гэтага рабіць, таму што я не хачу, каб мяне адпіздзілі украінцы. Карацей, так, пайду парадую Шухевіча у суседнім пакоі, пачакайце пакуль.
Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так, я знову з вами. Па-па-па-па-па-па-па. Ні, з цими безпілотниками все ясно. Це росіянські герані, гербери і т.д. Так я питаю про твою думку, а не про польський мейнстрім, бо мені здалося, що ти сам схиляєшся до того, що то були українські дрони. Ні, коли ти кажеш про масову атаку дронами, там, здається, було їх 17 штук, ось тая, што адбылася адносна нядаўна, то гэта былі расійскія дроны. Вось гэта моя думка, калі табе было цікава пачуць яе. А тыя дроны, якія прыляталі ў Польшчу яшчэ ў 22-м годзе, калі я толькі сюды пераехаў у Люблінскае вояводства, забіўшы 2 палякаў, наколькі я памятаю, усё ж такі апынуліся украінскімі. Папраў мяне, калі я не маю рацыю. Вось, і там, дарэчы, донат быў. Донат. Ідон Рігул, $2 на продовження чма. Дзякуй. Дзякуй табе за $2. Ты неверагодны. І гэта ў нас яшчэ 10 хвілінаў відэа. Так. То не дрон був, то була українська ракета ППО, але так, ну, тим больш, блядь. Якби, ну, часамі нешта прылятае па польскай тэрыторыі з Украіны. Палякі пра гэта высіраюцца, канешне, ў інтэрнэце, але на афіцыйным узроўні няма ніякіх крокаў антыукраінскіх у адказ на падобныя падзеі. Типу, палякі ставяцца з разуменнем, хаця маглі б і залупацца. Вось, калі, блядь, гэтыя 2 палякі, якіх забіла украінская ракета, былі маімі сябрамі ці сваякамі, я, блядь, просто на гаўно сыходзіў, каб паднасраць украінцам. І магу зразумець палякаў, у якіх дупа гарыць ад такіх рэчаў. Але калі паглядзець на рашэнне польскай дзяржавы, то гэта ўсё замаўчваецца і пакідаецца, тыпу, без дадатковых разглядаў. Вось хто ўражваўся соевасці Польшчы у дачыненні там забіцця польскага прэзідэнта рашкай, нейкіх там, не ведаю, яшчэ справаў, я не ведаю, якія яшчэ аргументы антыпольскія вітаюць у вашым там украінскім інфармацыйным поле, каго яшчэ яны павінны былі накуканіць, выйшаўшы, вось, блядь, 15 хвілін правялі без саўка над сваёй галавой. Блядь, нешта спіна баліць, нахуй, пачакайце. Вось, былі тэйкі, карацей, пра тое, што палякі паслалі нахуй сваю уласную трагедыю з польскім прэзідэнтам. Вось, як бы палякі, яны перыядычна яшчэ забіваюць хуй на інцыдэнты на украінскай мяжы. Палякі на пачатку вайны яны таксама забілі хуй і на УПА, блядь, і на вуліцы Степаны Бандеры, на музеі Шухевіча, на помнікі Бандеры, на сцягі УПА. Яны забілі хуй і вам дапамагалі. Палякі ўмеюць забіваць хуй, гэта вось такая хрысціянская нацыя.
Яны умеюць забіваць хуй на сябе. І гэтым карыстаюцца перыядычна то русакі, то украінцы. Ну, гэта праблема, я згодны. Я згодны, што гэта праблема. Але гэта праблема палякаў. Гэта не тое, каб праблема украінцаў. Украінцам, наадварот, заебіся было. Так, ну давайте, там наступныя 10 хвілінаў было замоўлена. І не хапае да поўнага прагляду фактычна 2,5 хвілінаў. Таму колькі гэта ў грошах будзе? Гэта паўдаляры, ну але паўдаляры, здаецца, немагчыма задоніць, таму прынамсі $1 павінен яшчэ ўляцець, каб замовіць до конца. Ой, блядь, давайте працягваць, аналізаваць ахуительныя тейки. Копать там, я, кстати, не помню, как Качинский вроде на самолете в дерево влетел. Кстати, у Солонина разбор смотрел, только превью видел. Ну, у Солонина, кстати, толковый разбор про самолет Качинского. Так, а яшчэ у Салоніна толковы разбор украінскага нацыяналізму і Валыні. Раю паглядзець. Українська ППО захищала своїх громадян біля польського кордону від російської повітряної атаки. Ракета ППО випадково вбила 2 польських громадян. Терміново треба підсирати Україні бомбити Київ. Чал, калі б гэта былі твае сваякі, то ты менавіта так бы і думаў. Камон. Калі гэта былі б твае грамадзяне, суграмадзяне. Але Польшча і палякі, яны прабачылі ўсё гэта, паставіліся з разуменнем, пакуль вы не пачалі выёбвацца. Да, безусловно, президент Польши, да, он, хуин в самолете игрался с гранатой. Ну, про смоленскую катастрофу я ўжо выказваўся. И влетел случайно. Я не разумею, навошта рабіць выгляд, быццам бы гэта не частка польскага дыскурсу, якая ўсплывае кожны год і выклікае шмат эмоцыяў у польскім грамадстве. Я просто не разумею, чаму мы лічым, напрыклад, што дапамога Польшчы Украіне гэта не ў тым ліку помста за забіццё уласнага прэзідэнта. Ну, уласнага ў сэнсе польскага. Ну, мабыць, ПіС таму і даў вам гэтую зброю, гэтыя магчымасці эканамічныя. Пачаў аплочваць вам Starlink для таго, каб адпомсціць за польскага прэзідэнта. Проста яны гэта не рабілі сваімі рукамі. Таму што навошта? Навошта даваць русні, забіваць яшчэ больш палякаў, калі ёсць украінцы? Не думаю. Ну, окей. Гэта ж справы эмацыйныя. Тут рацыяналізацыі ніякай быць не можа. В дерево на самолете. Ну, Наклад не можа, але так ці іначай гэта будзе мець эмацыйную прыроду. ну вот так вот. Ну, они решили, типа, опуститься пониже такие, потому что, ну, приятно, когда верхушки деревьев щекочут, короче, низ самолета. Классно. Вот так вот. Я спадзяюся, мы ўсё ж такі пачуем сёння ад маргінала, што Качынскі цяпер, вось гэты другі брат польскага прэзідэнта, ён топіць заражку. Да, блин. Рэакцыя Зеленського на цей випадок була хуйовою. Я з цим погоджуюсь, хоча ти про це не сказав. Ну так, я про це не сказав, але дякую тобі, що ти со мною погоджуєшся превентивно. Правильно. У тебе ёсць задаткі дыпламата. Спадзяюся, што людзі, украінцы, якія глядзяць мае стрымы, будуць у большым адсотку прадстаўленыя у будучых украінскіх кабінетах міністэрстваў, чым зараз. Таму што украінская дыпламатыя гэта смех, блядь, гэта просто стралянне самім сабе па нагах. Я б нават сказаў па каленях, блядь.
Отрубание себе ног. Поляки в последнее время вообще не вспоминают про тот самолет, а брат-близнец Качинский Так зусім не узгадваць. Блять. Блять. Ну, блять. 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 Ну ёб вашу мать, блять. Ну можно, ну хоть трошки поцікавиться. Ну, блять, ну сука, блять, ну ёб вашу мать. Блять, ну комиссия Мацаревича не так давно спыніла свою дзейнасць. Ну, блять, кожны год нахуй видосы выходят, сотни тысяч праглядаў, мільёны праглядаў. Таму што людям цікава гэтая тэма, блять. Усе кансерватыўныя спікеры Польшчы падымаюць гэтую тэму, таму што, блять, большасць з іх лічыць гэта замахам. Блять. который правил вместе с ним на должности премьера, сейчас радикально топит против Украины, никакого ЕС и так далее. Кто там радикально топит супраць Украины? Про тот самолет, а брат-близнец Качинского, который правил вместе с ним на должности премьера, сейчас радикально топит против Украины. То бок, я просто бачыў у іншым хайлайце, што маргінал кажа пра Качынскага, што ён топіць цяпер супраць Украіны за рашку. Гэта ён з чату просто прачытаў. Гэта вось яму толькі што напісалі, ён гэта запомніў і пазней выдаваў гэта як легітымны тэйк. Ярослав Качынскі. Угу. Радикально топить, кажуть. Угу. Ай, блядь. А можна привести прыклад хотя б аднаго прарасійскага тэйку Качынскага. Не Теодора, блядь, Качынскага, нахуй. Ярослава. Аднаго з самых уплывовых, дарэчы, палітыкаў Польшчы. А мабыць і самага уплывовага. Ну, прынамсі, калі паглядзець на гісторыю Польшчы пасля 89-го году. Давайте яшчэ узгадаем, блядь, які ўрад польскі даў Украіне зброю і магчымасці перавозіць сваіх уцекачоў на самым пачатку паўнамаштабнай вайны. Ці гэта не была партыя Ярослава Качынскага, якой ён, як вядома, кіруе досыць аўтарытарна. І ніводнае рашэнне не прымаецца без таго, каб ён пёрнуў у правільны бок. Пояснення. Для них проросійський тейк Україні не буде в ЄС. Угу. Ну окей. Не, походу, хутка мы дойдем до тейку, што прарасійскія карацей гэта тыя, што лічуць Турцыю горш за Польшчу. Што калі ты карацей топіш за Польшчу, а не за Турцыю, то ты підарас, блядь, руснявы. Не będziemy popierać dołączenia banderowskiej Ukrainy do UE. Ну так, ну то бок праблема не з Украінай, а менавіта з бандераўскай Украінай. Гэта не антыукраінскі тэйк, гэта антыбандераўскі тэйк. Украіна, яна не зводзіцца ўся да бандерызму. Прынамсі, мне не хочацца ў гэта верыць. Апошнім часам гэтая вера трохі пахіснулася, але я яе не губляю. Мне ўсё ж таки падаецца, што Украіна, яна не складаецца з фанатычных аматараў Степана Бандеры і арганізацыі украінскіх нацыяналістаў і украінскай паўстанчай арміі.
што украінскае грамадства яно таксама гетэрагеннае, не маналітнае па гэтым пытанні. І яшчэ мне хочацца верыць, што не ўсе праціўнікі УПА і ОУН і Бандеры, блядь, і Шухевіча гэта украінскія левакі. Вось у гэта таксама хацелася б верыць, але нешта моя вера апошнім часам не знаходзіць сабе ніякіх боскіх цудаў для таго, каб яе падтрымліваць. Где, блядь, ён супраць Украіны? Ну вось я не разумею, дзе Качынскі супраць Украіны? Дзе Наўроцкі супраць Украіны? Вось, ну, асабліва, калі мы перанясемся на ўзровень рэальных справаў, да якіх яны спрычыніліся. Да рэальнай палітыкі, а не проста піздзяжу. Турцыя ахуенная, тым часам маленькі землятрус робіць бом-бом. Я не шару. Турцыя, яна выглядае, як быццам землятрус заўсёды быў недзе учора, шчыра кажучы. Але, ну, куды мне, жыхару гэтай адсталай усходнееўрапейскай краіны, разважаць пра такіх гігантаў міжнароднай палітыкі, як Турцыю. Лол, ты не в курсе про феміністок ЛГБТК Бандерівок? Ага. Вось яно ўсё як абстаіць. Вон яно як усё запушчана ў вас. То бок у вас нават фемкі і ЛГБТК плюс дзеячы бандераўцы. Слухай. А можаш яшчэ закінуць інфу наконт таго, што ёсць у вас правыя украінскія, которые актыўна топяць супраць УПА. Ось, дай мне, калі ласка, такіх правых, і я буду іх форсіць. Мне вельмі трэба для сябра, калі ласка, ў чаце, якія-небудзь правыя арганізацыі, правыя спікеры, которые, будучы правымі, выступаюць супраць бандерызму. Вельмі трэба. ОЕС и так далее. Баскын не дали прокатное удостоверение в Турции. Ну так, хоррор. Довольно жесткий фильм. Ты его посмотри. То бок Турция зняла хоррор, і яму не далі нават пракатны нейкі документ. Круто. Такое, ну... Вельмі добра кажа пра Турцію як дзяржаву. Там в ліваків навіть цього більше, принаймні іноді складається таке враження. Ну, бля, там жа быў гады 2 таму, што землятрус просто прывёў да нейкіх неўебенных пашкоджанняў дамоў, таму што яны праз карупцыю былі амаль з пяску пабудаваныя. Гэта недзе на поўдні Турцыі было. Ну, затое Турцыя, яна збіла расійскія самалёты, таму як бы шах і мат. Ну, как бы не только в Турции. І забіла расійскага пасла з нейкага хуя, як быццам бы расійскі пасол, блядь, мае нейкае дачыненне да расійскай выканаўчай палітыкі. Забіваць пасла гэта вельмі цывілізацыйна. Не прокатывают. Я думаю, в Польше подобного рода фильм, если бы польский кинематограф в принципе существовал, и они были бы Ну, ён існуе. Нешта мне падказвае, што ён існуе на вышэйшым узроўні, чым у Турцыі. Хотя бы один. Хаця, калі мы кажам пра нейкія турэцкія, блядь, серыялы на 1000 сезонаў для дамавых гаспадарак, то тут, вядома, Турцыя па-за канкурэнцыі. Нормальный фильм ужасов вместо бесконечных говнослэшеров, которые просто невозможно смотреть. Я знаю, о чем говорю. Я видел энное количество... Но я не буду спрачацца з маргіналам па тэме хорараў, відавочна, што ён лепей за мяне разбіраецца ў тэме. Ну, не іранічна. Ну, слухай, калі мы размаўляем аб бандерызму і т.д., то я маю ўражанне, што большасць украінцаў успрымае адзнакі УПА толькі як сімвал вайны з РФ. І яны, блядь, не разумеюць рэакцыі палякаў. Моя апнінія.
Твою апнінію я ўжо разбіраў на папярэдніх стрымах, таму што асноўны мой тэйк, калі я размаўляў з палякамі на гэтыя тэмы і дэфаў украінцаў, быў акурат у тым, што украінцы ўспрымаюць сцяг УПА як такую кнопку пераходу ў вайсковы рэжым. Вось я не ведаю, вы гулялі калі-небудзь у Dead Island, у першую частку? У Dead Island, але мне здаецца, гэта шматлікіх гульняў датычыць. Калі ты забіваеш шмат зомбі, у цябе шкала ярасці накапліваецца карацей, і ў пэўны момант ты можаш націснуць кнопку, па-мойму, гэта была кнопка Z у выпадку Dead Island, якая пераводзіць цябе ў спецыяльны рэжым, у якім ты пераходзіш у запаволенае дзеянне, ну, у сэнсе свет вакол цябе запаволены, а ты перасоўваешся са звычайнай хуткасцю. І у цябе нейкая фіча унікальная з'яўляецца. Ты пачынаеш сюрыкены ебошыць адразу хэдшотамі. Вось адной штукай 5 зомбі можна забіць у такім рэжыме. Што украінцы яны ўспрымаюць сцяг УПА менавіта як такую адзнаку пераходу ў вайсковы рэжым, што жоўта-блакітны сцяг гэта проста сцяг мірнай Украіны, а сцяг УПА гэта вайсковы сцяг, таму што ён выглядае страшна, блядь, і нашыя ворагі павінны яго баяцца. Я гэта так тлумачыў палякам, што асноўная задача сцягу УПА заключаецца ў тым, каб вось падняць баявы дух супраць русні. Але калі апошнім часам украінцы масава пачалі высірацца на палякаў у інтэрнэце, я зразумеў, што гэта прынамсі не зусім так, а мабыць зусім не так. Мабыць, гэта быў проста копіум, якога я начытаўся у праўкраінскіх СМІ. І я больш такой хуйні паўтараць не буду. Я больш не буду ганьбіцца перад палякамі, баронячы думку, што ў іх гэта карацей антыруснявы сімвал такі. Таму што палякі, яны бачылі рэакцыю украінцаў у інтэрнэтах. Прабачце. Немагчыма людзям бясконца ссаць у вочы. Так, чырвоныя окрі з 3-го Варкрафта карацей. Ну, тыпу таго нешта. Так, тыпу чырвоныя машыны, яны хутчэй едуць. Я таких правих не знаю. Не думаю, що такі є в мейнстрімі. Але був випадок до повномасштабки, коли звандалізували польський військовий цвинтар. Так это же наоборот, я просил какие-нибудь, ну, типу, антибандеровские организации. То, что у вас могут знищить польский військовий цвинтар, я не сумняюсь. Азовський рух це засудив, і його волонтери прибирали цвинтар. Окей, ну, гэта ўжо нешта. Прынамсі такое было. Хаця я ўпэўнены, што зараз гэтыя азоўскія волонтэры, яны ухвалілі рашэнне Зяленскага даслаць ордэн Белага Арла па пошце украінскай, якая таксама, дарэчы, мае афарбоўку чырвона-чорную. То бок сцяг УПА гэта як у Філіпінаў сцяг пераварачваецца ў час вайны. Ну, я гэта менавіта так і тлумачыў, што украінцы пераходзяць у вайсковы рэжым, што гэта ніяк не датычыць палонафобіі іхняга антыпаланізму. Антыпаланізм больш хіба пасуючы тэрмін, чым палонафобія. Але я больш так рабіць не стану. Нахуя? Нахуя, калі палякі і так ведаюць, што украінцы насамрэч не іранічна іх, блядь, хейтяць. Не іранічна маюць да іх гістарычныя прэтэнзіі. І самі гэтыя самыя канфлікты выводзяць на паверхню. Таму што да таго, як пачалася ўся гэтая хуйня з УПА, Наўроцкі нічога антыукраінскага не рабіў. Ой, бля, спіна баліць. Напішыце потым на марцыпанавым лікёры, што ўсе дэфендеры, абаронцы Польшчы гэта дзяды, блядь, з крывым ебалам, у якіх баліць спіна, таму што яны з куфы, блядь, спортам не займаюцца. Яны, у прынцыпе, чмохі і гікі.
Напішыце, калі ласка, гэта пра мяне ўсё, таму што гэта праўда. Гэта праўда, да, так. Ой, блядь, пачакайце, я адыду яшчэ на пару хвілін. Пасядзіце пакуль, паглядзіце на твар Марго. Такс. Так. Ну, ти будеш сперечатися з тим, що УПА в українців асоціюється передусім з антиросійськістю, а не з антиполонізмом. Так, буду. Тому що літерально зайди, блядь, в український твіттер, зайди в український телеграм. Просто почитай, что там написано. Таму што там не толькі абарончыя тэйкі можна пачуць пра УПА, там можна пачуць шмат тэйкаў пра тое, што УПА здзейсніла адказ на прыгнёт палякамі украінцаў. То бок украінцы масава менавіта што бароняць. Не бароняць, як бы гэта сказаць, апраўдваюць валынскую рызаніну. Праблема ў гэтым. Чаму моя вера у антырасейскасць сімваляў УПА трохі панікла? Просто таму што у мяне ёсць вочы, як то кажуць. А што думаеш адносна наступнай думкі? Прыхільнасць да УПА, Бандеры і Сцяга – гэта сімвал менавіта антырасейшчыны, што мы, украінцы, асаблівыя, і мы будзем русне назло шанаваць гэта, частка першая. І, адпаведна, гэта ўсё падмурак сучаснай палітідэнтычнасці, асабліва ў вайне. І калі нейкія левыя людзі, палякі, тут лезуць, іх слухаць ніхто не будзе, бо яны не ў кантэксце вайны. Ну, на першую частку адказваў ужо літаральна на гэтым стрыме, адматай просто назад на хвілінаў 10. Толькі што перад табой было паведамленне на гэтую тэму. А другая частка, як бы, ну, палякі, яны ў кантэксце вайны. Яны не левыя людзі, гэта людзі, якія дапамагаюць Украіне ў гэтай вайне. Таму я не разумею, чаму ты лічыш іх левымі і непрычаснымі да вайны. Буквально так і я, але він на це відповідав. Так, а значить, ляха спытаць забылі, а калі будзе выёбвацца, пойдзе нахуй, заб'ем усёй вёскай. Ну, як бы ў гэтым праблемка ёсць невялічкая. Ты так не лічыш? То бок пазіцыя ад таго,
на Волынь похуй, Бандера антырасія, хто супраць Бандеры той за рашку. Блядь, Бандера, ён літаральна ўсё жыццё змагаўся з Польшчай, таму што здагадайся, што нахуй. Арганізацыя украінскіх нацыяналістаў, яна ў Польшчы, блядь, існавала нахуй. І дзейнічала супраць палякаў, часта супраць украінцаў. І супраць украінцаў, якія намагаліся пайсці з палякамі на кампраміс. І супраць палякаў, якія намагаліся пайсці з украінцамі на кампраміс. Гэта вось тое, чым займаўся Бандера. Бандера, блядь, яшчэ да таго ж і агент сакрэтны, якога 12 разоў затрымлівалі і 12 разоў нахуй адпускалі. Але ляг плоціць за банкет, таму музыку абіраць можа. Ну, у тым ліку, але гэта гэта, ну, адна з галоўных, але не адзіная лінія аргументацыі палякаў. Таму што ў Польшчы досыць моцны рух ёсць, ведаеце, такі міжмор'я. Палякі у вялікай колькасці не іранічна. Пасля таго, як пачалася паўнамаштабка, верылі ў тое, што украінцы адмовяцца ад бандерызму і будуць больш схільныя будаваць сваю ўласную усходнееўрапейскую імперыю, свой саюз. Таму што палякі украінцам дапаможуць, і украінцы ім будуць удзячныя за гэта. І стасункі паміж гэтымі краінамі палепшацца. Таму што палякі жывуць з першай рэчы паспалітай у галаве, літаральна. Мараць аб тым, каб яе адбудаваць. Не ў сэнсе таго, што яны мараць захапіць Украіну. Наадварот, яны мараць аб добрасуседскіх стасунках з Украінай, каб новую, так бы мовіць, рэч паспалітую не настіг лёс рэчы паспалітай першай, якую проста раздзярбанілі нахуй. То бок значная частка польскага грамадства, яна наадварот з такім досыць сур'ёзным сентыментам, не рэсентыментам, а сентыментам да Украіны ставілася. І ставіцца, блядь, што дзіўна нахуй. Вы разумееце, што ёсць велізарная частка польскіх спікераў, якая нават у сённяшняй сітуацыі працягвае дэфаць украінцаў. Проста ўдумайцеся ў гэта. Я так не лічу, і що, хутчэй памятаю контент правага сектара ва УК 2014 года, дзе пра палякаў ні слова не было, але Бандера пазіцыянаваўся с рашкі. Ну, просто трэба пачытаць пра Бандеру трохі. І ўсё, я не разумею, як ён можа быць сімвалам змагання з Расіяй, калі ён усё жыццё займаўся тэрарыстычнай дзейнасцю на тэрыторыі міжваеннай Польшчы. А як УПА у них може асоціюватися з антиполонізмом, якщо для українців ніякої ВОЛ-Р не було, а були лише якісь взаємні випадкові чистки, а УПА передусім для них бійці з німцями та ерсловами. Состарелые тейки просто. Украинцы ведают уже про волынскую резаніну, і яны яе апраўдоўваюць. Там, дарэчы, ёсць фан-фэкт, што адзін час укрнацыяналістам у Польшчы данаціў савок. Ну, я не шару, я не гісторык, але калі такое было, то забаўна. Мне больш падабаецца фан-фэкт аб тым, што армія краёвая спрабавала з УПА дамовіцца, каб спыніць іхнія этнічныя чысткі у бок палякаў. І гэта былі афіцыйныя прадстаўнікі арміі краёвай, якія стасаваліся з афіцыйнымі прадстаўнікамі УПА. Па выніку гэтых перамоваў трох польскіх паслоў чацвертавалі каньмі, просто разарвалі іх на кавалкі, перад гэтым катуючы некалькі дзён на падвале. Але, магчыма, маргінал акурат гэтае дзеянне бы ухваліў, таму што, ну, а чаму б і не? Чаму б не захуярыць пасла? Пасол гэта пайшоў ён, блядь, пасол ён нахуй, блядь. Не ў пізду, блядь. Лол, пам'ятаю, як тоді майже всерйоз казали про об'єднання в одну країну та знесення міждержавного кордону.
Блять, кордону ніякага не было нахуй. Украінцаў прымалі без дакументаў, без ніхуя. Вядома, што ў людзей пачыналі з'яўляцца думкі, што ну давайте паспрабуем так і пакінуць. Але як бы ёсць нюанс. Ёсць нюанс. Давайте глядзець далей. Давайте даведаемся, чаму яшчэ Турцыя лепей за Польшчу. Мне, напрыклад, цікава нават. Я пра Турцыю досыць мала ведаю. Чыста са спартыўнага інтарэсу паслухаць тэйкі, чаму Турцыя лепей за Польшчу, складае некаторы інтарэс. Праўда, я не ебу, якім чынам гэта датычыць Украіны. Ну да ладно. Чаму б не паглядзець проста адукацыйны контент на канале «Марципановый ликер»? Современных польских хорроров это просто тресня полная. Причем она очень соевая. То есть они кровавое кино какое-то серьезное, мрачное вообще. Никогда не понимал хейт к Бердере. Типа, если почитать его биографию, он особо ничем не выделился. Ну як ничем не вылучился? Он был лидером, блядь, арганізацыі украінскіх нацыяналістаў, арганізацыі, якая займалася тэрарыстычнай дзейнасцю на тэрыторыі міжваеннай Польшчы, падцірала ў значнай ступені самім украінцам, палячы іхняе сена, якое яны збіралі. Тым самым выклікаўшы па выніку праславутую пацыфікацыю, пра якую украінцы так любяць пиздеть. Ну, порезал поляков, а кто тогда это не делал? Круто, круто. Наоборот, респект чуваку, с кучей болезней поднялся. Так, ён, дарэчы, быў ростам прыкладна як Путін. Таму як бы вялікія геніі яны мысляць аднолькава. Што Бандера хацеў захуярыць дохуя мірных украінцаў, што Путін як бы аднолькавая ідэалогія за імі стаяла. Так в тому то і справа, що українці не знають про польську візію волинської різні, не вірять у неї, тому для них УПА не може сприйматися як щось антипольське. Повторюся у 10-й раз, хваля антипольського, блядь, говна у інтернеті, яна піднялася у адказ на тое, што Наўроцкі забраў ордэн Белага Арла ў Зяленскага, калі Зяленскі надаў адной з элітных вайсковых адзінак імя УПА. І пасля гэтага паліліся антыпольскія тэйкі ад прыхільнікаў УПА. Не паліліся тэйкі наконт таго, што, блядь, насамрэч вы ўсё не так зразумелі, мы мелі на ўвазе русню. Мы русню ненавідзім. Ніхуя, не, блядь. Паліліся тэйкі пра пацыфікацыю, пра асадніцтва, пра злога Пілсудскага, пачаліся параўнанні арміі краёвай, блядь, з УПА. Пілсудскага і Дмоўскага прыраўнялі да Бандеры і Шухевіча. З нейкага хуя проста. Таму што гэта былі дзеячы вядомыя на пачатку 20-го стагоддзя. Ну чаму, блядь, іх проста не прыраўняць па асацыяцыі? Одна і тая ж хуйня. Когда поляки сделают свой БЛМ? Ну так, яны неяк спазняюцца. Вось украінцы, напрыклад, ужо зрабілі свой БЛМ яшчэ ў міжваеннай Польшчы, называўся ОУН. Вось маргінал кажа, што ў Польшчы няма добрых хорараў. А як жа вялікі фільм «Зелёная граніца»? Так, Агнешка Холланд гэта сапраўды галоўная аўтарка польскага кінематографу ў жанры хоррор. Не ведаю, чаму маргінал яе абмінуў. Не снимают. Если бы поляки сняли какой-нибудь фильм... Вось калі б палякі знялі дабротны хоррор, то маргінал аўтаматычна б перамятнуўся на іхні бок. Гэта, дарэчы, я лічу добры стымул для палякаў здымаць лепшае кіно.
турецкого Баскына, он бы в Польше тоже не получил бы прокатное удостоверение. Однозначно, точно. Крашка для поляков очевидный и понятный враг, с которым они не ищут союза. Зачем Ну так. полякам их спрашивать? Знайшоўся голас розуму ў чаце маргінала. Походу беларусы засталіся. Да, действительно. А Украина для Польши страна, которая... Галоўнае просто прачытаць тэйкі свайго суперніка, свайго апанента іранічным тонам і пасмяяцца. І такім чынам ён будзе раз'ёбаны. Агнешка Хохоланд. Претендует быть частью западного мира и ЕС, поэтому для поляков с Украины и спрос больше. Поляки еще и ключевой логистический. Ну так. Да, действительно, но понятного врага спрашивать за то, что они убили вашего президента. Так яны и пытаюсь. Это безусловно, имеет очень много смысла. То бок ствараецца ўражанне, што па пытанні забітага польскага прэзідэнта польскае грамадства яно разрозненае, падзеленае, так? То бок там частка лічыць, што гэта замах, частка лічыць, што гэта проста катастрофа праз крывыя рукі польскіх пілётаў, там чыноўнікаў, якія гэта ўсё рыхтавалі, і гэтак далей. А вось по пытанню Украіны-то, блядь, просто нахуй монолітная антыукраінская пазіцыя ўсяго польскага грамадства. Просто хуяраць нон-стоп, блядь, гэтых бедных украінцаў за тое, што яны гларыфікуюць Бандеру. Гэта ж не так, што, блядь, палова эстэблішменту ў Польшчы, яна нахуй нават у гэтай сітуацыі гатовая ўстаць на украінскія пазіцыі і адсмактаць хуй. Не, гэта не так, Вось яны падсмоктваюць усе рашцы і абсіраюць Украіну. Так, літаральна так выглядае польскі дыскурс. 100%. Конечно, ну вообще говорить. Але, я не разумею, навошта я каментую сур'ёзна нейкія тэйкі пра ўнутраную дыскусію польскую пасля таго, як нам сказалі, што Яраслаў Качынскі агучвае руснявыя тэйкі. Просто пасля гэтага можна глядзець на прыгожага маладога чалавека і расслабіцца, пацерабонькаць свой пэніс, напрыклад. Так. Оце я не беларус. А, гэта ты напісаў? Ну, слухай. Магчыма, у цябе ёсць беларускія карані, магчыма, ты таксама стараліцвін. Я б сказаў, хто ты. А ведаеш, якая розніца паміж Шухевічам, Бандерай і Дмоўскім, Пілчуцкім у 100 IQ? Навошта ты напісаў пытальнік на канцы другога сказу? Не ў 120, окей. Это было начало 20 века. Там в каждом втором селе был свой лидер и свое УПА. Что, волынская рызаніна была ў пачатку 20 века? Секундочку. Про якую падзею мы кажем? Ці мы про межвоенную Польшу? Когда проходили это в школе, пиздец душня. УПА, директория, ОНР, анархисты, коммуняки. Все что-то делали и ничего не сделали. Прынамсі, упашнікам удалося захуярыць десяткі тысяч мірных польскіх жыхароў, карэнных прычым. А прыцепілись только к Бандере. Палякі, яны не чапляюцца выключна да Бандеры. Бандера гэта просто кіраўнік арганізацыі украінскіх нацыяналістаў. А так-то ёсць шмат прэтэнзіяў да Шухевіча, у прынцыпе, да арганізацыі такой, як УПА. Просто, калі ты хочаш крытыкаваць пэўную з'яву гістарычную, а табе прасцей спасылацца на асобу. Таму што асобу, калі твае прэтэнзіі адрасаваныя на канкрэтную асобу, то твая рыторыка лепей успрымаецца. Просто таму што так працуе чалавечы мозг. Таму перыядычна, напрыклад, мы калі крытыкуем Савецкі Саюз, мы крытыкуем Сталіна. Вось мы кажам, які Сталін підарас, блядь.
Просто таму, што людзям прасцей зразумець, што Сталін быў підарас, чым тое, што ўся сістэма была петушыная, ёпта. Гэта прасцей зразумець. Гэта лепей рыторыка твая тады прасоўваецца. Чым калі ты пачнеш распавядаць пра тое, што Савецкі Саюз ён складаўся з некалькіх краінаў. Як называўся гэты лысы чал, які вяшчаў на Ютубе пра зялёную краіну, жоўтую краіну, чырвоную краіну. Я падзабыў, Нестар, па-мойму. Можа ты Паляшук? Не, ну Паляшук ён акурат, я думаю, быў бы схільны бараніць УПА и Украину. Если и так очевидный и понятный враг, можно даже это не упоминать, в принципе, а тоже, ну, очевидный и понятный враг может обидеться. Олег Френ, так? Да, блин. Ну, Османская империя — это мусульманство. А сейчас на Ближнем Востоке нету мусульманства, конечно. Так если бы вернулась Османская империя, не было бы Израиля и Кипра. И единственная страна, которая проводила расследование по акту сбития самолета, это страна, которая сбила самолет. Поляки ни разу не купили. Так, и следство России отдал, конечно, шпиц. Они готовы, причем, приезжать в Украину, расследовать Волынскую трагедию. Ну, як бы у России, у поляков, коли что, никто не опустить. Сколько лет такая невеличкая деталь. назад была Волынская трагедия? Вот сколько лет прошло, блядь? Если очевидный... Прайшло дохуя год, але чамусьці украінцы яны працягваюць узгадваць гэтыя падзеі і нават іх апраўдоўваць, надаючы сваім вуліцам імя Бандеры, Шухевіча, герояў УПА і вайсковым адзінкам. Украінцы працягваюць насіцца, блядь, з сімволікай СС Галічына, якую Зеленскі нядаўна падпісаў. Ну, калі я не наебаўся якой-небудзь наўронкай, по-моему, Зеленскі сапраўды падпісаў сімволіку СС Галічына. Ну, ахуенна, далей будзем падпісваць, карацей, проста сімволіку Трэцяга рэйху, Савецкага Саюзу. Я думаю, калісьці мы да гэтага прыйдзем, і правачкі ў інтэрнэце з украінскага боку будуць сказаць, што так і трэба. Таму што, ну, а чаму б і не? Ну, Русня, яна ж, карацей, стварыла свой пантэон, аб'яднала нейкім чынам расійскую імперыю, маскоўскае княства, Савецкі Саюз, сучасную рашку. Яна ж гэта ўсё аб'яднала нейку агульны пантэон. Давайте і мы так зробім. Гэта ж, ну, працуе нармальна на прапагандысцкім узроўні. Будзе окей. Будзе окей. Враг говорит, что наш президент просто пьяный дерево. Ну, и насрал. Ну, значит, так и есть. Это же очевидный враг. Зачем с ним вообще спорить? Как бы, ну, понятно. Перед очевидным врагом надо принимать позу Цукерберга, короче, с той самой картинки сразу. Літаральна тое, што зрабілі палякі на пачатку поўнамаштабкі ва Ўкраіне. Так. Так і было. Не ведалі? Загугліце. By the way, behind me, as you can see, I was looking a bit. Where is it? It's a bit too bright, but behind me you can see Parliament and Big Ben. You can probably see it at the beginning of the video as well. Нагадваю, да рэчы, што ў нас замоўлена толькі 25 хвілінаў, а 2,5 застануцца без прагляду, калі хтосьці не закіне яшчэ прынамсі далярчык. So now we're in the situation where Polish president openly trying to be, you know, on the Polish history side, when the Polish government, with the Polish prime minister saying, hey guys, we need to be more careful about all these things, and the Ukrainian government is essentially saying, no, we're not doing anything, you can bug about. Гэта менавіта, дарэчы, тое, пра што я кажу. Польскія палітыкі адразу пачалі даваць заднюю, тыпу, ну давайте мы зразумеем, з разуменнем, карацей, паставімся да іх, ну у іх зараз вайна, хуйна, блядь, хуйна, пасмакчы. А украінцы такія, не, блядь, мы як бы гэта имели на увазе, мы вас на хую вярцелі ўсіх, блядь, правильно зрабілі мы, што вас десяткамі тысяч хуярылі на Валыне.
у 20 стагоддзі. Вось гэта украінская пазіцыя, у тым ліку на дыпламатычным узроўні. Дзяцей на вілы накалолі. Можам паўтарыць. And what you're going to do about this. Тым часам палякі як бы. У мг. Давайте не будем спрачацца. And if you know anything, like if somebody's put in a situation like this, it's a very slippery slope and it's very hard to back off for anyone, right? Because you can't, if for example, Ukrainian president would back off, he would show a weakness in his own, in the eyes of his own people. Where the Poland cannot back off now because that would be exactly the same from the Polish side. So Хвиля війна, яка піднялася на поляків, закономірна реакція незрілого, травмованого тривалою війною суспільства. Ви говорите, що УПА погані, так само говорить і русня. Очевидно, що суспільство вже роками перебуває в стані обложеної фортеці, але це не означає, що УПА по дефолту антипольське. Ну, разумееш, гэта ж нібыта вашыя праблемы, што вы не можаце разабрацца ўнутры сябе, як насамрэч вы інтэрпрэтуеце сваю гісторыю 20-го стагоддзя. Чаму палякі павінны ў гэтым капацца і бясконца вас дэфаць, калі вы проста прыходзіце і кажаце кроў украінскіх руднічкоў. Якой рэакцыі вы ад палякаў чакаеце? Вы думаеце, палякі дахуя зрэлае грамадства? Вядома, у параўнанні з Украінай любое грамадства, блядь, будзе зрэлым. Але Польшча, яна таксама змагаецца са сваімі наступствамі саўка. Польшча таксама існавала пад савецкай, блядь, пад савецкім ботам досыць істотны час. У значнай ступені польская дзяржава сучасная, нягледзячы на тое, што яна спасылаецца на міжваённую Польшчу у сваім гістарычным наратыве, то бок, напрыклад, Дзень незалежнасці польскі, ён святкуецца не тады, калі Польшча выйшла з-пад уплыву Савецкага Саюзу, а 11 лістапада. Ну, там канкрэтна з даты ёсць таксама пэўныя нюансы. Няма такога, што літаральна там 11 лістапада Польшча зрабілася незалежнай у 18 годзе папярэдняга стагоддзя. Але яны спасылаюцца на дату менавіта здабыцця незалежнасці міжваеннай Польшчай, а не на досвед ПРЛ. Але нягледзячы на ўсе гэтыя спасылкі гістарычныя, Польшча сучасная, яна ў значнай ступені з'яўляецца нашчадкам менавіта што польскай народнай рэспублікі, прасавецкай дзяржавы, якая паўстала вось на трупе фактычна пасляваеннай Польшчы, у якой адабралі ейныя ўсходнія тэрыторыі і далучылі, блядь, нямецкія, нахуй, у прынцыпе, так званыя адзысканыя землі. Ты калі паглядзіш, напрыклад, на расклад вынікаў галасавання ў Польшчы, амаль што любы, ты заўважыш канкрэтную мяжу паміж усходняй Польшчай і заходняй. Прычым гэтая мяжа, яна пралягае вось па гэтых самых адзысканых землях, тых землях, якія адносна нядаўна былі далучаныя да польскай дзяржавы. Вось гэтая заходняя частка Польшчы, яна галасуе за грамадзянскую платформу. Гэта такая умоўна прагрэсіўная частка грамадства. А ўсходняя частка Польшчы галасуе за права і справядлівасць. Гэта такая умоўна кансерватыўная частка грамадства. І кожныя выбары адбываецца досыць драматычнае сутыкненне гэтых двух вялікіх паловаў польскага грамадства. У палякаў досыць шмат усялякіх інстытуцыянальных праблемаў у іхняй краіне. Ну, напрыклад, суды не працуюць. Вельмі слабыя суды. Выканаўчая ўлада падзеленая. Яна створаная спецыяльна такім чынам, каб любы прэм'ер з любым прэзідэнтам змагаліся за ўладу. Таму што літаральна, што прэзідэнт, што прэм'ер, яны з'яўляюцца часткай выканаўчай улады ў Польшчы, і кожны з іх мае досыць сур'ёзныя магчымасці ўплыву на прыняццё рашэнняў.
То бок з аднаго боку так прэм'ер ён прымае большасць рашэнняў, кіруе краінай, але з іншага боку прэзідэнт ён можа на любы закон накласці сваё вэта і паслаць усіх нахуй. Таму палітыкі вымушаныя з польскім прэзідэнтам кансультавацца. А паколькі гэта літаральна, блядь, ну, два прадстаўнікі выканаўчай улады, атрымліваецца, што сама па сабе выканаўчая ўлада ўнутры сябе раздзеленая. Гэта вось хібы польскай канстытуцыі, вось гэтай посткамуністычнай канстытуцыі, якая свайго часу была кампрамісам паміж польскімі саўкамі і апазіцыяй салідарнасці. Палякі вымушаныя ў гэтым жыць, то бок палякі яны таксама з цягам часу разбіраюцца са сваімі ўнутранымі праблемамі. Чаму палякі, калі яны яшчэ не разабраліся самі ў сабе, павінны, блядь, разбірацца ў тым, што там ва ўкраінцаў. Чаму канкрэтна па пытанні УПА, блядь, украінцы так моцна хочуць стаяць на сваім? Чаму яны пачынаюць высірацца на палякаў? Гэта ж не толькі стомленае вайной грамадства. Да вайны было дахуя часу. Зроблена было у кірунку набліжэння з Польшчай прыкладна ніхуя. Хутчэй наадварот, Польшча зрабіла досыць шмат крокаў для збліжэння з Украінай. УПА забівалі 16гадовых польскіх хлапчукоў і бабак чекушкамі хлеба. Веру. Малополяк жорстко пояснює за вибори в Польщі. То все добре, але чого ти не хочеш пишні вуса відростити? Ну, яни не ростуть просто пишними. До війни суспільство було ще менш зрілим. Ну, знову ж таки, блядь, чи є гэтыя праблемы? Чые яны? Палякаў? Ці украінцаў? У некаторай ступені гэта і праблема палякаў у тым ліку. Але прыярытэтная гэтая праблема менавіта для украінцаў павінна быць, а не для палякаў. Палякаў хвалююць палякі. Украінцаў павінны хваляваць украінцы. Часамі нязрэлому грамадству трэба даць пізды, каб яно ачуняла, блядь, і пачало рабіць нейкія талковыя рэчы. Прыклад — русня. Бясконцыя паглажванні па галоўкі Чэлюса нічога не дадуць. Береш міноксидил 8% і втираєш під ніс. А як наконт я табе кончу наебальник, і ты будеш расціраць мой свежы кам кожны дзень вось па сваіх вусах, каб яны пачалі выпадаць, каб у цябе проста скура пачырванела, пакрылася валдырамі і пачала злязаць цэлымі палоскамі. Як табе такая ідэя? What's next? Don't forget, there are millions of Ukrainians already in Poland. Poland is feeling really betrayed. Has given tons of equipment over the years, money. I mean, Poland is still paying things for the Ukraine, paying for the internet, for Starlink. Just now, recently, they've given away Patriot. Poland is paying for Starlink? Так, Польща платить за Starlink. Polish people saying, no, they're not going to do it because we need to protect. I'm gonna need a fact check on that. Так, спытай, маргінал, спытай у свайго чату, ці плоціць Польшча за Starlink ва Ўкраіне. Poland, and they did. Прыезды в Украіну з камом. Не, давай лепей ты да нас. Гэта пасля колы такая канча. Так. Яна карычневая па колеры. Я просто сру сваім пенісам. Зустріну і тебе, і кам. Ну, прыязджай у Кракаў. They do it. They did give it away after all these things. And then Ukrainians obviously say, yeah, all right, we take Калі that. хочаш беларускі кам паспрабаваць, то раю яшчэ звярнуцца да Гены Батуліна.
Вось. Хаця, блядь, нахуй я гэта сказаў? Магчыма, яму не спадабаецца, што я ў такім кантэксце яго ўзгадаў. Выбачаюся на ўсялякі выпадак. Лепей у адным сказе не ўзгадваць, блядь, Кам і Гену Батуліна. Гэта праўда. Not say no, thank you, no nothing. Just okay, we take it because we need it. Так, хто ўпершыню на стрыме апынуўся, я тыпу праўкраінскі стрымер, і ў мяне ёсць інтэрв'ю з Генай, камандзірам беларускага добраахвотніцкага корпусу. І мы тыпу у адносна такіх прыяцельскіх стасунках. У сэнсе мы асабіста не знаёмыя, але по інтэрнэце сябруем. Так. Я не кажу, що це проблема поляків. Я просто намагаюся об'єктивно пояснити, чому виникла така ситуація, хвиля лайна, і чому вона не означає антиполонізм українців, але виходу з нею не бачу. Ну, таким чынам ты павінен прызнаць, што рашэнне Зяленскага па прызнанні імяў па адной з вайсковых адзінак элітных было памылковым, таму што яно прывяло да антыпольскіх настрояў ва ўкраінскім грамадстве, і выправіць гэтыя самыя настроі на гэтым этапе немагчыма, як ты сам пішаш. Маогенезу полк Калиновського відріже голову за Кам. Так, яшчэ б гэты полк Калиновскага існаваў? Ну да ладно. And obviously Polish people are saying, what are you guys doing? Like, how much more do we need to be humiliated until somebody's going to say something, enough is enough? So you see, what I think is, what I'm worried is going to happen next, over the next couple of years, it's going to be, there's a big risk of Poland being divided. Because if things escalate, as they might do from where we are now, there might be a situation where a few million Ukrainians will have to be sort of separated from Polish people for their own safety, both sides. Of course, there's going to be massive political rant. Both sides will be accusing each other of fueling it up, just making it worse. And God forbid, I mean, imagine what happens if, and I know obviously everybody wants a peace, but what do you think happens when there's a peace deal, or sort of even unstable, done between the two? А суспільство Білорусі достатньо зріле? Ні. Ти вирішив мене протролить по питанні Білорусі? Чау. Я, типу, саме критично наставлений у дочиненні проєкту Білорусі. Білорус во всім інтернеті. Посмакчи. Countries, Ukraine and Russia. Do people understand that there is like... Я не живу у Білорусі, калі што, я живу у Польшчы. Ну, так на хвилиночку, як би. Millions of, at least hundreds of thousands of people with PTSD, combat-ready combatants, veterans with PTSD, who will feel extremely betrayed by, let's say, Poland. Unfairly, of course unfairly, but there's no narrative. The Polish government is not building a right narrative. There's nobody saying like, no, it's just fighting, and people from the outside, in the West, they look inside. А какой нарратив им надо выстроить с твоей точки зрения? Зарашку быть или что? О чем речь-то? По-моему, они нормально выстроили бы нарратив, где они обвиняют Украину во всех, в принципе, смертных грехах, какие только есть. Украина, дескать, и фермерам их ним подсирает, Украина, там, вырезает их на... Украину то-сё, перезахоронили Мельника, старого Мельника, назвали улицу в честь Бандеры, родили Антихриста и так далее. Ну, и насрал. По-моему, как раз-таки Польша занимается выстраиванием нарратива вполне себе антиукраинского. То есть, начнем с того, что предъявлять Украине за Волынскую трагедию немного странно, учитывая, что Украины так тогда не было, по сути дела. Угу. То бок Украины не было, але
Мы будем называть свае вайсковыя адзінкі, свае вуліцы імем дзеячоў УПА. Будем ставіць ім помнікі. А нахуя мы тады ставім ім помнікі, калі не было ніякай Украіны тады? Нахуя мы іх гларыфікуем? Ну, Украіны тады не было. Нахуя спрычыняцца да злачынстваў, да якіх ты не маеш дачынення? То бок сапраўды я згодны, што Украіна на пачатку сваёй незалежнасці ад Саўка магла б сказаць: блядь, Украіны тады не было. Мы Украіна, а то было не Украіна. Мы просто адразаем сябе ад гэтага досведу, ад гэтых злачынстваў. Таму што гэта былі не мы. Мы тыпу іншыя чалы. Мы будзем сябе асацыяваць, скажам, ну, з якой-небудзь украінскай народнай рэспублікай. І ўсё. А гэтых мы ўсіх асудзім. Асуджаем, карацей, ідзем далей у гісторыі. Не, ніхуя, блядь, будзем гларыфікаваць Бандеру, блядь. Каб кожнаму украінцу за мяжой было сорамна прызнавацца, што ён украінец, таму што ён будзе асацыявацца з УПА. Давайте паднасыраем сваім уласным грамадзянам. Так шмат сэнсу мае спасылка, блядь, на УПА. Так шмат баявога духу. Ох, пиздец, блядь. То бок літаральна, блядь, калі мы хочам прыпісаць сабе нейкія заслугі лішнія, то гэта мы, тыпу. Гэта вось нашы героі УПА змагаліся з Саўкамі. А калі нам пачынаюць выстаўляць прэтэнзіі, што вы, блядь, вы ухваляеце генацыд і іхніх аўтараў, то атрымліваецца, што, блядь, гэтыя аўтары, яны ніякага дачынення да нас-то не маюць. Украіны не было Украіны, шах і мат. Так. Скоріше за все, воно було помилковим, необачним. Хоча мені чомусь здається, що реакція Зеленського на українську ракету ППО у Пшеводові була більшою помилкою і нанесла більше шкоди Укрполвідносинам. Окей. У всьому винні жиди, осуджаю. Я думаю, треба ввести орден Бандери і нагородити президента Польщі. Ото прикол буде. Так. Галоўнае паспець падключыцца да суседскага вай-фаю. Пасля гэтага, калі вы разумееце, пра што я. А ще краще Трампа. Так, прикол в тому, що у НРівці ще більші пососи за УПА. Да не. У нас, до речі, на кампусі університетським, не ведаю, ці зараз стаіць, але певний час стаялі стенди про українців, які змагалися з большевиками, з советами. Чисто цілі стенди на території польського університету, польського кампусу. Там просто вось ідзеш на вучобу, і ты з верагоднасцю 99% праз гэтыя самыя трафарэты, не ведаю, як іх назваць, пройдзеш так ці іначай. Там просто інфармацыйная такая даведка. А палякі любяць гэтую хуйню выстаўляць, у іх пастаянна нейкія выставы гістарычныя, там у цэнтры гораду асабліва. Там пра першыя польскія банкі якія-небудзь, пра айцоў незалежнасці Польшчы, пра якія-небудзь злачынствы немцаў, злачынствы саветаў, злачынствы украінцаў. Пастаянна вось увесь час, асабліва летам, стаяць гэтыя стэнды з інфармацыяй гістарычнай, можна падысці пачытаць. Вось у нас на кампусе была такая інфа пра украінцаў, якія змагаліся з бальшавікамі. І ў асноўным там было менавіта пра Петлюру і петлюраўцаў, пра УНР. То бок для палякаў міт пра УНР ён значна больш прываблівы, настолькі прываблівы, што яны гатовыя самі сабе пра яго распавядаць у пазітыўным ключы. І там быў тэкст, дарэчы, па-польску і па-украінску. То бок, каб і украінцам у тым ліку нагадаць, глядзіце, мы разам змагаліся супраць саветаў. Былі дамоўленасці паміж Петлюрай і Пілсудскім. Давайте пабудуем міжмор'е, украінцы. Давайте.
Украинцы. Хочете? Давайте трахаться, украинцы. Давайте ебаться, блядь, жорстко. Досуха, блядь. Не, украинцы кажуть, не. УНР пососы. Пососы. Вось упа, блядь, гэта охуенно. Упа, сука, блядь. Ой, блядь, сколько людей забили-то, блядь. Нихуя не побудовали, але кольки крови нахуй пролили. Ой. Бог крови, пройди. Що Скоропадський, що Петлюра з Вінниченком і Грушевським. Ну окей, калі для цябе асобы кшталту Шухевіча і Бандеры лепей за Петлюру ці там Скарападскага, то сцяг табе ў руки. На тых стендах був Скоропадський, бо він база, решта хуйня. А не пам'ятаю, до речі, треба удокладніць. Я фотку рабіў сабе фотки, але зараз не полезу читать. Петлюра віддав Польщі ЗЕД УНР в заміну на допомогу проти більшовиків у відбитті УНР, але всі обісралися і поляки Петлюру нахуй послали, і він поїхав у Париж. Ну так, тому що українці у певний момент просто були не здольні оборонити уласныя межі, і полякам трэба было, блядь, змагацца самім за Украіну. Прычым за, блядь, незалежную Украіну. З нейкага хуя. Ну, сумна, канешне, што украінскае супольніцтва не здолела даваць адпор самастойна. Я гатовы прызнаваць і памылкі польскай дыпламатыі, таму што сапраўды польская дыпламатыя міжваенная, яна таксама характарызавалася тым, каб абасраць стасункі з усімі сваімі суседзямі, у тым ліку з украінцамі. Але гэта ўсё падзеі даўно мінуўшых дзён. Як бы. Гэта як бы палякі, яны не называюць вуліцы свае імёнамі, не ведаю. Не, ну Пілсудскага, дарэчы, называюць вуліцы, канешне. Просто на фоне як бы УПА такія прэтэнзіі гучаць ціха і не да места. То бок, глядзі, нават калі б Польшча адрэзалася ад досведу УПА, сказала, што гэта не мы, гэта нейкія іншыя підарасы, можна было б рабіць прэтэнзіі палякам за УНР, за заходнюю УНР, за тое, што замест падтрымкі яны просто забралі сабе тэрыторыю заходняй Украіны. Можна было б такія прэтэнзіі ставіць, ну, чыста тэарэтычна, і не тое, каб шару за стасункі Польшчы з УНР на пачатку 20-го стагоддзя. Але, ну, калі прыняць версію Украіны пра тое, што Польшча там здрадзіла, не падтрымала ў адказны момант, то можна было б менавіта такія прэтэнзіі ставіць палякам. Але Украіна, яна адмовілася ад такога дыпламатычнага рычагу сваёй гларыфікацыі герояў у двухкосці УПА. Бля, ссаць хачу. Сядзіце пакуль, папіздзіце што-небудзь у чат.
Так, я тут знайшоў, дарэчы, гэтыя фоткі з кампусу. Зараз скажу, што было на гэтых стэндах пра... Ось тут яны называліся «Моладзь украінська у боротьбі з большевиками». Ось тут «Бій під крутами». Так, «Бій під крутами». Все, тут некалькі, блядь, стэндаў толькі пра «Бій під крутами». Пласт. А, дарэчы, тут яшчэ фоткі. Зараз скажу, хто на фотках. Леонід Перфецький. Леонід Перфецький. Так, тут не бачно размыто. Зараз, што тут яшчэ? Пласт. Олександр Тисовський. Некая вокладка «Вісті з Запорожа». Іван Борберський. Так. Іван Чмола. Петро Франко. Так. Союз Пілсудський Петлюра. І сам Петлюра так само. Так, тут далей про Союз. Так. Так, што тут яшчэ? Далей про Союз. Так, а далей ўжо ўсё, далей ўжо походу про сучасныя польско-украінскія стасункі. Тут таксама асобы. Демид Артемій Юліян, Паславський Марк Грегорі, Максим Воробиєнко, Гаврилишин Тарас. Гэта, я так разумею, сучасныя вайсковыя Украіны. Вось такі стэнд. Мне лянотна показывать картинку на стриме, потому что пришлось б на комп перакидывать и выводить на экран гэта доўга. Але вось такі стэнд быў. Арганізаваны Варшава, Прага Паўдня, Таварыства праектаў адукацыйных і нейкая яшчэ хуйня. Нешта пра Вовунь, дарэчы. Хуфіец. Вось першае слово не магу разабраць, але другое слово Воўнь, нейкая валынская таксама фундацыя узяла, арганізавала такія стэнды. Такая хуйня. Звісно, вони будуть підтримувати тих УНРівців. Генерал Безрушко зіграв важливу роль у обороні Замостя, що значною мірою зробило можливим чудо над Віслою. Ну ось чому б не розвивати такий національний міт. Чуєш, а поляки часом не вважають українцями тих, хто за Збручем, а ті, хто на Галичині, то такі собі хохлополяки, неправильні поляки. Ні. Поляки лічаць поляками толькі полякаў. Яны, калі кажуць, што Львов то польскі място, яны не маюць на ўвазе, што львавяне гэта поляки. Яны маюць на ўвазе, што Львов сам па сабе гэта польскае место, польскі горад. А украінцы, якія там жывуць, яны ніхуя не польскія. Так, давайте працягваць прагляд. Дарэчы, нам засталося 2,5 хвіліны. Ну, как бы часть территории оккупирована Совком, часть Третьим Рейхом. Ну, и насрал. То есть там это предъявлять можно украинцам, но которые давно уже умерли. Так, або людзям, якія іх выцягваюць з гістарычнай багны і будуюць ім помнікі.
казалось. Таксама, як у нас узнікае прэтэнзія да русні, якая ставіць помнікі Сталіну, блядь, Леніну і іншым хуесосам. Ну, закройте вопрос просто. Украина со своей стороны не предъявляет больше за то, что поляки были этнических украинцев. Прад'яўляе. Просто сярэдні ўкраінец, ён не ведае нічога пра палякаў, якія выразалі ўкраінцаў. Ёсць нюанс. То есть, если Польша сейчас Сярэдні ўкраінец ніхуя не ведае уласнай гісторыі. закроет, Гэта праблема ўкраінцаў. прекратит, все прекратится. Так, калі Украіна закрые пиздак і перастане гларыфікаваць УПА і ОУН, то ўсё спыніцца сапраўды. Гэта праўда. Эта ситуация примерно как с нападением Рашки на Украину, только Польша, она, ну, губами только нападает, как бы, ну, в общем, Якім чынам гэта як сітуацыя з нападам Рашкі на Украіну? Я не ведаю, можа хтосьці ў чаце напісаць, чаму ён праводзіць паралелі паміж Польшчай, якая дапамагае Украіне ў гэтай вайне, і Рашкай, якая, блядь, на яе напала. Ну хоць хтосьці, калі ласка. в общем-то и хорошо, что такое губами на самом деле. Пусть если уж нападают, то нападают губами. То есть буквально та же самая ситуация. Для того, чтобы... Літаральна тая ж самая сітуацыя, так. Русня заходзіць на тэрыторыю Украіны і пачынае генацыд украінцаў, масава забіваць не толькі вайсковых, але і мірняк, як у Бучы і Ірпіні. Гэта літаральна тое ж самае, што палякі маюць прэтэнзіі да ўкраінцаў за тое, што яны гларыфікуюць вайсковых злачынцаў. Літаральна, блядь, адна хуйня. І калі б у 22 годзе замест паўнамаштабкі адбылася інфармацыйная атака палякаў на ўкраінцаў, гэта была б, ну, па адчуваннях падобная падзея. Украінцы, яны перажывалі б такія ж самыя трагічныя часы, як пры атацы Рашкі на Украіну у 22 годзе. Одно и то ж. Я не бачу розніцы. Чтобы все закончилось, просто полякам надо перестать пиздить на эту тему и все. Даже переставать пиздить. Полякам трэба пераставаць адказваць на пиздеж украінцаў. Поляки, вы сцярпелі забіццё ўласнага прэзідэнта. Вы неправільна збівалі расійскія дроны. Дык цяпер, калі вы такія цярпелы, то давайте вы ад нас зацерпіце аплеуху. Поляки, чаму вы не терпите? Не нужно. С претензией выдвигать просто не нужно. Я думаю, что в Польше была репрессивная политика умиротворения, или как так на территориях Украины в Польше. Так, как-то так. Галоўнае просто загалоўкі артыкулаў на Вікіпедыі прачытаць і хуярыць маргіналу ў чат, каб ён гэта ўпітваў. Перед Второй мировой ни разу не слышал, чтобы украинцы ныли об этом пиздец поляков касательно Так, ты ані разу не чуў гэтага, таму што украінцы не ведаюць уласнай гісторыі. репрессий. Есть такая. А тое, што украінцы не ведаюць уласнай гісторыі, гэта не проста нейкая сімвалічная хуйня, якая нікому не патрэбная, якая з'яўляецца толькі такім негатыўным багажом для нацыі. Асноўная прычына, па якой палякі, апынуўшыся ў 90-е гады бяднейшымі за украінцаў, за беларусаў, здолелі за 30 гадоў пабудаваць паспяховую эканоміку, а беларусы і украінцы не. Асноўная прычына палягае ў тым, што палякі, блядь, ведаюць сябе. Ведаюць сваю гісторыю, блядь, сваю рэлігію, свае каштоўнасці, нахуй. Яны ведалі, што калі яны вызваляцца з-пад бота саветаў, яны будуць будаваць сваю краіну польскую з досыць канкрэтнымі межамі. Межамі не ў сэнсе геаграфічнымі межамі, а межамі каштоўнаснымі. Украінцы і беларусы апынуліся ў сітуацыі, калі «Блядь, што нам рабіць? У нас теперь своя краина. Давайте посмотрим по сторонам. Ой, что это такое? Какая-то большая хуйня с нефтью. Насцы мне в рот, пожалуйста, Путин. Вось. В гэтай сітуацыі апынуліся беларусы і украінцы. І толькі вайна Рашкі супраць Украіны здолела пераканаць значную частку украінскага грамадства, што як бы пыпа ён тыпу
С нейкімі злымі намерамі нафту это быў гатовы прадаваць Украіне. Што гэта не проста добры рускі чалавек, які бароніць расейскамоўных ва ўсіх краінах свету. Что это тут такое? Две большие булки, а помеж ними дедушка из яе льется шоколад. Давайте усе открыем рты. Вось, гэта літаральна вось замежная палітыка, што Украіны, замежная і ўнутраная палітыка, што Украіны, блядь, што Беларусі нахуй. У адрозненне ад палякаў, якія ведалі сябе, ведалі сваю гісторыю, ведалі, чаго яны хочуць і пабудавалі паспяховы дзяржаўны праект, які зараз трахае эканамічна нават некаторыя краіны заходняй Еўропы, у якіх ніколі не было саўку. Жывіце з гэтым і зайздросціце нам, таму што мы не збіраемся спыніцца на гэтым. Ну як мы, палякі, я-то тут так проста падсмактацца. Так не, украінцы якраз часто говорять про пацыфікацыю ў цьому кантэксце. Я разумею, але чалавек, ён, ну, который у маргіналу у чаце напісаў, ён ніхуя не ведае пра пацыфікацыю, таму што ён напісаў назву, блядь, пра пацыфікацыі і дадаў у канцы как-то так. Як бы... Ну так, польське суспільство значно більше зріле та сформоване, ніж українське та білоруське. Нація вже була сформована, ніколи не мала проблем з етнічною самосвідомістю. Мела праблемы, але не настолькі сур'ёзныя і глыбокія, як беларусы і украінцы. Потому что Польша на данный момент олицетворяет буквально все мемы про Poland Ball. Poland Strong, Poland Cannon to Space. Не, зараз акурат Украіна дэманструе ўсе мемы пра неўдзячных ахлабандэраўцаў. Вось гэта праўда. Прама як у скетчы Хаванскага і Медісона. То бок гэты скетч, ён адначасова ілюструе і русню, блядь, і украінцаў, і вось і беларусаў таксама, блядь, ілюструе, што уж тут хаваць. Хаця беларусы значна больш прапольскія, чым украінцы. І гэта робіць нам добрую міну пры хуёвай гульні. Гэта пра украінцаў хутчэй усе стэрэатыпы пацвярджаюцца. Таму што усе гэтыя гады паўнамаштабкі літаральна усе праўкраінскія спікеры прасоўвалі думку, што расійскія тэйкі пра бандэраўцаў ва ўкраіне гэта хуйня з-пад каня, нічога не азначаючая, таму што там нацыяналісты набіралі некалькі адсоткаў на выбарах, там нават калі называлі там іменем УПА ці Бандеры, яны ніхуя не ведалі, што такое УПА і Бандера. Ой, што карацей, што бандэраўцы гэта міт, створаны расійскай прапагандай для таго, каб мець нейкае апраўданне для нападу на Украіну. Але надыходзіць 26-й год і апыняецца, што, блядь, украінцы гэта сапраўды бандэраўцы. То бок у нас цяпер мемы з расійскай прапаганды яны робяцца рэальнасцю. Цяпер рэальна украінцы заняліся тым, каб пацвердзіць усе хуёвыя мемы пра саміх сябе. А палякі яны акурат пацвярджаюць міт аб тым, што ім не похуй на саміх сябе. Хаця гэта не заўсёды так, але у святле апошніх падзеяў палякі выступаюць як людзі, якія гатовыя, якія дакладней не гатовыя ставіць, блядь, падстаўляць рот пад мачу з хуя Зяленскага у адрозненні ад шматлікіх іншых краінаў Еўропы і нават ЗША. Што палякі не даюць сябе абассыкаць. We had some conversations. Таму што вось гэтая сімвалічная хуйня ўся, яна існуе выключна для таго, каб палякам тыпу паказваць на іхнае месца. Палякі не ідыёты. Яны такую хуйню раскусваюць. Ну, прынамсі, сучасны польскі прэзідэнт. Взорвали. Ты чё, ты серьезно?
Лех Качинский, у которого самолет якобы врезался в дерево под Смоленском. Ты, блядь, слышал об этом? Польский президент его загадочным образом... Чат маргінала, на жаль, не чуў ані пра УПА, ані пра Смоленск, блядь. Але ён пры гэтым чамусьці з'яўляецца аўтарытэтнай крыніцай інфармацыі для самога Толі. Самолет... Толя, я без негатыву. Я просто не разумею, нахуя. Нахуя табе гэта? с польским президентом. Нахуя дефать настолькі кончаныя пазіцыі? Ладно, блядь, у тебя была турецкая аудитория, и ты бы дефал Турцию, блядь, перед Польшей. Але тут мы глядим весь хайлайт про то, что Польша не мае рации, тому что Турция. Верхушкой польской власти врезался в дерево под Смоленском. В дерево врезался. Они просто хотели рассмотреть, какие там классные деревья. И, видимо, снизились такие, как и пиз... Единственная страна, которая расследовала эту это РФ. Поляков не пустили, и поляки сглотнули. Насамрэч была яшчэ камісія Мацарэвіча у Польшчы. Але подозраю, што маргінал пра гэта не чуў. Просто и все. Не блытайце камісію Міллера з камісіяй Мацарэвіча. Камісія Міллера гэта была тая камісія польская, якая ў 10-х гадах просто перадрукавала справаздачу МАК расійскай міжнароднай хуйні і даслала, блядь, і дакладней не даслала, а атрымала ад расейцаў труны з рандомна раскіданымі па іх целамі польскай эліты. Вось, а камісія Мацарэвіча гэта камісія, якая пазней ужо, калі да ўлады прыйшлі пісаўцы, займалася паўторным расследаваннем гэтай катастрофы. Вось, да яе таксама ёсць шмат прэтэнзіяў, але некаторыя цікавыя рэчы яна таксама выкрыла. Вось як з гэтымі целамі ў трунах, як з тым, што знайшлі сляды трацілу на рэштках самалёту, фоткі знайшлі, якія паказваюць на тое, што хутчэй за ўсё выбух адбыўся, выбух нейкага ладунку адбыўся ў самалёце, які проста вывернуў метал вонкі. Гэта ўсё адкрыла камісія Мацарэвіча. То бок палякі ўсё ж такі спрычыніліся да даследавання гэтай катастрофы. Просто гэта ўжо было, на жаль, пазней і, на жаль, не на арыгінальным матэрыяле, на, можна сказаць, ускосных уліках. И все. Причем дерево целое осталось, а самолет взорвался. Ну так это было русское дерево. Усю хуйню пра самалёт узарваўся мы ведаем ад польскай камісіі, якая даследавала гэтую катастрофу. Па-мойму, ў 20-м годзе ці недзе так, недзе каля гэтых датаў. Одного польского самолета не хватит, чтобы свалить настоящую русскую сосну. Не сосну, бярозу. Вы не шарыце. Дарэчы, у нас овертайм на 9 секунд. Таму, калі хтосьці хоча, можаце замаўляць яшчэ 2 хвіліны апошнія. Там трэба даляр закінуць. Але замоўленую частку мы паглядзелі. Дзякуй за відэа. Што можна сказаць напрыканцы? Я думаю, маргінал апынуўся ў той жа самай лавушцы Джакушкера, у якой ён знаходзіўся доўгі час, спажываючы прарасейскі контент і веручы, блядь, пра ўсе расіянскія прапагандысцкія мулькі пра Украіну. Вось у той жа самай лавушцы ён зараз апынуўся, чытаючы выключна украінскі контент, не ведаючы абсалютна ніхуя пра тэмы, за якія бярэцца. Проста трэба пачытаць чагосьці з польскага боку, хаця б штосьці.
Хаця проста азнаёміцца з агульнымі тэйкамі палякаў па тых жа самых пытаннях. Проста можна ў чата ГПТ спытаць, як палякі адказваюць на тыя ці іншыя прэтэнзіі украінцаў. І ўсё. Гэтага хопіць, каб не несці поўную хуйню. Ну што, шаноўныя, будзем яшчэ што-небудзь замаўляць з другой чаргі? Ці пойдзем у першую? Там більше нічога цікавого. Ось я не пачуў, на жаль, ад самога маргінала тэйк пра тое, што цяпер Качынскі топіць за русню. я хацеў бы, але там хутчэй за ўсё гэта было пазней у гэтым жа самым хайлайце, але хвілінку пасля. Там так, хіба іронія на тэму, яка Польшча класна краіна, бо там два браты-блізнюкі былі прэм'ером та прэзідэнтам. Так, гэта вельмі хуёва пра Польшчу кажа. Асабліва, калі ты прытрымліваешся меркавання, што арыстакратычная рэспубліка гэта найлепшы палітычны лад. Дзяржаўны лад, палітычны строй. Вельмі хуёва. Як палякі гэта перажылі, не ведаю. Текш. Блін, я хачу сабе зрабіць чагосьці папіць смачнага, гарбаткі якой. А вы падумаеце, мабыць, я не ведаю, я просто не хачу ісці ў першую чаргу, я буду спецыяльна цягнуць час, каб вы пачалі замаўляць па другой. Шаноўныя мае. Давайте, паднацісніце. Дарэчы, колькі мы стрымем-то? Амаль 3,5 гадзіны. Мабыць, вы канфу хочаце. Мабыць, похуй вам ужо на відосы. І я нешта запиздзеўся, стаміўся. Мабыць, канфу. Падумайце, пакуль падумайце, а я завару сабе гарбаткі. І, магчыма, штосьці возьму пакушаць.
Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так, я зноў з вами. І быў данат. Быў данат. Так. Донат. І Дон Регул заданаціў $1. Спасылка по другі. Дзякуй табе за $1. Ты неверагодная. І зараз мы гэта занясем. $1 гэта 5 хвілінаў. Ось я сабе пагрэў кушаць, буду кушаць паралельна і піць гарбатку. Тому што я перад стрымом амаль не еў сёння.
Текс. Jeszcze skopiować. Сюди. Так, ну ты не замовіў... Ой, блядь, охуенно. Ну ты не замовіў цалкам гэты відос, ты замовіў толькі 5 хвілінаў першыя. Першыя 5 хвілінаў. А, ты там нешта пісаў яшчэ, дарэчы. Та йому просто не цікава ця тема, камон. Він відкрито каже, що йому пофіг на аргументи поляків, він каже, що то все вигадки і нічого не було. Хоча раніше називав Шухевича геноцидальним маніяком, вже будучи проукраїнським. Ну, я розумію, що маргіналу цалкам може бути насрать на гэтую тему, але нахуя у такім випадку настільки безапеляційна дефать Україну у гэтым канфлікті? Неясно. Так, є сенс тут замовляти відео польською, знаєш польську? Я, блядь, скончу польський університет на польській мові. Я так уже склалося, ведаю польську мову. Ну так, я продовжу, якщо буде цікаво. Окей. У нас відео з каналу «Іритуjący історик». Називається «14-та дивізія гренадєрів СС Галіціян». Słucham i gladzimy. Cześć i czołem, drodzy widzowie. Na początku 2019 roku, będąc na Вам подробіть які-небудь субтитри, хто не ведае польскай. Тут толькі ёсць польская аўтаматычная. Я сумняюся, што гэта дапаможа, але на ўсялякі не, гэта хуйня. Ці хай будзе. Хай будуць субтитры, мабыць, хтосьці на пісьме польскую мову разумее лепей, чым на слых. Ukrainie, jechałem szosą z Lwowa do Tarnopola. Po prawej stronie drogi na zboczu góry zobaczyłem piękny cmentarz wojenny. Nie było wtedy jednak czasu go zwiedzać, bo była noc i padał śnieg, więc dotarłem tam dopiero wiele miesięcy później, za dnia, gdy śnieg już dawno stopniał. I jakże się zdziwiłem, gdy О, слухайте, а гэта не Верецкі перевал, гэты так званы? miejscu się okazało, że Просто мне на першым стрыме, калі я пачаў падымаць тэму Валыні, у чаце прыйшлі пісаць пра трагедыю на Верецкому перевале. І тыпу, што вось, так іранічна, трагедыі на Верецкому перевале не было, палякі нічога украінцам не зрабілі, вось паглядзі, ты прасоўваеш думку аб тым, што валынская рызаніна была непрапарцыйна жорсткая у дачыненні да палякаў, а вось трагедыя на Верецкому перевале. Я загугліў потым гэтую трагедыю на Верецкому перевале і апынулася, што інфа пра гэтую трагедыю паходзіць, блядь, з адной крыніцы. То бок, па-першае, на Вікіпедыі інфу можна знайсці выключна на украінскім артыкуле. Па-другое, гэты самы украінскі артыкул спасылаецца на адну крыніцу, проста на нейкую манаграфію ці там падручнік, я не памятаю. І любую інфу, якую па тэме можна знайсці, любая інфа, якую па тэме можна знайсці, будзе выключна з украінскіх крыніцаў, з нейкіх не навуковых пры гэтым. То бок нейкія артыкулы на сайтах проста пра навіны і нейкую іншую хуйню. Пры тым, што там рэальна цэлы мемарыял стаіць, я не ведаю, ці гэта сапраўды ён, але вельмі падобны проста, таму я вырашыў узгадаць. Цэлы мемарыял, блядь, і кажуць пра тое, што забіта было палякамі 600 дзеячоў ОУН, расстраляна без суду і следства. Па загадзе пры гэтым Смігла Рыдзего, это, по-моему, кіраўнік арміі польскай тадышні. Ну, некую такую высокую пасаду ён займаў. Доказы MyS. tak pięknie utrzymany i położony cmentarz kryje przede wszystkim szczątki żołnierzy III Rzeszy, a jeszcze lepiej. szczególnie najwięcej 14 Dywizji Waffen-SS Galicjen.
Круто. ukraińskiej dywizji, która zapisała, delikatnie mówiąc, bardzo Дзякуй, што вось украінцы замаўляюць мне такія відэа. Гэта дапаможа ў прасоўванні праўкраінскіх тэйкаў на маім канале. kontrowersyjną kartę w historii Ukrainy, a i w naszej historii Да ладно, dorzuciła кантраверсыйныя. parę linijek. W Polsce Як пісалі ў мяне ў чаце, ну забілі і забілі, чаго бубнець. Хто толькі гэтых палякаў у 20 стагоддзі не забіваў, правда? owszem znajduje się 13 Хаця я вось не ведаю, дарэчы, ці канкрэтна СС Галічына спрычынілася да антыпольскіх акцыяў. Я вось прызнаюся адразу, што я пра СС Галічыну не ведаю амаль нічога. Будь ласка, educate yourself. Окей, дзякуй, я вось акурат пра СС Галічыну нічога і не ведаю. Давайте. cmentarzy, na których chowamy szczątki Niemców i ich Posłuchaj. sojuszników poległych w czasie II wojny światowej. Są one jednak ukryte, skromne, nie rzucające się w oczy. Ten tutaj, tuż przy drodze, nie starał się niczego ukryć. Jest pomnikiem z krwi i kości. Dla mnie jako Polaka zakrzywiającym czasoprzestrzeń. Jak na niego patrzyłem, to pomyślałem, że wow, więc tak by to wyglądało, gdyby Rzesza wygrała wojnę. Najpierw się oburzyłem, jako nieodrodny syn. Ну, дарэчы, чыста ў эстэтычным кантэксце Трэці рэйх быў пасосны. Калі адбывалася міжнародная выстаўка, ці сусветная выстаўка культуры, па-мойму, ў Парыжы, там стаяў нейкі нямецкі арол, блядь, квадратны, перад нейкай салковай хуйнёй, якая выглядала нашмат лепей. І вось гэты квадратны, блядь, арол нямецкі, ці хто, якая ў іх там птушка, півень, карацей, гэты нацысцкі. Гэта было вось увасабленне ўсёй эстэтыкі Трэцяга рэйху. Просто нейкая квадратная, мадэрнісцкая, уебанская хуета, вырвівочная. Swoich przodków, ale gdy złość minęła, То бок, акрамя формы і сімволікі, у нацыстаў асабліва не было нейкіх ахуительных прыкладаў эстэтыкі. І нават цаўкі, прынамсі, у скульптуры маглі з немцамі пабадацца. Зато яка форма від Хьюго Босса. Ну так, ну я пра гэта і сказаў. pytanie dlaczego? No i okazuje się, że odpowiedź jest o wiele bardziej skomplikowana niż myślałem. Ale kto wie, może kluczowa dla zrozumienia najnowszej historii. Белы арол, так, ордэн белага арла. Дарэчы, ордэн белага арла таксама давалі Мусаліні. Таму як бы паралелі гістарычныя. Я чакаю, дарэчы, былі ж ужо тэйкі пра тое, што, блядь, як вы можаце адбіраць ордэн белага арла ў Зяленскага, калі яго давалі Мусаліні? Значит, Мусаліні, блядь, як можна-то нахуй? Цэлыму Мусаліні далі ордэн белага арла. Таму вось вам яшчэ антыпольскіх тэйкаў можаце выкарыстоўваць. Historii Ukrainy i zapewne ważna dla polsko-ukraińskich relacji. I wiem, że odezwą się różni ludzie z jednej i drugiej strony Bugu, którzy będą bardzo niezadowoleni, że poruszam ten temat, ale doszedłem do wniosku, że no raz na jakiś czas coś długiego, może i nudnego, może i rozwlekłego faktycznie, ale dość istotnego trzeba zrobić. W tym wypadku postawić pytanie, dlaczego taka dywizja powstała i jaki cel miała. Prosto dlaczego? 14. Dywizja Grenadierów SS Galicjen. Serdecznie zapraszam. Zanim opowiem o samej dywizji, trzeba nakreślić tło wydarzeń. W 1939 roku organizacja ukraińskich nacjonalistów OUN, współpracująca z niemiecką Abwehrą, stanęła przed trudnym wyborem. Niemiecki wywiad w latach 30. ich szkolił, finansował i wspierał. Teraz Дарэчы, так, я ж распавядаў сёння ўжо пра Бандеру, якога 12 разоў арыштоўвалі і потым адпускалі. Прычым арыштоўвалі за досыць сур'ёзную хуйню, за покушэнне на... за замах на забойство, ці як гэта назваць. jednak zażądał spłaty tego długu i to krwią. Ukraińcy mieli wywołać na wschodzie Polski powstanie, które odciągnie polskie dywizje z nadgranicy i osłabi wojsko polskie w starciu z Wehrmachtem.
Wtedy też wyodrębniły się dwie frakcje, nazywane od nazwisk ich przywódców melnykowcami i banderowcami. Andrii Melnyk Осуждаю. chciał zgodnie z umową i planem wywołać powstanie. Jednakże kierownik zarządu krajowego OUN, Lew Rebet, który zastępował w tym czasie Stepana Banderę, który siedział w więzieniu, przytomnie zablokował ten pomysł. Слухай, а ти глядиш такого польського історика, як Петр Жихович? Давай паспрабую загугліць. Ці я, в прынцыпе, ведаю, хто гэта такі. Не, ніколі не глядзеў. Wiedząc, że taka akcja skończy się wielkimi stratami, najpierw w walce z Polakami, a niedługo potem w walce ze sprowokowaną do wkroczenia Armią Czerwoną. I bardzo szybko polska znienawidzona władza zostanie А ти Ярика Вольського знаєш? Не. Я спочатку прочитав Ярика Волинського і хотів пожартувати про білорусіяну, але не ведаю. Або просто забыл, что за Ярик. Ja веду Лявона Вольskiego. zastąpiona bardziej zdecydowaną i brutalną władzą sowiecką. 13 września Bandera wyszedł z więzienia, poparł Rebeta i na początku 40 roku na kongresie OUN w Krakowie skończyło się to rozłamem ruchu. Melnyk i jego ludzie żyli dawnymi habsburskimi sentymentami. Так, до речі, в українському націоналістичному дискурсі яшчэ ёсць падзел на мельнікаўцаў і бандераўцаў. Пры гэтым мельнікаўцы лічаць, што бандераўцы яны левакі, яны адышлі ад першапачатковых ідэяў і пачалі тапіць за хуйню а-ля УНР. Ось. Таму нават калі украінскі паляк антыбандеравец, гэта не азначае абавязкова, што ён тыпу неяк асуджае валынскую рызаніну, што ён аўтаматычна прапольскі. Не. Гэта таксама не маналітны вырушняк. Gdy z Niemcami można się było dogadać. I liczył na to, że jeśli będzie posłusznym narzędziem w rękach hitlerowców, to pozwolą utworzyć niepodległą Ukrainę w ramach nowego porządku w Europie. Bandera zaś uważał, że z Niemcami trzeba współpracować, dopóty to się opłaca. Ich rękoma pozbyć się Polaków, Sowietów i Żydów, a gdy sytuacja się zmieni, pozbyć się wszystkich obcych z Ukrainy i rządzić własnym, monoetnicznym państwem. Mimo oficjalnej wrogości między obydwoma frakcjami, na niższych szczeblach melnykowcy i banderowcy Берасцейской крепости дали звание крепости Герой, bo tam Bandera siedział. bardzo często działali wspólnie. Melnykowcy, podobnie jak 20 lat wcześniej, organizowali formacje kolaboracyjne Дорошенко taki typu Берасcie pamiętamy. do walki u boku Niemców. Banderowcy, którzy oficjalnie przecież potępiali to działanie, prywatnie namawiali swoich sympatyków do wstępowania w szeregi tworzonych przez okupanta oddziałów logistycznych, policji i wojska, aby zdobyć doświadczenie oraz broń, z którą w odpowiednim momencie zdezerterują do lasu, by utworzyć oddziały Ukraińskiej Powstańczej Armii, UPA. I mimo tej, zdawałoby się, dość realistycznej oceny sytuacji, Bandera podjął dość lekkomyślną decyzję, która na długo wycięła go z polityki. Gdy 30 czerwca Будем dalej глядзець. Вам цікава? Таму што 5 хвілінаў прайшло. А тут яшчэ 20. То бок яшчэ 4 даляры. Каб цалкам відэа паглядзець. Ну там трохі менш. Але гэта вы самі ўжо палічыце. А тобі цікава? Ну не ведаю, я нібыта каментую нешта. Калі вам цікава, як я гэта каментую, то замаўляйце. Добрае відэа, гэта відэа, пра якія ёсць што сказаць. Бываюць відэа ахуіцельныя, але яны настолькі ахуіцельныя, што каментаваць там няма чаго.
А тут нібито пакуль што нагоды ёсць. Смачнего, дзякуй. Дзякуй. Я пачакаю. Я нікуды не спяшаюся. Я пачакаю, пакуль мой донатор проплыве уздоўж рэчкі, а я буду сядзець на беразе і паказваць яму клас, таму што ён не труп, ён жыве, ён просто плаваць любіць. Стыдно и больно. О, Стыдно и больно. Стыдно и больно. круто. Так. Отрынивается цалком. Задонено агулом 5. Давайте зачитаем еще. Ідон Регул, 4 доляри на продовження. Дякую тебе, Ідон Регул. Ты неверагодны. Вось. Донатор капітальны. Гэта праўда. Глядзім до конца. Хіба што хтосьці нешта замовіць па трэцяй. Погнали. Czerwca 1941 roku do Lwowa wkroczyły wyszkolone i wyposażone przez Niemców dwa Poczekajcie. ukraińskie bataliony dywersyjno-rozpoznawcze. Чекайте, я окно адчыню, а то нешта душнавата зрабілася. Плюс у мяне ежа... Блять. Плюс у мяне ежа. Гэта мексиканская сумесь з додаткам дохуя перцу, блять. У мяне просто ебало успотело, почало текчы. Так. Глядзім. Roland i Nachtigal. Bandera ogłosił rezurekcję państwa ukraińskiego z tymczasową stolicą w Lwowie pod przywództwem Jarosława Stećki. Niemcy przez 12 dni nie przeszkadzali Ukraińcom, a nawet udawali przychylnie nastawionych. W tym czasie Ukraińcy zaczęli tworzyć zręby własnej administracji oraz różne formacje paramilitarne. I właśnie owe formacje przy wsparciu miejscowego motłochu dokonały zbrodni na Żydach oraz pomagały hitlerowcom w polowaniu na przedstawicieli polskich elit, których jeszcze wcześniej nie zdążyło dopaść NKWD. 12 dnia takiego rządzenia Niemcy aresztowali cały ukraiński rząd. Так, а потым в Украине поставить помнік і скажуть: бля, ну мы типу поставили помнік не тому, що яны жидов забивали, а тому, що яны блять, я не ведаю чаму просто. С советами там никакую хуйню зрабілі. Партизана одного разорвали, блять, руками. А вось СС Галіцыя хіба ў канцы была выпраўдана, і нават у гэтым відэа гэта будзе. Но я не тое, каб з'яўляюся прыхільнікам вынікаў гэтага, блядь, Нюрнберга. Там шмат якой хуйні было не засуджана. Напрыклад, цаўкі, блядь, ёбаная, обосранная. Брехня? Не наёбвайце мяне, людзі. Steczkę i Bandery wywieźli do Sachsenhausen. Я беларус, мяне наебаць лёгка. А вы украінцы, вы наёбваеце лёгка. I zaczęli Праявіце міласэрнасць. wyłapywać oraz wywozić do innych obozów koncentracyjnych działaczy OUN-B. Oficjalnie powtórzyli te same słowa, które we wrześniu 1940 roku przedstawił Ukraińcom Hans Frank, gubernator generalnej guberni. Na to pójść nie możemy. НАТО? Блять, украінцы ўжо тады былі супраць НАТО. Niemcy nie przewidywali powstania jakiejkolwiek formy, nawet szczątkowej, zależnej od Rzeszy,
ukraińskiej państwowości. А, гэта немцы былі супраць НАТО. Ну гэта шмат што тлумачыць. W obliczu tego działacze OUN-B zeszli do podziemia, a idealiści z OUN-M dalej zabiegali o względy Niemców. Ci utworzyli z ukraińskich ochotników oddziały pomocnicze, w tym niesławne Schutzmannschaft. Та я беларус. Ну тады хопіць ларпіць пад украінца. Zwane także Szuma bądź Табе не ідзе. Czarną Policją. Oddziały te miały kluczową rolę we wsparciu Einsatzgruppe w eksterminacji Żydów na terenach byłego Związku Radzieckiego. W Нашы мальчыкі. kolejnych latach Niemcy nie pozwolili Ukraińcom wyjść z własną działalnością poza obszar opiekuńczy, kulturowy, społeczny, edukacyjny. Ogólnie pozwalali im na naprawdę niewiele więcej niż Polakom w generalnym gubernatorstwie. Zawsze poniżej progu choćby namiastki państwowości. Tworzyli z nich bataliony i kompanie policyjne do walki z partyzantką i rekrutowali na roboty do Niemiec oraz do oddziałów Baudienstu. I dopiero w kwietniu 1943 roku, pod wpływem klęski stalingradzkiej, by na gwałt odrobić straty w ludziach, sięgające około 300 000. Зрабіце хайлайт і назавіце яго, давайце есці пад аповеды пра генацыд разам. Даставайце свае вараныя яйкі, кладзіце іх на стол і пачынайце іх хуярыць проста няшчадна. Давайте падтрымайце мой флешмоб. Кушайце. Wołano ukraińskie Людзі любяць кушаць пад відосы, дзе хтосьці кушае. Вось вы можете кушаць пад відос, дзе кушаю я, пад відос, дзе украінскія калабаранты кушаюць габрэйскіх дзяцей. А дзе ларплю? Ну, вось наёбваеш мяне. Nie najóbwaj. Nie larp. kierownictwo wojskowe i zaczęto szykować nabór do ukraińskiej dywizji. Gubernator dystryktu Gdzie ty larpisz? U ciebie awatarka u żółto-błękitnych ofarbowkach, blять. Ну, все. Spalone. Galicja. Brygadenführer SS Otto von Wachter, który w swoich przemowach dalej traktował Ukraińców mocno protekcjonalnie. Obwieścił im, że po jego osobistej interwencji u Adolfa Hitlera wódz został przekonany do tego, by łaskawie umożliwić narodowi robotników i rolników chwycenie za broń i sprawdzenie się w nowej roli wojowników. Mimo tonu tych słów, ukraińscy nacjonaliści ustami Охуенные субтитры. profesora Я лепей их выключу. Потому что это хутчэй можа зблытаць чытача, чым сапраўды перадае сэнс сказанага. Яны аўтаматычныя і вельмі хуёвыя. Ubijowicza dziękowali Hitlerowi za to, że uznał ich dążenia i pozwolił im dowieść ich słuszności w walce. W tym samym czasie Himmler wciskał Hitlerowi bajki o tym, że Galicjan będzie rekrutować tylko Volksdeutschów ze społeczności pamiętającej jeszcze czasy habsburskie. I choć dywizję zaczęto budować w kwietniu, Führer stosowną dyrektywę do podpisania dostał dopiero pod koniec lipca. A pod koniec wojny, gdy w trakcie narady sztabowej przypadkiem dowiedział się, że w Austrii stacjonuje jakaś ukraińska dywizja, natychmiast kazał ją rozbroić, a żołnierzy internować. Adolf był radykalnie przeciwny jakimkolwiek przejawom samodzielności i inicjatywy ze strony narodów słowiańskich. Uważał ich przecież za takich samych podludzi jak Żydzi. No może o ciupinkę wyżej w łańcuchu pokarmowym. Ну не зусім, усё ж таки геноциду на такой же. Хотя, не, бля, я не буду нічога казаць на гэтую тэму. Не буду нічога казаць на гэтую тэму. Не буду. Не буду. Не буду. Окей, хай будзе так. A poza tym doskonale pamiętał, jak skończyły się polsko-niemieckie eksperymenty w I wojnie światowej. Zgodzono się na utworzenie w ramach Waffen-SS ochotniczej dywizji Galicja, po ukraińsku Hałyczyna. Od początku jednak wszyscy z Himmlerem na czele jasno mówili, że dywizja ma charakter Бачыце, гэтыя палякі, яны нават не могуць вымовіць правільна слова галічына. lokalny, a nie narodową Яны не вымаўляюць гукі г, л,
ukraińskich. Nie wolno było na czapkach nosić tryzubów, ani Забись. prezentować niebiesko-żółtych flag. Chciano też początkowo stworzyć typową І такі смілі, як правадир Зігфрен. Я згодны, я прызнаюся у гэтым. Мне не хапае смеласці. słabszą sprzętowo i liczebnie dywizję policyjną, ale wywołało to ostry sprzeciw środowisk ukraińskich, a nawet samego Waśtera, bo sugerowało to, że Ukraińcy będą tylko wykorzystywani do działań przeciwpartyzanckich zamiast do walki z Armią Czerwoną. A to właśnie walka na froncie u boku Niemców miała być dowodem na ukraińskie aspiracje niepodległościowe. To było de facto nawiązanie do bardzo podobnej sytuacji jak legiony polskie w I wojnie światowej i liczono na bardzo podobny efekt. I mimo ciągłych upokorzeń i jasnych deklaracji o nietworzeniu wolnej Ukrainy ze strony Niemców, na ochotnika do nowej dywizji zgłosiło się około 80 000 ludzi. 30 000 było spoza Galicji i odrzucono ich z miejsca, ponieważ Niemcy zgodzili się tylko na werbunek w dawnej austro-węgierskiej prowincji. Z pozostałych 50 000 Ну то бок, гісторыя паўтараецца, шаноўнае спадарства. Немцы яны наёбваюць усходніх славянаў на шекелі, супрацьпастаўляюць іх заходнім славянам і потым проста адкрываюць попкорн. tylko kilkanaście zostało SS-manami 14 Dywizji Strzelców, bo tak pierwotnie miała nazywać się ta dywizja, Galicjen. Na dowódcę dywizji wyznaczono starego policjanta SS Oberführera Fritza Freitaga. Wyższe stanowiska oficerskie mieli obsadzać Niemcy, a ukraińskie kadry dopiero miano wyszkolić. Resztę zdatnych do służby wcielono i stworzono z nich 5 ochotniczych pułków policyjnych Galicische SS Freiwillige Regimenten. Zapamiętajcie, ta informacja jeszcze będzie ważna. Я не запомню, таму што гэта па-нямецку, а нямецкая мова гучыць як набор зычных гукаў, блядь. Просто аніводнай галоснай літары. Część tych pułków w późniejszych miesiącach została rozformowana, a ludzie skierowani do 14 Dywizji SS jako uzupełnienia. W 1943 roku dalej Немцы наёбваюць, русня пиздзіць, вось так і жывем. Ну, перыядычна яны ўсё ж мяняюцца месцамі. Бывае, што і русня пиздзіць, а немцы раз'ёбваюць. trwał proces formowania, szkolenia kadr dywizji oraz jej doposażania i pierwsze przysięgi miały miejsce dopiero latem 1943 i musiały być dla najżarliwszych ukraińskich nacjonalistów rozczarowaniem, bo nie było tam ani słowa o Ukrainie, niepodległości czy wolności. Za to bardzo dużo o umieraniu za Hitlera i Rzeszę. Бля, гэта ахуенна. Хто хоче жити, той повинен боротися, а хто не хоче чинити опір у цьому світі вічної боротьби, той не заслуговує права на життя. Адольф Гітлер. Блять, я ж ем, хлопці. Мені зараз вся гэтая хуйня з рота пачне вывальвацца і шпуляць у екран. Niepodległości czy wolności. Фрайвіліге регіментен. Аж 8 голосних. Не, калі б немец гэта прамаўляў, ён бы звярнуў увагу толькі на зычнае. Za to bardzo dużo o umieraniu za Hitlera i Rzeszę. Mimo to entuzjazm nie słabł, a większość ukraińskiego społeczeństwa Galicji widziała w dywizji SS zalążek Armii Niepodległej Ukrainy. Pierwszowojenni weterani wyciągali z kryjówek i przekazywali stare sztandary, a skrót SS odczytywano jako Siczowi Strzelcy. To była formacja... Блять, этому копиуму стольких год уже, блять. У нас, карацей, УПА это не антипольская организация, потому что никто не ведает, что она антипольская была, блять. У нас СС Галичина не тому, что мы в складе СС, а тому, что мы стрельцы сичевые. Ой. Ну даете вы, конечно. Ну вы казашники, блин. Ну, блин, красавцы, конечно, украинцы. W założeniach i strukturze bardzo podobna do legionów polskich w I wojnie światowej.
Блін, цікаво, у легіонаў польскіх таксама былі падобныя копіумы. A gdy zimą z 43 na 44 wezwano Тыпу СС гэта... Хаця ён там казаў пра першую сусветную, там у СС асабліва палякі не служылі. Але дапусцім, што служылі бы такі, блін, СС, гэта карацей... Старосоліювка, нахуй, якая-небудзь ебаная. І мы за яе змагаемся. wsparcia ochotników, to szerokim strumieniem popłynęły datki pieniężne, ubrania, sprzęt i inne rzeczy. Галоўнае ўбранне, Bardzo так. zaimponowało Niemcom. W lutym i marcu około 2000 SS-manów pilnie wysłano z dywizji na Lubelszczyznę, gdzie walczyli jako Kampfgruppe Beiersdorf. Niedługo potem grupę rozwiązano i żołnierzy odesłano z powrotem do dywizji macierzystej. W tym samym czasie gubernator Wachter w trakcie przemowy 22 lutego pouczał i karcił ukraińskich żołnierzy słowami. Warto to przeczytać. Pokażcie siebie nie tylko wtedy, kiedy staniecie na gardle waszego odwiecznego moskiewskiego Стары соліювик базы, а вось. Ты толькі што апраўдала СС. wroga, ale pokażcie siebie wtedy, kiedy postawą swoją zadacie kłam hasłom podburzonych i zbałamuconych jednostek waszego narodu. Kiedy wy, pełni nadziei, otwarcie ruszacie do walki przeciwko bolszewickiemu światowemu wrogowi. Ci ludzie mordują bezbronnych mężczyzn, kobiety i dzieci. W ten sposób Ой, блядь. zagłębiają się coraz więcej w zbrodni i chaosie, Да не тое, што вы. okrywając hańbą imię swego narodu. W walce o przyszłość swojego narodu i o lepszy świat nie Ну, zabijacie дарэчы, відос добры, таму што, на жаль, значная частка папулярнага гістарычнага контенту польскага, оно засярэджанае на тым, не каб перадаваць нейкія канкрэтную інфармацыю, асноўваючыся там на дакументах, на сведчаннях, нейкіх выкапнях, а просто охах і ахах аб тым, як жорстка забівалі украінцы, так, палякаў ці там жудоў. А тут, ну, нормальный матэрыял, у прынцыпе, без лішняй эмацыйнай падаблёкі. skrytobójczo. Гэта пры тым, што я, як бы, ну, усім уже і так ясна на польскім баку гісторыі. Ale walczy się w sposób otwarty, zdyscyplinowany i po żołniersku na frontach Я моя паска для даверлівага беларуса. Украінскія сісі убій Наташкі. tej jedynej w swoim rodzaju wojny. Dlatego wy, młodzi ukraińscy ochotnicy, krew swoją przelewać będziecie nie tylko w walce z Moskwą, ale też swoją szlachetną krwią musicie Для рускіх СС азначае сасаць смачна. hańbę, jaką inni okrywają wasz własny naród. Przygadał kocioł Garkowi. Mimo chronicznego braku oficerów i podoficerów ze względu na trudną sytuację, pod koniec czerwca 44 dywizja znalazła się na froncie w Galicji, pod Brodami, na wschód od Lwowa. Zostali rozmieszczeni w bardzo trudnym do obrony, płaskim terenie, ze słabą, nieadekwatną do odcinka, który obsadzali artylerią i z zerową osłoną lotniczą. Украінцям, воякам іншых нацыянальнасцей, які загинули в ліпні 44-го року у цій місцевості під час німецько-радянської війни. Вставлено ГО Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» в пам'ять про загиблих при прориві Збродівського оточення 22 липня 2012 року. Блін, на чаму усе гэтыя ваши таварыствы «Пам'ять», Інстытуты народнай памяці займаюцца, дакладней не займаюцца адэкватным прадстаўленнем украінскай гісторыі, ну, на такім шырокім узроўні, на высокім і шырокім узроўні. Gdy 12 lipca Sowieci rozpoczęli ofensywę, mieli tak przytłaczającą przewagę, СС для рускіх гэта 7 субот. Гэта семя сарды. Чому багато є хороших польських історичних каналів? Не, я згодны, што ёсць, але, на жаль, ёсць часта верагоднасць натыкнуцца на вось такое нешта больш маючае прапагандысцкае значэнне, чым гістарычнае. А так я ведаю, ёсць шмат, ёсць там які-небудзь кур'ер гістарычны, кур'ер стратэгічны, музеум гісторыі польскі,
Да хуя таких. Анджей Новак цяпер мае сваю ўласную праграму на канале Zero, але ў яго, на жаль, мне вось не спадабаўся ролик пра Валынь, таму што там, на мой погляд, акурат было занадта шмат маральных ацэнак і занадта мала фактаў прадстаўленых, нейкага матэрыялу гістарычнага. Напрыклад, ну вось акурат, я нават не дачытаў твоё паведамленне, і так, кур'ер гістарычны я ведаю, перыядычна гляджу. Але ў них в асноўному про домодэрновую історыю. Блін, я на нейкім канале, дарэчы, глядзеў не толькі домадэрную, там пра польскі Львов быў відос цікавы. Пры тым, што там Чалікс апісваў, паляк, у тым ліку свой досвед Львова сучаснага. То бок ён гісторык, чытаў пра Львоў у міжваеннай Польшчы, там, ну і да міжваеннай Польшчы, і потым ацэньваў як бы сучасны Львоў. І, канешне, ягоная ацэнка была, ну, яна пакідала жадаць лепшага. Ну, у тым сэнсе, што Львоў як бы сучасны яму быў не даспадобы. А я не памятаю, па-мойму, гэта таксама быў кур'ер гістарычны, але магу памыляцца ў гэтым pytanie. Uwagę w sprzęcie i sile wroga, że zmietli pierwszą linię. Niemcy musieli się wycofać, by uratować jak najwięcej własnych jednostek. Do kontrataku mającego spowolnić Sowietów rzucili SS Galicjen. Pozbawieni ciężkiego sprzętu i wsparcia, mając niewiele armat przeciwpancernych, ukraińscy SS-mani musieli stawić czoła impetowi III Armii Pancernej, wspartej przez bezkarnie bombardujące od świtu do zmierzchu radzieckie lotnictwo. Już 18 lipca pierścień okrążenia się domknął i rozpoczęła się rzeź. Ukraińscy SS-mani w razie złapania przez Armię Czerwoną mogli spotkać się tylko z torturami. Прикиньте, jak było похуенно. Немцы бомбять украинцев супольно з советами. І вони такі, блядь, терміново, треба захуярить як мага больш полякаў. Нам засталося не шмат. Давайте виконаємо задачу, якую нам поставили наші українські прайцы. I bolesną śmiercią. Dlatego kto mógł, to uciekał. Гэта быў Менцен, не. Менцена я таксама глядзеў у Львове. Менцену потым пасля ягонай паездкі ў Львоў мэр Львова пагражаў забіццём, блядь, спасылаючыся на тэрарыстычныя акты ў міжваеннай Польшчы. Nie mógł, ten popełniał samobójstwo. Odwrót był długi, krwawy i dramatyczny. Zobaczcie na mapie. Ну, як бы вы не ставіліся да Менцена, вы вымушаныя будете прызнаць, што гэта ніхуя не дыпламатычны мув быў з боку мэра Львова. А па-мойму, там яшчэ і міністр знешніх спраў wysrał неяк podobna po temie. Jak daleko jest cmentarz, który wam pokazuję w Krasnym koło Złoczowa, od Brodów, gdzie zaczęła się bitwa. Właśnie w tym rejonie dowódcy dywizji Fritzowi Freitagowi udało się przebić z około 800 SS-manami przez kleszcze sowieckiej ofensywy. Podczas narady 21 lipca pod Białym Kamieniem dowódca zrzekł się dowodzenia dywizją, de facto porzucając swych podkomendnych. Z tej masakry uratowało się około 3000 żołnierzy, 1500... No, яны ж і так памруць, а можна сябе выратаваць. Bojowych, którzy wyszli z Ja bym tak samo zrobił. I drugie tyle ze służb tyłowych. Od razu zostali odesłani do Świętoszowa, gdzie uzupełniono dywizję nowymi rekrutami. Odtworzona dywizja została z miejsca wysłana do walki z Powstaniem Narodowym na Słowacji, która wyszła z obozu państw osi. Stamtąd przeszli do Austrii. Да рэчы, блядь, вось хто, а славакі першыя ў чарзе стаялі на тое, каб да іх былі прэтэнзіі у суседніх славянскіх народаў наконт супрацы з Гітлерам. Таму што яны, блядь, літаральна нахуй ваявалі за Гітлера не проста на ўзроўню нейкіх народных, там, блядь, паліцыі, асобных падроздзелаў, не, ніхуя, ніякіх там нацыяналістычных арганізацыяў, там проста дзяржаўны апарат, дзяржава сама Славаччына, яна ваявала, блядь, за Гітлера. І пры гэтым ім удалося зрабіць так, каб пра гэта ніхто абсалютна не ведаў, акрамя саміх славакаў і некаторых палякаў, якія чамусьці пра гэта памятаюць. Gdzie walczyli z partyzantką Tity. То бок нібыта заслугоўвае на прыклад
1 kwietnia z Armią Czerwoną, gdzie stawiali zażarty opór. W tym samym czasie 23 marca podczas narady sztabowej Hitler zauważył na mapie dywizję oznaczoną jako ukraińska. Wywiązała się mała awantura i Hitler kazał tę dywizję natychmiast rozbroić i internować, a broń przekazać do odtwarzanej 10. Dywizji Spadochronowej Luftwaffe. Tylko dzięki zamieszaniu i rozkładowi Вони ніби шматочок Польщі навіть узяли десь під Закопаним. Ну так, так. Хаця, ну калі паглядзець проста па колькасці забітых палякаў, там украінцамі і славакамі, то хутчэй за ўсё, канешне, украінцы перамагаюць. Але, ну, я не шару асабліва за тое, чым займаліся адзінкі славацкія. Дапускаю, што таксама яны немала хуйні нарабілі. Пры гэтым пра славаччыну ў Другой сусветнай вайне не памятае абсалютна ніхто. Rzeszy w ostatnich miesiącach wojny, rozkaz rozformowania tak długo krążył między sztabami, aż gdzieś utknął i się zdeaktualizował bez informowania o tym Hitlera. Dopiero gdy sytuacja była dramatyczna i wiadomo było, że lada dzień III Rzesza skona, niemiecka administracja poszła na ustępstwa w polityce ukraińskiej i ogółem w polityce wschodniej. W marcu Ukraiński Komitet Narodowy został uznany przez III Rzeszę za reprezentację państwa ukraińskiego, a do dywizji dotarł Pawło Szandruk, oficer armii carskiej w I wojnie światowej, następnie armii ukraińskiej w latach 1918-20 i Wojska Polskiego, dowodzący 29. Brygadą Piechoty we wrześniu 1939 roku. O, гэта ty яго меў на ўвазе? W poprzednich latach proponowano mu wielokrotnie dołączenie do dywizji Рігул. i prowadzenie jej sztabu, ale stanowczo odmawiał udziału w niemieckich projektach. Po klęsce wrześniowej był aresztowany przez gestapo i doskonale wiedział, czym pachnie współpraca z Niemcami. Nie zgodził się angażować aż do samego końca wojny, gdy zaangażował się tylko po to, by uratować jak najwięcej rodaków przed bolszewikami, z którymi walczył 25 lat wcześniej. Pod koniec kwietnia Szandruk dotarł do dywizji, przejął dowodzenie, odebrał przysięgę na wierność Ukrainie i przemianował 14. Dywizję SS w 1. Dywizję Ukraińskiej Armii Narodowej, UAN. Fritz Freitag dalej na papierze dowodził dywizją, lecz nie miał już na nią absolutnie żadnego realnego wpływu. Szandruk wyprowadził resztki wojska oraz dziesiątki tysięcy innych Ukraińców, którzy wtedy się znaleźli w okolicy, w stronę aliantów zachodnich, by się poddać i uniknąć niewoli sowieckiej. Oddziały rosyjskich antykomunistów, które się wcześniej poddały Brytyjczykom, zostały w ramach operacji Kill Hole wydane Sowietom dzięki sztuczce z przekształceniem dywizji SS w dywizję Armii Narodowej Ukrainy. Miano nadzieję zachować jakąkolwiek podmiotowość polityczną i uniknąć wydania w łapy Sowietów. Mało brakowało, a cała dywizja zostałaby przekazana. Я памятаю, але ж яны марыянеткай былі прост. Ну і якім чынам гэта іх апраўдвае? Яны проста цэлай дзяржавай ваявалі за Гітлера. Nie to інший, to був Марк Безрушко. Окей. I zapewne fizycznie wyeksterminowana. Мне падабаецца ідэя шукаць у польскай гісторыі беларусаў і украінцаў, якія спрычыніліся менавіта да будаўніцтва Польшчы. Я лічу, што гэта шлях да паяднання. Асабліва ўлічваючы, што значная частка дзеячоў польскай гісторыі гэта тупа, беларусы этнічныя, такія як Пілсудскі, Міцкевіч і шмат хто яшчэ. Гэтыя Кутылоўскі і гэтак далей. Ja думаю, Ukraińców tam tak samo chapало. Gdyby nie rozmowa Szandruka z generałem Władysławem Andersem, dowódcą II Korpusu PSZ we Włoszech, który skutecznie interweniował w tej sprawie. Ukraińców uznano za obywateli przedwojennej II Rzeczypospolitej. Просто, самастойныя праекты Беларусі і Украіны, яны не вельмі працуюць. Просто гістарычна мы гэта бачым. No i jako tacy nie podlegali Тое ж самае пра Балтаў можна сказаць. umowom międzynarodowym. Ну, прынамсі пра літувісаў. Nie można było ich Там deportować. эстонцы і гэтыя латышы, яны акурат сябе добра пачуваюць зараз.
А мы пра гэта нават і размаўлялі з вами на папярэднім стрыме, пра тое, што балты сябе цудоўна пачуваюць пад немцамі у еўразвязе. А вось палякам, украінцам і беларусам вельмі хуёва існаваць асобна. do Związku Radzieckiego. Ну, асобна маецца на ўвазе не ад Нямецчыны, а ад саміх сябе. A więc uniknęli śmierci. Po wojnie większość weteranów popłynęła do Wielkiej Brytanii, gdzie zaczęła nowe życie. I tak skończyła się historia 14 Dywizji. Współcześnie dywizji przypisuje się szereg zbrodni wojennych. Z Tak. punktu widzenia historyka popełnia się przy tym mnóstwo błędów. Na pewno 14 Dywizji nie było w sierpniu 1944 roku w Warszawie, bo w lipcu Okej. została doszczętnie zniszczona przez Armię Czerwoną setki kilometrów od naszej stolicy. W pacyfikacji powstania brały udział inne formacje ochotnicze, w tym mające w swych szeregach Ukraińców, ale nie 14 Dywizja SS. Ukraińskim SS Окей. Panom przypisuje się także zbrodnie na Wołyniu i w Galicji, jak ta w Hucie Pieniackiej czy Chodaczkowie Wielkim. Tu wkrada się błąd wynikający z nazw kolaboracyjnych jednostek. Jak już wspomniałem i mówiłem, że to będzie ważne, z ochotników, którzy nie zostali zakwalifikowani do dywizji, sformowano pułki policyjne, które też miały słowo Galicjen w nazwie. I to one dokonywały działań przeciwpartyzanckich oraz pacyfikacji na terenach okupowanych. Nie zmienia to faktu, że ci ludzie zostali brutalnie wymordowani, ale nie przez tę jednostkę, którą zwykle się podaje w tym kontekście. Окей, ну так якія канкрэтна злачынствы яны здзейснілі? Część ukraińskich historyków głosi też tezę, że SS Galicjen nie była odpowiedzialna za zbrodnie na ludności cywilnej, w tym polskiej, w czasie wojny, bo faktycznie część zdarzeń była efektem działań owych pułków policyjnych o bardzo podobnej nazwie. Nie udało się historykom zidentyfikować i przyszpilić na mapie zbrodni grupy bojowej Beiersdorfa, walczącej z partyzantką sowiecką i polską na Lubelszczyźnie. Podobne problemy mają historycy słowaccy z nakreśleniem obrazu potencjalnych zbrodni wojennych w wykonaniu tej dywizji w trakcie zwalczania słowackiego powstania narodowego. Pułki policyjne, które mordowały cywili, były rozformowane, a ich żołnierze skierowani do 14 Dywizji jako uzupełnienia. Nawet jeśli sama dywizja per se nie popełniła żadnej zbrodni, to przez jej szeregi przewinęła się pewna, dziś już niestety nie do ustalenia liczba autentycznych zbrodniarzy wojennych. Ukraińscy historycy podkreślają też, że Ukraińska Armia Narodowa nie popełniła Ну, żadnych глядзіце, то бок атрымліваецца, што СС Галічына СС Галічына, блядь, сука, нахуй, СС Галічына спрычынілася да, ну, прынамсі, меншай колькасці злачынстваў вайсковых, чым ёбаная УПА, сука, блядь. О. Просто вось каму распавесці. zbrodni. Дакладна не украінцам. Na tablicy Не cmentarza распавядайце ім гэта. w Krasnem, w którym byłem, pisze, że to cmentarz pierwszej Dywizji Armii Narodowej. УАН nie popełnił Наш саюз тверда запорука перемоги над спільним ворогом. Це шлях до щасливого наступного життя всіх народів Європи. żadnej zbrodni. Tyle, że istniała raptem kilka ostatnich tygodni wojny na zachodzie Europy. I ludzie, którzy spoczywają na tym cmentarzu, nigdy nie byli żołnierzami УАН, tylko SS i zginęli na długo, zanim УАН w ogóle powstało. Sama przynależność do SS, z wyjątkiem ich elitarnego klubu jeździeckiego, została przez Trybunał Norymberski uznana za zbrodniczą. A był ku temu dobry powód, gdyż ochotnicy spoza Niemiec każdym dniem swojej służby wydłużali agonię milionów ludzi w Europie, w tym własnych rodaków. I nie jeden powie, Ну, то бок тут толькі пасрэдная ёсць адказнасць że to іхняя. było dawno temu. Nie ma co do tego wracać. Problem w tym, że każdy naród potrzebuje tożsamości. Ну, дзе я напиздзеў? Ну, блядь, ну там у чаце была рэакцыя ад спадара Рыгуля, што гэта тыпу брехня. СС гэта сасі сайбой, доўга думаў. Potrzebuje swojej Я historii, тут падумаў. wiedzieć, co sobą reprezentować i tworzyć przyszłość. Szczególnie naród w stanie wojny. Так, я теж прихуїв, коли вперше побачив цей відос. Тому і казав тобі нагнати на СС Галичину. Окей. Але я хз, наскільки цей чел транслює мейнстрімну точку зору.
Я думаю, трэба яшчэ 10 відосікаў паглядзець нам на стрыме па гэтай тэме, і тады мы сфармулюем сваё меркаванне аўтарытэтнае па СС Галічыне. A takim jest obecnie Ukraina. Każdy naród określa się przez swoją przeszłość. Kawałek tej przeszłości w wypadku Ukrainy to relacja dwóch narodów, którą psycholog porównałby do uwikłania w relację przemocową i współuzależnienie. Melnykowcy w imieniu Ukrainy wiernie służyli hitlerowcom, wręcz wysługiwali się im, a ci gardzili nimi, wykorzystywali i zdradzali. Nigdy nie uznali Ukraińców za równych sobie i nie pozwolili urosnąć bardziej od znienawidzonych Polaków. Ale współcześnie, idąc na wojnę w Donbasie, naród obudził się i potrzebował nowej tożsamości, całkowicie innej od tej, którą od lat narzucała im Moskwa. Otworzyli więc podręcznik do historii, no i wzięli to, co w nim było i co wydawało się najatrakcyjniejsze. Бля, украінцы, а можаце ўзяць вось гэту сваю СС Галічыну і пачаць помнікі ставіць, карацей, дзеячам гэтай адзінкі, знесці ў пізду ўсё, што датычыць Бандеры, Шухевіча, і гларыфікаваць выключна СС Галічыну. Калі ласка, у мяне такая просьба да вас. Niestety wchodząc... Таму што гэта палякам можна патлумачыць. Гэта можна... Я не ведаю, якія тут каментары. Давайте паглядзім. Мінęło 5 lat, a materiał jak wino, im starszy, tym lepszy. Myślę, że to jest jeden z niewielu materiałów tłumaczących po ludzku to, co się działo 80 lat temu i tego, co dzieje się tam obecnie. Aż prosi się irytujący krzyknąć więcej. Myślę, to ja nie zrozumiał. Taka ciekawostka historyczna. Ладно, я это не буду читать. Ну вось. Не, ну, да рэчы, тут асабліва людзям не падабаецца. Блять, а пры чым тут УПА нахуй? Людзі пішуць пра УПА. Блять, а пры чым тут УПА нахуй? Ну, карацей, як бы прыйдзецца пастарацца, канешне. Але палякаў можна пераканаць у тым, што СС Галічына гэта тыпу, ну, адносна норм. Stare buty, które zostawili im przodkowie, parafrazując Charlesa Maurice'a de Talleyrand, czynią coś gorszego niż zbrodnie. Popełniają błąd. Wchodzą w rolę sprzed 80 lat obrońców nazistowskiej sprawy, która ich samych uznawała za podludzi i traktowała jak chłopców na posyłki i mięso armatnie. Jedynymi, którzy cieszą się z tego, najprawdopodobniej są... Hello World, ty занадто довго, занадто, блять, вибачаюся, я вже усё пливу. Hello World, ти занадто позна долучився. У нас якби увесь стрим, гэта дебаты z krypto i nie wielmi kryptochochlami. Są Moskale, bo znów mogą zanurzyć się w etosie wojny ojczyźnianej i walczyć ze złymi faszystami w obronie ojczyzny. Te wszystkie flagi, naszywki i tatuaże w Donbasie odwołują się do tego samego fragmentu historii. Sami popełniają błąd i jeszcze obciążają go resztą rodaków, bo naprawdę nie wszyscy Ukraińcy to są krwiożerczy fanatycy. Ale nie opłacało się kumplować z Hitlerem te 80 lat temu i zdecydowanie nie opłaca się to teraz, kiedy nie żyje. Павло Шандрук też wiedział, że to gorzej niż zbrodnia, że to błąd, dlatego не заангажував się в... Але слід додати, що цей чел у відосах 15-го року відео про Волріс прямо казав, що українці у Польщі мають зйобувати на Україну. Не буквально так, але сенс такий. Ну, тим більше, якби, ад такого чала атрымаць інфу аб тым, што СС Галічына напрамую не даканала ніякіх вайсковых злачынстваў, каштоўна. Żadną próbę kolaboracji То бо калі нават такі чал кажа, што СС Галічына адзін нафінг ронг, то ну, я просто умываю руки. Niemieckiej. Trzymał się od Niemców i ich ukraińskich pomagierów z dala przez całą wojnę, choć ci wielokrotnie próbowali nakłonić go do współpracy, mamiąc, że chodzi o sprawę ukraińską. I choć otwarcie to mówił, że nie kocha Polaków, to starał się z nimi żyć tak, by nie palić za sobą mostów.
I gdyby nie jego postawa i przemyślność, to w maju 1945 Ukraińcy z 14 Dywizji Grenadierów SS i dziesiątki tysięcy innych chiwisów porzuceni przez upadającą Rzeszę zostaliby bez mrugnięcia okiem wydani przez Brytyjczyków Sowietom i wymordowani, a zamiast tego uratował ich ukraiński oficer i polski generał, którzy razem walczyli we wrześniu 1939. I choć wśród ludzi, których uratował, byli mordercy, to i tak patrzę na niego z uznaniem, bo zamiast zabijać w imię ukraińskiej niepodległości, uratował życia, które stały się bazą do rozbudowy ukraińskiej diaspory, przetrwania ich kultury i odrodzenia. Dziękuję za uwagę. Ось гэта мы паважаем. Już się boję, co się będzie działo w komentarzach, no ale czasem trzeba też poruszać ważne i trudne tematy. Dziękuję, żegnam się i cześć. Вось украінцы, шаноўныя мае эксмены. Калі што, так павінна выглядаць праўкраінская прапаганда. Ну, не ў тым сэнсе, што па-польску, блядь, а вось так павінна выглядаць толькі па-украінску, там ці па-ангельску, прапаганда Украіны. Прынамсі, яе інтэлектуальная частка. І нават на гэтым відосе, блядь, 800к праглядаў. Гэта папулярны контент. Гэта не нейкая, блядь, акадэмічная дрысня, якую ніколі ніхто не пабачыць. Вось прыклад добрай. Ну гэта нават не прапаганда, гэта проста добры праўкраінскі матэрыял. То бок, калі б мне які-небудзь паляк пачаў залупацца пра СС Галічыну, я б яму мог проста даслаць гэты відос, таму што, ну, тыпу гэта паглядзі карацей польскіх гісторыкаў, што яны па гэтай тэме кажуць. І тут сапраўды прадстаўленая ўся патрэбная інфармацыя. І нават асуджана СС Галічыну, нягледзячы на тое, што прамых злачынстваў знойдзена не было. Добры матэрыял. Падпіска, лайк. А шкада, што я дызлайкаў не бачу. Але так ці іначай, матэрыял добры. І канал папулярны. 276 тысяч падпісчыкаў. Так, Желеговскі did nothing wrong. Вінцей – це така гумористично-діалектна форма Венцей. Окей. Так, те, що такий чел зняв такий відос, це показово. Популярний контент, але доволі професійний, з посиланнями на документи і т.д. Так, я і кажу, што гэта добра. Вось гэта на, блядь, 10 галоваў вышэй, чым украінскі матэрыял, які мы глядзелі на папярэдняй трансляцыі. Я уже не кажу там, блядь, пра патугі убермаргінала абароне украінцаў. Ну окей, больш на СС Галічыну не залупаемся асабліва. Тыпу, я таксама дэфую там усялякія адзінкі па тыпу беларускага саюзу беларускай моладзі, СБМ, вось гэты, усялякія калабарацыйныя адзінкі таксама, якія афіцыйна не... Ну, прынамсі, не было знойдзена ніякіх фактаў таго, што яны даканалі злачынстваў там на габрэйскай абшчыне ці проста на іншых славянах не было. Вось я дэфую там які-небудзь чорны кот. Ну, БЦР я не дэфую. Я дэфую беларускую незалежніцкую партыю, у якой таксама было шмат дзеячоў калабарантаў. Дэфую адміністрацыйных калабарантаў, якія проста займаліся прасоўваннем культуры і карысталіся той магчымасцю, якую ім давалі немцы. Там якога-небудзь Францішка Аляхновіча я абсалютна не асуджаю за калабарацыю з немцамі. Ніякай хуйні не зрабіў нікому. Абсалютна нікому. Неяк так. Неяк так. У нього в основному відоси про сухпайки, огляди на всякі старі пістолети і т.д. Так це не гісторик, типу, наогул? Я просто упершыню бачу гэты канал. Будем шчырымі. Ты дэфаеш СБМ праз тое, што Фрэн мае нашыўку. Ну, я ж не дэфаю квадробераў і фуры праз тое, што іх дэфае Фрэн.
Таму гэтая тлумачальная мадэль нізкаэфектыўная. Ну што, будзем яшчэ штосьці глядзець па другой. Таму што калі я перайду ў першую, то як бы гэта... Ну там як бы так сабе контент, менавіта каб яго каментаваць. Історык в назве каналу написано ж ірытуёнцы гісторык. Ну так, абосраны зноў я. Як я мог не звярнуць увагу, што канал называецца гісторык? Пиздец. Дожылі, людзі развучыліся чытаць. Ну бо Фрэн попрасіў не дэфаць. Гэта па сакрэтных дакументах у цябе такая інфа? Можам штосьці паглядзець, у нас часу дохуя наперадзе. Тыпу, я не хачу ісці ў першую чаргу, таму калі ёсць жаданне замовіць штосьці па другой яшчэ, я з радасцю пагляджу. А калі няма, то я, блядь, лепей канфу паспрабую подрубіць. Не хачу першую чаргу. Не хачу першую, хачу другую, хачу трэцюю, чацвёртую. Гэта па лёгіцы. Па якой лёгіцы? Па дыялектычнай? Блін, цікава, як Олег Фрэн ставіцца да марксізму? Ці марксізм з'яўляецца правай ідэалогіяй з ягонага пункту гледжання? Я па донатах все, дзякую. Угу. Ну, шаноўныя ебларусікі ў чаце, або вы вываліце зараз бібу на стол і замовіце нешта па другой, або мы паспрабуем подрубіць канферэнцыю. Пачакаю хвілін 5. Можаце пакуль што-небудзь яшчэ папісаць у чаце, пазадаваць пытанні. Задавайце пытанні па Польшчы, па неўрабіялогіі, па адукацыі ў Польшчы можаце пазадаваць пытанні. Па Беларусі пытаннішкі свае можаце задаваць. Актуалачку якую-небудзь абмяркуем, калі захочаце. Ой. Дарэчы, па-першае, заклікаю вас, хто яшчэ не праставіў, прастаўце падабайкі на трансляцыю. І я чаму смяюся, я чытаю паведамленне з нашага прыватнага чату ў Тэлеграме і заклікаю вас да яго далучацца праз падпіску на Патрыёне. Дастаткова плаціць $2 ў месяц, каб сядзець у гэтым чаце. Тут просто охуительно. Ох уж гэтыя чатерсы. Так, что тут у нас? У наступе Фрэна. Куропаты, Катынь, Смоленск, пособие, аниме. Классный мем.
Треба репаснуть. Я покуль телефон поставлю на зарядку. Очумелый диджей-сет от майонеза. Дякуй. Иди, дякуй. Пойду поссать, дойду. Коли не будзе донатаў, то буду спрабаваць запусціць канфу. Донатаў не было. Не было донатаў. Давайте паспрабуем
Канфу. Так. Конфа на стрим. Так. Так. Маргінес. Ти куди залез? Ось. Так. Бац. І тут так само. Позакидываем инвайты. Invite. Блін, до речі, на скалца треба у маргінез додати. Чому б і ні? Окей, invite. Так. Нібито усіх інвайтнув. Блять. Чекайте усіх, акрамя Френа ткнуў. Не, Олег толькі што сам напрасіўся, зараз ён будзе. Калі хтосьці думае, што я прыгнятаю нейкім чынам Олега на сваіх стрымах, то мейце на ўвазе, што ён сам просіцца на гэтыя конфы у тым ліку. Ну як просіцца, ён прапануе, так бы мовіць, на іх прыйсці сам. Як далучыцца да канфы? 20 еўра. 20 еўра аднаразова мы цябе закінем у канфу. Або трэба прыйсці на мой стрым і зрабіць яго цікавым, то бок прыйсці на гасцявы. Усе нашы конферсы гэта выключна былыя удзельнікі гасцявых стрымоў. Хтосьці прыходзіць да мяне на стрым у госці, пасля чаго я прапаную яму далучыцца да канфы. Калі яму гэта цікава, ён далучаецца, і пасля я запрашаю яго на конфы. Вось. Я данаціў, калі што, ніхуя ты не данаціў. 20 еўра. Гэта аднаразова. На один стрым. Так, а пакуль што, пакуль нікога няма, давайте, мабыць, паставім відос з першай. Чаму б і не? Так, гэты відосик мы прыбіраем. Нагадваю, пиздец, нагадваю, што ў нас ёсць відосы, якія мы не даглядзелі до конца у другой чарзе. І што ў нас ёсць яшчэ $6/еўра на банку Пазняка. Ад Пазняка-то, по-моему, контент апошнім часам выходзіў. І яго было б няблага адкаментаваць. Так. Ну а пакуль што. Вось. Відэа з каналу Серый Кот Нью. Калі і як вызвалім Беларусь.
Размова з Дзянісам Урбановичам. Мы там, по-моему, першыя 3 хвіліны паглядзелі. Давайте адматаем, таму што, ну, іначай мы так ніколі яго не паглядзім. Вось. Погнали. Ну, я себе не буду называть там професійно, ось, но я хочу сказать так само на вялікім узроўні, ось, бо ходить на штурмы, виконувати задачі, як ранее, задачі спеціального призначення, ось, это не кожны потягне, тому якби у нас, дякую Богу, ёсць беларусы, які можуть виконувати такі тяжкі задачі. Что у тебя с рукой? Прошу зауважить, не носят они не кавалеры 3 орденов за мужество, как некоторые сейчас сидят там. Я думаю, ты зразумел про кого. А что у тебя с рукой? Как так сказать, трохи поранился. Трохи поранился. Глядзи, каб Ну, хоть, быть на войне, хоть да, что-нибудь пальчик засталося. трохи А то, коли пойдем у Пальчик Беларусь, немножко для от тебя тел. ничего не застанется уже. Да, немножко пальчика для тел, но зашили, пришили, все добро. Шевелим пока 2. Это как добро. ёсць, так ёсць. Я просто, ну, я уже там не взираю на некие там, будем так казать, такие. Я, ну, не хотел сказать мелочи, но зашили, працую, все добро. Прывітанне. Ну, як справи? Добра. А чим порозмовляти ожидаєш? Та, Да не ведаю, давай ты прапануй якую-небудзь тэму. а яку ожидаешь, что я не ведаю? А, да, кстати, новина, возможно, я еду на ту такую. А що за тут така? А яна у Белосточине відбувається, там якось свято білоруське, і там, щоб ти зрозумів, там з'їжджаються білоруси, то есть я веду даже каліновці, які так само тут ожидають, скажем так, поїхати. І так оказалось, що я, як були політв'язень, виграв білет у ту таку, щоб ти, як ти зрозумів. А там був І конкурс? Для політв'язней. То есть, Конкурс на політвязні? Як гэта працуе? Там разыгрывалось несколько билетов. Я там выиграл. Да, так что я сэкономил 150 злотых на проходе. Не хапает где-то, ну там питание с палаткой, я маю, думаю, вырушу. И так само закуплюсь, буду там святковать. Так что так. Я гляджу, мы з табой сёння у абодвух з патрыятычнай атмасферай на стрыме. Конечно, конечно. Ну як иначе? Толькі так і ніяк іначе. Ніяк по-іншому, або як лепей казаць? Лепей казаць польска стронг. А що такое польска стронг? Гэта азначае, што Польшча сілля. Ну, век же польская. Кажу адзінае. Слухай, глядзеў фільм Курапаты. Ой, фільм Катынь. Дуже спадабалось. Ведаеш такой фільм або як? Не, я не глядзеў. Вот Польша шмат фільмаў здымаюць такіх непаганых, а пачынаюць паўстання 63-го года я глядзеў тут і ну, про паўстанне Каліновскага, Вільнюс, там былі ну, польскай мове пераклад там тоже, я думаю, літоўскі, это польскі казаўся. І потым учора глядзеў такі фільм як Катынь. Я просто гляжу, блин, а колькі можна было б фільмаў бы снять совместно с литовцами и поляками, да, общий фильм, типа, где там головные герои были белорусы, литовцы, поляки, вот, как так сказать, за историю там повстания, то есть есть же там объединенные проекты, там литовский фильм, польский фильм, они же объединяются, снимают общий фильм, які глядят и у Польши, и в Литве практично. Но николи вот какие можно было фильмы снять, ну, такие, один патриотичные, то есть про литовцев, про белорусов, про поляк, мы ну, совместно повставали. Даже про, как мы кажем, за Катынь, выражаю, что там белорусы закинали, украинцы, и я считаю, что и украинцами, и поляками, и белорусам будут чаить рабоствовать такие же фильмы, Катынь, еще лепей, более и экономно будет, и патриотично для них этих стран, потому что такие фильмы будут по-любому будут и в Украине, и в Польше, и в Беларуси. Это моя дума. Так, тут донат прыйшоў. Лабуба ў садку адправіў 1 еўра. Піша 1 еўра для Олега, маргінезу нічога. Дзякуй табе, Лабуба ў садку, за 1 еўра. Ты неверагодны. Вось я абавязкова перадам гэтае еўра Олегу. Не забяру сабе.
ні ў якім разе. Ну, як адбудзецца. Так. Ну, насамрэч ёсць адчуванне, што беларусы і украінцы, там, літувісы самі не тое, каб зацікаўленыя у тым, каб здымаць падобныя стужкі. Я вырашаю, што нам трэба, то есть Беларусь гэта часціна Еўропы, от будзем казаць геаграфічна междуможжа. Так лепей казаць? Я болей Міжмор'е, калі па-беларуску. Ну, калі мы кажам за межмор'е, так? Так. Калі мы кажам за межмор'е, то трэба беларусам па патрыятычных мэтах ствараць общыя фільмы, гісторыю именно ў гэтых межах Еўропы. Не казаеце там за Москву ніколі, а казаце там акцыза Смаленшчыну, Бряншчыну, Літву, Латвію, Эстонію, Украіну. І там трэба ствараць першую чаргу такія фільмы, які будуць аб'ядзяняць і украінцаў з украінскіх патрыятычных мэт, палякаў, беларусаў. Ну, у нас сёння акурат такі стрым, які аб'ядноўвае палякаў з украінцамі. Так, вот у меня просто такие думы, колькі можна было б совместно с поляками и литовцами снять патриотичных фильмов. Там про Городню, Вильнюс, Белосточину, там, ну, тоже, конечно, Про лясных братоў. Ой, а як армія краёва ў 46-м? З беларусамі вообще ляпота была. Зміцер, прывітанне. Мы цябе не бачым чамусьці. О, а цяпер бачым. Ай, Зміцер. Добрый день. Здравствуйте. Видели мою майку? Минск Панты not вообще, dead. Панты Но просто. Гэта яшчэ патрабуе доказаў. Мы работаем над этим. Гэта правильно, гэта правильно. Бачыш, Князь, Зміцер, как дела? у мяне сёння патрыятычная абстаноўка. Да, у меня ранее была такая палка, на якой А, я можно было вижу, да. Что случилось? Я майду. Да Что нічога. здарылася, что у тебя патрычная обстановка? Заўтра дзень памяці ахвяраў валынскай рызаніны, і сёння ў нас памятны стрым. Просвети, что за резанина? Рызаніна гэта генацыд, дакананы украінскай паўстанчай арміяй на паляках у 43-м годзе. Кто кого резал? Украінскія нацыяналісты рэзалі палякаў. Это люди, якія скампраметавалі себе. Гэта якія зайшлі ў Украінцам гэта трэба было, каб ачысціць тэрыторыю для стварэння сваёй монаэтнічнай дзяржавы украінскай. У них получилось? Ну, як бачыш, не, то бок пасля вайны-то УПА было знішчанае саветамі. А тут донат, дарэчы, прыйшоў. Лабуба ў садку 5 еўра, піша маргінезу на коктейлі для дзяўчынак у начных клубах. Дзякуй табе, Лабуба ў садку, за 5 еўра, ты И неверагодны. Маргинес купит ведро пепси-колы. Ну, вядро пепсі-колы таксама можна піць з дзяўчатамі, чаму б і не. Можно добавить Это вообще про... правильно. Олег, ты можешь добавить, але я боюсь, что ты добавишь себе только термин, блядь, у польской турме. Князь, Только 5 князь, я тебе должен сказать очень важную вещь. Короче, очень много комментариев я видел, то, что ты уже заебал всех со своей тюрьмой. У меня, короче, был такой же этап в жизни. Я когда откинулся, короче, 2 года я только говорил про тюрьму везде. Журналистам, интервью, YouTube, короче. Тебе надо записать 1 раз 2-часовое видео и рассказать от и до, когда тебя арестовали, как ты сидел, как ты освободился. Добрая все идея. приключения внутри, и забыть об этом. И забыть об этом навсегда. И если тебя будут спрашивать про тюрьму, давай ссылку на это видео и переключись на другую тему. Потому что... вот я тебе могу даже помочь это интервью записать.
Можно? Запиши Дякую. 2 часа историю, как ты там сидел, всех этих блатных, там всех этих петухов, там эти сигареты с этими с фильтрами, короче, все вот там расскажи и все, и забудь. Ну, я уже об этом постараюсь. Я зразумеў, мне шмат хто казаў, но я сёння уже постараюсь уже не робить столько, скажем, ну, вообще до нуля. Нет, смотри, у тебя еще нету видео, где от и до ты всё рассказываешь. Это будет очень популярное видео. Я тебе помогу его снять. Если хочешь. Буду вдячен. А так у меня по планам, кстати, вот я сейчас пошел друковать книгу, кличется «Архипелаг Беларусь». И там я уже зрабіў 10%, там у меня дума зрабіць книгу по гэтаму, но я там ожидал зарабіць документалку. Что такое вот политвязни, то есть это нет, ну, менее от моего лица. Если тоже. ты хочешь написать книгу, обратись к литературному агенту. Попробую, но там у меня больше документалка должна быть. То есть что такое политвязни, колькость политвязни. Не надо пробовать, надо взять литературного агента и серьезно написать и записать видео. И там будет много просмотров. Вот мое видео про тюрьму, оно до сих пор вся Россия смотрит. Цікаво. А что пишут в комментариях? Маргинес, какие планы на выходные? Да буду хутчэй за ўсё з сябрамі выязджаць кудысьці адпачываць. Возьмите казан, приготовьте плов. Ну, мы плануем выехаць на шашлыкі якія-небудзь. Тут ёсць месцы спецыяльна, тут просто нельга у лесе паліць вогнішча, трэба шукаць спецыяльна месцы, дзе ўсё падрыхтавана для гэтага. И вот трэба просто такую мапу знайсці и там собраться. Слушай, а как белорусы собирают грибы и ягоды в лесу? Беларусы не ведаю, я просто не вельмі шмат стасуюся з беларусамі. Поляки. А, поляки, так, у палякаў ёсць цэлыя прылады на телефон, дзе напісана, дзе лепей збіраць грыбы і калі. То бок такія грыбныя месцы, яны ў іх на тэлефонных прыладах азначаныя. І яны сапраўды гэтым вось у нейкіх прамысловых маштабах займаюцца. Я здесь, когда включаю Беларусь, начинаю сушить рыбу, искать ягоды, грибы, мне американцы говорят, что я индеец. Потому что в Америке этими вещами занимаются только индейцы. Я один раз наловил рыбу и на проволоку через глаза, короче, этих окуней начал сушить. Ко мне пришел сосед, говорит: слушай, я такое только у индейцев видел. А поляки таксама не разумеюць. Гэта чыста наша фішка усходнеславянская. То бок палякі, яны не сушаць рыбу. Яны з ёй робяць што заўгодна, толькі не сушаць. Калі хочацца сушанай рыбы паесці, трэба ісці спецыяльна ва украінскую краму. А поляки такое не едут. Ну вот это доказательство, что поляки и американцы имеют много общего, потому что американцы тоже, я, наверное, пробовал раз 10 сухую рыбу мою попробовать, они сказали: ты гонишь или что? Какая рыба сухая? А я отравлюсь. Ну это магчыма. Ведаеце, что такое щавель або як? Вядома. У меня в городе была такая практика, коли созревает щавель, это такая трава, из якой в молоке заваривают, там закатывают ее. Всем городом, всеми вёсками идут собирать щавель. А у моей бабусі на огороде рос щавель, мы его збирали и робили потом щавелевый суп. У лес ходили собирать щавель, у лес, всем городом. Все бабушки, там даже молодь ходила собирать щавель. И варили потом его с молоком. А мы, по-моему, не на молоке варили гэты суп. Там просто смятана дадавалася потым. Але я ўжо слаба памятаю. Я гэты суп не ел гадоў 15, мабыць. У меня есть дума. Мэта ў тым, что наши продки, даже вот после войны, это 46-й год, был массовый голод.
И люди те, ну, на самой справе голода, они не сканчивались даже после войны. Это была такая передышка, там люди после войны до колхоза не заходили, и мыло вот так добро. И потом, даже после Другой Сусветной войны, был голод. То есть 46-го года, когда люди ели шелуху от цибули. Это я веду 100%. То есть когда такая практика была. Гарбата такая потом... ёсць на цыбулінай скарлупе, вось гэтай, тая, што такая чырвоная, рабілі гарбату. Так. І справа ў тым, што, напрыклад, у меня город Костюкович. Раньше гэта была такая вёска, потом раённы цэнтр, і другая іншая вёска на южней была так само раённым цэнтрам. Справа ў тым, што да 80% насельніцтва гэта былыя вёскі. 2-3 вёскі ў асноўным, 2-3 вёскі. Это Сялецкая і Белынкавічы. І все жыхары ехалі туды. І справа ў тым, што вот даже пасля Другой Сусветнай вайны у нас быў голод. Даже, то есть гэта наш час, гэта роўна, ну, колькі гадоў таму, 80 гадоў таму. І гэтыя бабушкі, якія там нарадзілись там 50-е годы, напрыклад, они мало ведалі, як гэты голод існаваў. Потому что даже колхозники, якія жылі, они заработали за ничего. И они, дай Боже, у конца такие годы могли получить мешок зерна. И, ну, наши продки, яких морили голода, и они маленько подзабит, то есть для них рыбалка, сбор грибов, особенно пасти, собирать шавель, чтобы выварить там его в воде, там, в молоке, это было, то есть ничего было нельзя кушать. То есть даже вот кончаток основания Советского Союза, вот так, даже так, то есть то, что там какая-то родственница просовала на каком-то магазине, ну, на заводе, где там створалась сгущенка, да, и там вывозили по 3-4 банки, ну, люди, ой, всю сгущенку достали, пробачьте меня. Даже под кончаток Советского Союза просто был голод. Я не ведаю, як в России, но вот именно тогда был... То есть мы продки тых, внуки, даже дети тых, кто просто голодал и не доедал. Поэтому у нас в культуре засталось такая, пойти на рыбалку, половить рыбу, ну это ж еда. А як иначе можно еду заработать? Шавель пойти пособирать, або там по грибы, по землянику. То есть это... Чему гэта нема в Америце або в Европе? Потому что это тыя поколения, якія не голодали. У них был достаток, а нет, гэтых отошли. Вот почему в Америце гэта рабілі индейцы? Потому что як индейцы не працавали там на заводах, у них грошей не было. А в Америке достаточный уровень жыцця. Ну, індзейцам грошы плоцяць з амерыканскага бюджэту. Даже так, вот. Ну, у іх там рэзервацыі ёсць цэлыя. Не, так это вядома. На іх не працуюць амерыканскія законы і ім грошы плоцяць. Ну, гэта вядома. Справа ў тым, што в Америце вот грамадзяне, якія былі каланістамі, яны былі выше уровня жыцця. Поэтому, ну, они могли... Зміцер адлучыўся. Ён не выцерпеў, карацей, гэтай гістарычнай лекцыі. Пробачьте. Не, ну, я выражаю, что это связано с тем, что наши продки просто не доедали. Згодны або як? Ну, не, ну калі казаць пра шчавель, пра грыбы, гэта акурат нармальная ежа. Просто, ну, калі у цябе літаральна яна пачынае... Калі у цябе літаральна пытанне пайсці па грыбы, гэта пытанне выжывання, то, вядома, гэта будзе асаблівасцю культуры. Ты потым з гэтых грыбоў будзеш увесь сок выціскаць, як з камавікоў, і сапраўды на гэтым соку ты зробіш суп, на гэтых грыбах ты, блядь, палову з'еш, з паловы сабе адзежу яшчэ, блядь, саш'еш. Дарэчы, літаральна былі ініцыятывы такія, каб замест скураных торбаў рабіць торбы з грыбоў. І яны выглядаюць як скураныя, пры тым, што гэта проста грыбы. Вось. Але ў Польшчы грыбы збіраюць зараз масава хутчэй на продаж. То бок людзі так подзарабляюць сабе. Это больше с экономической стати. Но вообще, когда мы так говорим, то это реально, то есть, образно говоря, почему вот сегодня, скажем так, есть грибники, почему сегодня есть рыболовы? Потому что это культура. А почему это была культура, вот буквально, почему вот, скажем так, этим бы наши предки занимались? То есть не то, что там пра-пра-пра-пра-пра кто-то, а наши отцы и дедушки, почему они этим занимались? И тут всплывает Западная Беларусь. Ты в курсе, что на Западной Беларуси было восстание нарочанских рыбаков? Когда в Западной Беларуси решили приватизировать, скажем, нарочанские речки.
И было восстание рыбаков. Гэта якія гады? По-моему, 1926. Могу ошибаться. Дык гэта ў Польшчы? Это в Западной Беларуси было. Восстание нарочанских Ну, рыбаков. дык гэта Польшча На Нарочь. была тады. Да, это было... Потому что приватизировать решили речку. Вот в итоге восстание пришло, что, понимаешь? Это не то, Беларусы что паўсталі понимаешь? супраць прыватызацыі. Да, это в наших корнях. То, что мы капиталисты, мы не комму- рабы. Не, мы понимаешь? наадварот камуністы, таму што мы не захацелі прыватызацыі возера. Не, ну в смысле национализации, получается. Потому что оно уже было А, общим. ну ты пераблытаў, так, окей. И вот, то есть восстали рыбаки, потому что, прикинь, вот это был настолько высокий доход. Почему был, ну ладно, окей, они были капиталисты, они за это, они эту рыбу продавали, может, что-то кушали еще, да? Но прикинь, какой был спрос на рыбу, что они могли хотя бы минимально этим зарабатывать. То есть, получается, рыба, это был не то, что прям экспорт какой-то, это был востребованный продукт, понимаешь? То есть люди этой рыбой питались. То есть из-за того, что произошло это нарочанское восстание, можно понять аналогию. То, что людям просто, кроме вот этой рыбы, она шла на внутренний рынок, потому что людям было жрать нечего. Ну, калі б заходняя Беларусь знаходзілася на тэрыторыі Савецкага Саюза, я падазраю, што ніякага паўстання нават не адбылося, просто адразу ўсіх захуярылі прэвентыўна. Почему не произошло бы восстание? Польша была демократическим государством. И в Я, ней я, не я, было кажу, зачистки- я кажу, калі б заходняя Беларусь знаходзілася тады ў складзе Саўка. А ў Польшчы, вядома, у сялянаў беларускіх было больш правоў, чым у Савецкім Саюзе. Так. Пішуць у чаце, дарэчы, запытай у Олега Фрэна, ці не хоча ён запісаць беларускі АСМР, каб ён сваім томным нізкім голасам шаптаў на вушка падыходы, камавік, камавічок, стэпінгам па кнізе Зянона Пасняка. Што, блядь? Олег, хочаш запісаць серыю роликаў АСМР? Как понять АСМР? Что мне надо сделать? Объясни, пожалуйста, я то и не шарю. Не ведаю, можаш у чат мой зайсці пачытаць. Пішуць, дарэчы, у Саўку нават напісалі карціну пра гэтае нарачанскае паўстанне. Я вось не ў курсе пра паўстанне рыбакоў. Спадзяюся, яны біліся з рыцарамі сваімі вудамі, карасей, як віламі. З гэтымі польскімі гэтымі крылатымі гусарамі. Ну не с польскими крылатыми гусарами, а с теми, кто ожидал национализировать эту рачку. Ну то бок. То есть это наша кровя. То, что мы супроть национализации. Мы только за наши. Так. Супраць нацыяналізацыі гэта калі мы за наша. Ну, дарэчы, так яно і ёсць. Не іранічна. Што яшчэ раз павядзеш, Олег? Што табе яшчэ цікава абмеркаваць? Пакуль не сабралося народу, і мы не пачалі, блядь, хуярыць жарты пра камавікі, там, пра наступ Фрэна. Давай мы з табой сур'ёзна паразмаўляем. Добре, на какие темы ожидаешь? Ты глядзеў мой стрым пра біялогію пола? Отрывками глядел. І як табе? Ну, не, так вядома. Там это іншае, то, что вот я бы ожидал с тобой поразмовлять. То есть есть и базовые думы по поводу там, гендера у ЛГБТ, есть маленько реализму. То есть чем-то то, что на самой справе это все ближе до... То есть есть такая полузолотая середина. Но базово, скажем так, вот, наприклад, от есть дівчина-асексуалка. Для прикладу кажу, так? Яку я веду. Вона каже, що вона там кажуть, що переспать. Хотя она асексуалка, она не испытывает полового влечения к хлопцам и к дівчинам, то потенциально у нее есть востребованность в половом факторе. Ну, глядзі, гэтая дзяўчына, яна так ці іначай дзяўчына, таму што яна прадукуе яйцеклеткі, аацыты. Она биологичная девушка.
Ну, Она биологична, но сексуальна, вось вона менавіта сексуальна. гэтаму пытанню быў прысвечаны мой стрым. Я даводзіў, што існуе толькі два полы біялагічныя. Я пра гендеры наогул нічога не казаў. Ну да, когда мы говорим за пола, биологический пол, полов два, хотя, скажем, тоже немножко спорно, потому что, например, бывает практика, что человек может родиться, например, с двумя половыми признаками, как бы, и у родителей стоит вопрос, что за Так, але шифр, у такіх людзей звычайна яны бясполыя, бясплодныя, выбачаюся. Яны не здольныя прадукаваць гаметы і, адпаведна, не здольныя да прадукцыі фертыльнага патомства. Прывітанне, Смол, да рэчы. Дратите. Вебка будзе у цябе? Не, у меня камера разраджена на сегодняшний день. Да и поздно адносна. Я хотел завітаць, скажем так, павітацца з вами. Вось, раз подключили. Так что вітаю Маргінес, вітаю Олег Добрыдня Френ. Дякую. Ось, і я хочу выкликать Олега Френа Добрыднева на дуэль. У меня пневмат, я боюсь, себя покалечу. Пробачь. Нет, я хочу тебя выкликать на дуэль в гульне Dawn of War 1 Soulstorm, не Definitive Edition. Будем драться 1 на 1 на орках. Я не раю пагаджацца, апошнім разам я быў выебаны ў ачко. Гіперзадрот, з ім нельга гуляць у такія, блядь, стратэгіі. Я гіперзадрот? Боже, я такі ж самы падпіваснік, як і ты. Не, я быў трахнуты, а гэта значыць, што мне трэба выдумляць копіум, каб апраўдаць свае паразы. І я лічу, што ты гіперзадрот і чытер яшчэ да таго ж. Ну да, на чытере у себе ушей, гэта вот такие наплечники, так само вот у меня есть их это. Олег, адкуль ты гэта ўсё бярэш? А гэта секрет. Да, боже, гэта ён бярэ за храм. Русская храма Вырай. О, сама. Всех закликаю Варшаву Вырай. Так само вот гэта. Не, ну, дарэчы, крама сапраўды добрая. Там, блин, максімальна прыемны прадавец Валер. Блин, лампавая мясціна, таму раю ўсім заходзіць. Гэта нават не рэкляма, а просто, скажем так, чалавечая парада. Чакайце. Блин, у цябе клёвы лук, то бок ты сядзіш у пінжаку з гэтымі, з егелонскімі крыжамі і ў спартыўках з 3 палоскамі. Моя... Як вам падабаецца? Круто. А ты і даўнейча сціраў гэта паліто? Не, пасціраў, но трэба як-то зрабіць. Гэта паліто беларусіяны, так, спізжанае просто. Лично сам шил, это отрывается, пришивается другое. Навошта ты спиздил паліто у беларусіяны, Олег? Не трэба, ну, тому что так. Вось вам і адказ. Тому що так. А як іначе було? Тільки так. Ну так. Так, Олег, ты приймаєш мой виклик? Ці ти за... Давай ближе к жнівню, добре? Зробимо. Ближэй да жніўня на наступны чацвер, там, в 8 вечера. Ой, я на Тутаку еду. Плюс у меня там еще... На Тутаку? Ты в курсах, що перед Тутакой 19 ліпеня будзе беларускае набажэнства? Я вось лічу, што у жанчын не павінна быць Тутакі. Что такое Тутака у перакладу? Пробачьте. Насковец Змитер піша ў чаце: батарейка села, і я поехал на велике в Центральный парк. Нормально. Доброго вам отпочинку. Я выражаю, что Насковец тоже счастливый по жизни, так попросту. На велике. Так. Там.
Дарэчы, ён вам заданаціў па выніку. Дима Носкавец? Не, ён мне, дарэчы, пісаў не так даўнейча. Он мне не задонатил. Мне у нас была, скажем так, такая трохи акадэмічная размова на тэму, якія гульні можна лічыць праваслаўныя, якія можна параіць дзецям для азнаямлення з феноменам Бога. Гульні тыпу размова тыпу асабістая, ці вы відос записывалі? Асабістая. Окей. У чаце тут пишуць: ідэя на мільён. Пагуляйце у бакшот рулет на стрыме. Паклічце ўсіх з БТС злева направа. Правы кут, смоўжа Олега Фрэна, там до 4 особ. Ну, у меня, дарэчы, не такое, у меня, дарэчы, куплены неяк был этот Lions Bar, чи як ён, там, дарэчы, таксама ёсць гэта і типа і рулетка, і покер, і такое вось, скажем так, гульня для стрыму, такая простенькая, з элементами рулетки, карацей, ёсць. Сябры, давайте попробуем згуляць все ў майн. Заробім эканамічна-палітычны сервер. У нас усе каткі ў майн у нас скончваліся масавым геноцидам і рэсентыментам. Максімум, што куды можна завітаць, гэта на мой прыватны сервер, але вы павінны хадзіць мне маліцца у мой зікурат. Добра, такое пытанне. А можна нам будет якую-нибудь вёску выбраць? Нам трэба будзе зрабіць эканамічны сервер. Я ожидаю эканамічна-военно-палітычны. Акадэмічны? Якую эканамічную сістэму ты там хочаш збудаваць? Ну, глядзіце, напрыклад, будзе у нас 3 ну, напрыклад, 5 вёсак, да, там будет в кожнай там по 10 жыхароў, то есть стрым будет на 12 гадзін. А суммарно, то под Камчатку, у кожнай дзярэўні, я уже придумал, у кожнай дзярэўні будзе 30 единиц пахатнай зямлі. Яны большая чарга будет приватизирована гульнічамі. Потым у нас у одной из вёсак будет шахта, якая будет давать, напрыклад, 10 угля, 5 железа, не маленькой меди и один алмаз, напрыклад, в какой-то час. То есть одна вёска будет экспортировать, скажем так, свои ресурсы. Так само будет еще, скажем, то есть карта будет поделена на просрочки, будет зроблены некоторые мосты, будут укрепрайоны, за якими мы будем в будущем воевать. То есть это такой военно-политичный сервер, то есть будут маленькие сечи, спорные конфликты, зробим свою ААН, и то есть это должна быть экономика, должна быть, то есть мы жыхары кожнай вёски, або там будущих республик, калі мы будем об'яднацца, будет пытанне стаять, напрыклад, то есть я так уже вырашал, то есть дефицит, напрыклад, той же самой ежи, яды будет составлять от 17 до 25% и более, что приведет к тому, что когда у каждого игрока будет 10 изумрудных блоков, то в среднем колькость, ну, каштаванне того же самого куска хлеба, то есть в среднем на каждого жителя будет 2,5, а трэба будет 3 куска хлеба за цикл. То есть это будет дефицит от 17 до 20%, тем самым, что у нас будет расти колькость каштоўнасці на хлеб, то есть у нас будет еще, то есть у нас будет стать питание капитализации или приватизации, то есть будет рух поміж левыми и правыми, то есть такое яркое, потому что так само будут и іншыя жыхары, які будут жадать перайсці ў другие вёски, так само будут першие, кто не зажадает гэтага, и так само те же самые сечи будут поміж нами, некоторые конфликты за спорные территории, можем завоевывать друг друга, будет такая справа будет, то есть что вы рашаеш? Як мне здаецца, Олег толькі што прапанаваў пабудаваць сістэму, якую можна характарызаваць як нацыянал-бальшавізм. Чаму? Мы самі будзем рэферэндумамі выбіраць, як будзем кіраўнічаць, як а ў нацыянал-бальшавізме няма гэтых рэферэндумаў? А почему нацыянал-бальшавізм? Такого нет. Кажаш, ты хочаш раздаваць рэсурсы, фармаваць штучны дэфіцыт, і каб на падставе літаральна, блядь, реально штучны дэфіцыт. Общество, то есть я спровоцирую дефицит, как
Это уже военный коммунизм, блядь. Чому воєнний комунізм? Кожен з нас, коли там буде 5 вёсок, наприклад, коли буде 50 гульнішоў, яны будуть, наприклад, самі вирішати, що робити, наприклад. Тобто їх цей дефіцит спровоцирує, що з'явиться... Як яны будуть їсти, блядь, якую траву яны будуть їсти сьогодні? Тому що зерня у їх забрали. Колгасов на 30 гэтых аршинах землі, як ти сказав. То бок будуть гэта пахаць, пасля здаваць гэта ўсё свайму, кажем так, правадыру вёскі, а ён правадыр вёскі... Не. Большая чарга землі буде принадлежати фермеру, який в середньому у нього заробок буде до 300 ізумрудів. А вище 300, а все, нельга, вже треба віддавати. Середній заробок може бути там 100-200 ізумрудів. То есть я так образую буржуазию экономичную, так мы сделаем, то есть я так образую налоги, потому что, например, та вёска, якой будет каменщик, например, ну хотя бы та же самая шахта, в отличие от других вёсок, и она будет экономично самая развитая. Олег, ведаешь, чему гэта ўжо, скажем так, нацыянал-большевізм? Па-перше, тому что у тебя там есть... Я скажу, створа капиталистичное общество. Почекай, хочешь, я тебе скажу, чему я тебе кажу, чаму. Французская революция, блядь, в пігулцы. Тому что, па-перше, ты хочешь там вельмі вялікі нацыянальны складнік, але ладно, гэта дробязь. Самое важное, что ты уже інтэгруеш элементы дзяржаўнага эканамічнага планавання. Ты ўжо мяркуеш, што у іх будзе заробак 200 гривен. Нет, я кажу, как это будет выглядать, потому что дефицит гэтай мало, и он должен породить либо... То есть он базово будет капитализм, но некоторые гульняши смогут в будучи не створить, например, там, приватизировать что-нибудь. А может, будучи не, скажем, будет великий дефицит, потому что цікаво, коли та же самая вёска из 10 жихаров объявляет войну с 5 человек, да, она будет требовать, ну, в среднем на каждого человека по 5 хлеба. С тем самым, то есть у вёски при капитализме, то есть цікаво, коль каштоўнасць хлеба будет повеличиваться, тем самым спровоцирует голод. И это просто я ожидаю заработать капиталистичную гульню, якая сможет максимально симулировать краіну. Яшчэ у тебе гэты дым папяросны. Ты ведаеш, што курыць в окно нельга? Пробач, все, я понял, да. Так это порушение закона так-то, а ты яшчэ ў палітыкі хотел. Сам по закону. Стоп, тебе кажется. Я принял, окей. А увогуле, ты разумеешь, что ты хочешь сам провокаваць таварны дэфіцыт? А хто таким займаўся? Ну, каб у іх был стымул, ты не разумееш, у іх павінен быць стымул капіталізмам займацца. Для гэтага трэба адабраць у іх ежу. Так капитализм будуется. Я хочу, чтобы этот дефицит породить спрос на предложение. Хочу создать капиталистический симулятор. Потому что, например, маркетинг, который будет капиталистичный... Загуглите вокладку альбома грамадзянскай обороны «Боевой стимул» альбома. Вось прыкладна такі ж самы стимул дефицитный будет. Олег симулирует человека, пишется в чате. Волынь, Сити Холл, повторяем. Ой, блядь. Не, так что, ребят, думаете, кстати, вообще вот такое? Что такое вообще думаете по этому? Я думаю, что ты не вельми разумеешь, як працуе капитализм, Олег. Не, я просто хочу вот делать дефицит в 10%. 10%, эти 10% дефицита породит экономическую составляющую. То есть, образно говоря, образуются классы, а нахуя? Скажем, богатых, бедных, средних. Любой сервак у Майнкрафте, он уже працуе як капитализм. Глядзи, я могу оправдать Олега, только ведаешь... То есть можно, например, пользоваться только определенным количеством грядок, если ты, например, фермер, да? Блять, это рынок-то нахуй. Он продает, просто говоря, металлическую руду в другую деревню, в которой есть человек, например, масть жителя, который может эту руду переплавлять и продавать, например, там, инструментальщику и броневику, который в будущем может вооружать своего рыцаря. Потенциально, то есть это капиталистическое отношение. То есть, образно говоря, у одной деревни есть шахта, которая дает определенное количество ресурсов, и эта деревня будет их экспортировать. То есть тем самым
эта деревня, например, будет... Почекай, ты думаешь, что у Советском Союзе не иснавала экспорту продуктов? Нет. Какой Советский Союз? Я хочу сделать несколько государств. Не, ну просто по твоим тлумаченні складывается уражение, что ты думаешь, нібито сам факт экспорту робить твою систему капиталистичной. Не, я хочу базу создать full правила, и игроки должны сами создавать уже готовое государство. Ясно, карацей, ты монархист, ты просто хочешь быть монархом на гэтым серваку. Нет, давайте усім залезці ў задніцу. Я хочу ўсё ж таки сказаць одну рэч у апраўданні Олега, то что гэта механіка з дэфіцытам, яна будзе менавіта, што цікава як гульнявая механіка, і таму Олег у нас не эканаміст, але геймдизайнер. Ну так, можно будет забить своего суседа и забрать ягоную ежу, потому что вам не хватает на детей. Каждой деревне жители Майнкрафта спавнится такая маленькая тюрьма, так что мы можем сделать в каждой деревне один карцер. А потом мы об'яднаем гэтыя вёскі, створым одну вялікую турму и посадим туды носатых жихаров. Нет, там вообще суть такова, что игроки не могут ломать блоки. У них, например, база, скажем так, есть определенное количество ресурсов, например, образно говоря, определенное количество грядок, одна шахта, которая дает неограниченное количество ресурсов раз в какой-то цикл, образно говоря. Раз, например, в 7 игровых дней. Попутно, например, есть... Я карацей распавяду такую ўспамін з дзяцінства майго, ну як з дзяцінства, уже з адносна такого старэйшага падлеткавага ўзросту, 17-18 год. У меня был клан в Майнкрафте на одним сервере у Майнкрафте украинским, да, и мы там бегали с пацанами, створили клан. Так и я там у клане, у био клана прописал, что у нас типа была абсолютная монархия с элементами социальной плановой экономики, якая заключалась вось літаральна ў тым, што ён кажа, што типа былі нейкія працоўныя, якія дабывалі ў шахце рэсурсы і так далей. Розніца толькі ў тым, што гэтыя рэсурсы захоўваліся не ў пацаноў, а яны гэтыя рэсурсы адносілі мне, а я пасля уже як цэнтральны дзяржаўны апарат раздавал, кажам так, кожнаму по патрэбам і кожнаму по магчымасцям. Во-первых, твои идеи, это в зависимости, если ты образно станешь лидером какой-то деревни, у тебя будет 10, скажем так, 9 еще, скажем так, граждан твоей деревни, да, твоей будущей республики. Во-первых, ты можешь сам потом эти моменты, скажем, установить, образно говоря, а так это будет базово капиталистические отношения. То есть, образно говоря, есть один помещик, который имеет землю, который экспортирует хлеб. У него доход средний, например, 300 изумрудов, например, да, из которых 10% он может платить налог. А так, образно говоря, это принадлежит ему. Что ты... У меня сейчас стрим, иди давай. О, пирожок. А что там белое такое внутри? Там крем. Нет, это обычный пирожок. А, ну ладно. То есть базово, скажем так, большинство ресурсов, как шахта, например, как одна шахта, например, как ферма, как, скажем так, фермеры, которые уже разводят животных, да, они будут, то есть, базово приватизированы игроками. Игроки это продают и формируют экономику, то есть взаимоотношения. Но потенциально, образно говоря, ты можешь прийти к власти в одной из деревень и потом изменить правила, например. То есть общим, например, голосованием, то есть формировать новую конституцию, например, или ввести новый законопроект путем вечи, например. То есть, например, 10 игроков устраивают съезд, например, общим голосованием решают, приватизировать ли, образно говоря, ферму в отношении тебя. Понимаешь? А так, базово это будет капитализм. Я ждаю, чтобы у каждого, образно говоря, игрока, образно говоря, есть до 30, например, пассивных блоков, да. Ну, образно говоря, фермер, у которого там 2 грядки, да. Он их приватизирует, они приватизированы в отношении игрока. Игрок продает жителям, образно говоря, хлеб, а жители, например, что-то свое делают, то есть формируют экономику. Итак, мы образуем средний класс, высший, низший. А дефицит, он нужен для повышения цены. Например, та же самая деревня, в первом случае, у которой есть шахта, за счет того, что она экспортирует, образно говоря, руду, она, например, то есть приманит к себе изумруд, дает какой-то доход, но там растет количество богатых, и за счет этого в среднем, то есть если был, например, в других деревнях дефицит от 17 до 25%, да, то в этой деревне дефицит 0, и наоборот, она даже экспортирует хлеб, понимаешь? В этом... Олег, колькі дзён ты прабыў адзін у замкнутай прасторы, не выходзячы на вуліцу? 29 дней карцера. Я вось пра зараз.
Не, выходил на улицу. С чего ты взял? Ну ладно. Не, так, Олег, чому глядзі, а ў тваім серверы можна будзе карацей стварыць царкву, каб ты не працаваў, сядзеў як пузаты поп, але каб тебе ўсе носілі дзесяціну? Можно. Можно. В этом же прикол. Там в классической деревне есть же церковь. И можно делать несколько религий, образно говоря. Там, ты можешь захватить другую деревню, запретить ту религию и поставить свою религию. Ты можешь быть священником. Потому что каждый игрок должен относиться к определенной касте. То есть, образно говоря, либо кожевник, либо, ну, образно говоря, можно дополнительно сделать, например... Нормальный капитализм. Ты можешь быть священником легко, например, зарабатывать чисто там на отпевании грехов, например. Там житель какой-то грех сделал, ты сказал, где там отпевайся. Ты можешь хоть прийти к власти, сделать христианскую республику. Отпевайся. Образно говоря. Это вообще, то есть, это и вообще это было бы еще лучше, если бы это, образно говоря, один из игроков был, например, священник, выполнял роль священника. И, например, образно говоря, ты там выходишь там перед своими солдатами, блин, и говоришь, ты бы мне молился? Что? А ты бы мне молился? Носил бы мне камень? Я бы перед тобой бы исповедовался, а так я католик. Ну, ближе к католикам, ну, хотя крещен в православии, и я не уверен, что могу. Я могу быть на твоих литургиях, я могу перед тобой исповедоваться, но я причастие принимать от тебя не могу. На вот лічбы у Майнкрафте. Хочешь принять мне причастие у Майнкрафте? В Майнкрафте я не смогу принять причастие, хотя причастие может играть роль хлеба того же самого. А я не могу принять. И не, пойми, мне церковь дала какие-то рамки минимальные, я хочу в этих рамках быть. Я понимаю, что я могу пойти в рандомную костел, например. Коли ты не протестант, то можно хуй забить и сказать, типа, у меня вайп такие, типа, блядь. А так, что думаете, ребят? Идея годная или как? Ідэя ахуенная, вось, асабліва про капитализм с кастами мне сподобалось. Вот. И потом вот эти игроки могут воевать между собой, объявить призыв, формировать конститут. То есть это должен быть это безумовно. Да. И потом, то есть мы должны сформировать карту с границами, образно говоря. Там границы, например, будущих этих республик, образно говоря, да. На каждой провинции, скажем, будет какая-то пристройка. Например, вот будет какая-то провинция, Я думаю, мы с старым часу просто будем жить в Майнкрафте. Мы забудем про існаванне рэальнага свету і застанемся там. Таму што ў нас і так няма шансаў пабудаваць сваю краіну ў рэальнасці. Чаму б нам не зрабіць гэта ў сеціве? Просто дамовіцца з Ілоном Маскам, каб ён з дапамогай Neuralink нас далучыў нашыя мазгі да Майнкрафту, і мы там жылі просто на нашым серваку, дзе ты над намі уладарыў і забіраў нашыя рэсурсы, створюючы дэфіцыт. На самом деле, скажем так, в игре по-любому появятся левые, которые начнут все приватизировать, потому что я подрасчитал. А навошта ты спойлерыш? Ці ты сам возьмешь на себе гэты груз быцця левым? Я просто, если буду объявлять в игре кому-то войны, я просто буду понимать, но я спровоцирую в деревне голод, потому что, образно говоря, на одного солдата надо будет 5 хлеба, а это в 2 раза больше нормы, чем он будет съедать. Итого, суть получится такова, что в деревне хлеб... Слушай, а ты читал книжку Сорокина «Норма»? Не читал, но надо будет почитай абавязкова. Там таксама про сістэму падобную да описанную тобой. Не, ну как вам идея? Вот такие моменты. То есть каждый игрок образует касту, образуются касты, и вот говорю, вот суть сведется к тому, что будут появляться игроки, потому что суть такова, что у каждого игрока может потенциально быть свой паспорт в данной деревне, да, вот может быть мигрантом в какой-то деревне, да. И потом, скажем так, у нас будет все-таки деление на правых и левых, потому что если будут игроки, которые будут приезжать в другие деревни... А ты так сам будешь вырашать, кто будет правый, а кто левый? Нет, игроки сами... Я думаю, то, что игроки сами этого не знают, но они будут... А коли они не захочут быть левыми, что ты зробишь? Они сами к этому придут, потому что, поверь, вот, например, вот, допустим, вот есть у нас 5 деревень, да, из которых 3 объединились, это юг, 2 объединились север, да. А север, образно говоря, во многом экономически будет развит, потому что она будет нормально, что одни деревни будут богаче других. И фактически... Ты створиш спецыяльную умову, у якіх поўнач будзе больш эканамічна развітая? А на поўдні будзе рабства дазволенае, ці што?
Не, ну, я пока что говорю как черновик, но это будет нормальная практика, когда, будет, скажем, больше, скажем, то есть, говорю, одна деревня, например, будет иметь шахту. Черновик опылился Например, чистовиком. определенное количество, 5 металла, например, какое-то количество меди и, например, несколько угля, да. И это будет экспортировать, это сведется к тому, экономически я уже прикидывал, да, то, что в среднем количество изумрудов будет на север, тем самым провоцируя рост, как тебе объяснить, провоцирует тем самым рост изумрудов на юге. Тем самым плюс делая экономики зависимыми, потому что экспорт юга, скажем, будет намного выше. Из-за этого их экономика будет падать, и будет менее экономически развитие. Тем самым спровоцирует приватизацию. У чаце пытаюць, а ці можна будзе грабіць корованы? Вообще, это уже от законодательства каждой деревни звучит. Так у сэнсе, блядь, як заканадаўства вёскі адной можа забяспечваць... Так ён ж казаў пра стварэнне нейкага аналага ААН, які будзе, кажам так, гэтым над юрысдыкцыйным... Таму ААН можа дазволіць грабіць караваны. Ну, дарэчы, у цывілізацыі ты што, забыў вось у шосткі нават, там ж калі гэты ты гуляеш з гэтым модам на ААН, ці як ён там называецца, типа Gathering Storm, не памятаю. Так там же ж гэта, там же у вас галасаванне праходзіць, типа, і калі вы там галасуеце, то у вас там усялякія бафы, дэбафы накладваюцца, да, і дазволыць забароны на механікі. Так ён можа мае на ўвазе тое самае, што будзе нейкі, кажам так, такі каунсіл, у межах якога людзі будуць дамаўляцца на увод ці забарону пэўных дзеяў. І можа быць, сапраўды у яго сусвеце ААН легалізуе рабаванне гандлёвых экспедицию. Ну, я, конечно, против такого, но суть такова, что, например, я уверен, что все сведется к тому, что некоторые деревни или некоторые жители, например, будут провоцировать такие ситуации. Ну, я просто к этому схожу, что же я уверен, что это будет спровоцировать, скажем так, скажем, нападение на караван. Я уверен, что санкции, даже в экономическом обществе, вот этого военно-экономическом, вот, скажем так, стриме, или вот попытки организации такой игры, с понятие санкция, оно будет очень резонансно ходить. Потому что когда деревня, которая имеет ресурсы с шахты, определенное количество перестает их экспортировать, образно говоря, там 5 металла за цикл, например, 5 металла, да, там за изумруды, которые в деревне стоят там дешевле, а за границей, скажем так, ну, тут будет каста игроков купцы, да. Олег, гэта сістэма з санкцыямі, яна можа працаваць толькі ў тым выпадку, калі на мапе ў Майнкрафце існуе абмежаваная колькасць, скажем так, ресурсаў і шахтаў, дзе ты... З гэтым праблемаў не будзе, наколькі я зразумеў. Абмежаваць ресурсы — гэта плёвая справа. Да. Не, причем будет командный блок, который будет выдавать, скажем так, определенное количество ресурсов определенному группу. Будет команда, будет тройка кратей ходить и выдавать ресурсы, блядь. Нет, ну дарэчы, калі праз камандны блок, то гэта продает. Средний, например, одно железо будет стоить, например, 100 изумрудов. Вось, Олег, вось таму ты сядзіш у сваёй гэтай курцы з егелонскімі крыжамі, а я з польскім сцягам на фоне, таму што я люблю рынок, я люблю рыначныя стасункі, а ты пастаянна нейкі камунізм хочаш пабудаваць. Почему? На самом деле, я хочу спровоцировать, создать экономический... Ты хочешь спровоковать голод, блядь. Ты разумеешь, блядь, як ты гучишь, Олег? Нет, так это просто приблизить, скажем, потому что если, скажем, игроки будут привязаны... А будут ресурсы по талонах? Будут талоны, там, как бы ресурсы отрывать? Это уже в зависимости от того, кто будет править определенными деревнями. Ты будешь править, допустим. У меня будет чисто капитализм. И национализм, и гражданство. И гражданство не каждый получит у меня. А якой критерий громадянства? Ну, во-первых, это определяется внутри, но понимаешь... А скин будешь мерить скиномеркой? Нет. Ну, суть такова, что в каждой деревне может потенциально быть, например, до 15 домов. Образно говоря, там мигрантов может быть до 5 игроков в каждую деревню, да? Но формально как бы... Вот, например, есть богатый север, да? Есть две деревни, вот богатый север и бедный юг, да? Зачем тебе давать гражданство южанам, образно в твоей деревне, где, например, все дешевле стоит, а зарплаты выше, для примера, да?
если, как бы тебе объяснить до примера, если ты, ну, скажем так, уменьшишь доход у всех, если в твоей деревне 10 человек, да, у них, например, в среднем, например, из-за экспорта больше доходов, например, то есть потому что та же самый рыцарь, да, и плюс резерв, например, там еще игрока 3-4, которые могут держать оружие, да, потому что разное, вот, в зависимости от касты, каждый игрок может держать, то есть, свое оружие, то есть менее, то есть явно, потому что есть отдельно лучник, скажем, сам бич, он может кожу носить, да, или кольчугу, но кольчуги, я сомневаюсь, что будет. Есть, например, для примера, инструментальщик, он может ходить с мечом, быть только же в кожаной броне, для примера, максы, да. Есть, например, броневик, он может ходить в броне, но, например, носить только топор, но он считается резервом. И когда государство формирует, образно говоря, вот касту, скажем, воинов, оно за счет налогов потенциально будет закупать ресурсы, чтобы, скажем, формировать свою дружину. То есть это такая мало социально. А могут вот эти рыцари, например, сами, за счет того, что обязаны защищать эту страну, они могут сами, например, иметь какое-то владение, то есть в зависимости, как игроки сами решат. Шановні глядачі, задавайте что для питання простоты, по каб ўсё ж таки невробіялогії, лепей разуметь Олега, адчыню Paint і буду вам карацей по трансляваць экран релігієзнавстві, Paint. задавайте питання по польській демонстрація політиці. экрана. Маргинес, у тебя голос вырубен. Во, Я Paint, ведаю. карацей, глядзіце. Вось у нас гэта хост, да? Што хоча Олег зрабіць? Вось, умоўна кажучы, мы маем вёску 1, вёску 2, вёску 3, так, умоўна кажучы, да? Тут Так. хай будзе у нас поўдзень, а тут у нас хай будзе поўнач па Олегу, да? І Олег хоча, каб у кожнай вёскі былі свае камандныя блокі. Вось, камандныя блокі. Я думаю, только шахта будет ярко выражена. Только что шахта будет определенно давать, скажем, количество блоков. А так, то бок, ну, глядзі, то бок шахты, вось я малюю шахту, да? Сама шахта, яна не будзе з'яўляцца шахтай, яе займеннікам будзе камандны блок, так? Не, ну там будет пристройка, которая, скажем, будет выглядеть как шахта, образно говоря, а так это... Ну то бок гэта фейк. Гэта як выцяжка, якая нікуды не вядзе. Фейк шахта, и она будет отключена к этому, и она будет... Но она будет частной, она будет принадлежать частнику. Да, и она будет приватная, то бок мы тут малюем тады жоўты сцяг, и на ім малюем змяю, то бок don't tread on me. Правильно, да, правильно. Чаму яна выглядае як мусульманін, які моліцца просто на коленях, пры гэтым ён яшчэ і украінец з шубом. Вось, і гэтая херня, яна выдает $300 уявим, да? 5 металла, 10 угля и 1 алмаз. Вось. І глядзі, яна вось гэта бабло выдае в вёску, ну, і там розныя ресурсы. Не, почему вёску? Нет. Она, то есть там есть частник, который продает оттуда металл, то есть ресурсы продает. Он может продавать купцу. Окей, то бок мы малюем, глядзі, сістэму. Вось у нас ёсць чырвоны камісар-прыватнік, вось, у фуражачкі такой, Хунвейбін, вот. Да, у него есть шахта, и он богатый. Да, і ему бабки зарабляе ён. Пасля ён раздае гэтыя бабки уже маленьким пацанам. Нет, он не раздает, он отдает, он продает купцу. Окей, гэта у нас будет тады, ён будет выглядаць вось так. Так. І ён пасля гэтыя бабки продае сюдыма, так? Да. Ну, государство, например, может конституционно сделать такое понятие, как, для примера, таможню. Плюс потенциально, скажем, игроки могут, то есть базово, то есть игроки это будут менять, но базово будет налог 10% на доход. Окей, тут мы. Налоги будет платить и купец, то есть продажа в другую деревню. То есть, например, купил он их у шахтера, например, там за 10 изумрудов, да, продал за 20. Так как игрок, например, который имеет частик, он ничего не затрачивает на это, да, у него чисто доход 20 изумрудов.
За счет этого он должен получать здесь продать 2 изумруда. Потом купец, так как он гражданин первой деревни, он продаст во вторую деревню ее за 40 изумрудов, он будет тоже обязан заплатить 4 изумруда. Не забудь на кожной шахте написать, что я на фейковой. Не, стой. Шахт больше нет, там только одна шахта. Ебать, ніхуя собі. А інше, почекай, а як ти будеш визначати, якої вёсцы ти даш шахту, а якої не даш? Я думаю, каждой деревне дам что-то свое. То есть базово у каждой деревни будет, например, 30 блоков посевной земли. Это то количество, которое прокармливает процентов на 80 большинство игроков. Но тем самым минимально провоцирует дефицит. Все, тут значит, у нас будут колосы. Колосы под серпом твоим. Да. Нет, стоп, колосы под серпом, оно в каждой деревне будет. И они будут принадлежать тоже частникам фермерам. Да, кожные деревни будут принадлежать частникам фермерам. Ага, и каля их так само будут блоки раздачные, командные, так? Не, там не. Я думаю, можно будет сделать так, чтобы фермеры просто сами реально садили и выращивали, и собирали. Ага. Так а пачакай, а як люди у самой вёскі, ну то бок вось ёсць адзін прыватнік, які зарабляе грошы, прадае ресурсы гэтым, кажам так, халдеям, і халдеі прадаюць іх далей. А на якія шышы, вось, напрыклад, у паўночнай вёсцы жыхары будуць набываць гэтыя тавары? Ну, образно говоря, в деревне С, например, будет конюх. Он может выращивать лошадей и продавать их. У него есть 2 лошади, база, он может вырастить 1 лошадь и продать, и заработать денег. А будет, например... коли больше, что у него другую отберут? Он может неограниченно продавать, но у него есть изначально 2 особи, и у него должно быть 2 особи остаться. Выращивает он 3-ю, может продать. Дополнительно, например, то есть вот такой признак, да? То есть в каждой хто буде сачыць за тым, каб у яго заставалася толькі 2 коні? Он их разводит между собой. А калі ён заб'е сваіх канёў? Блядь, не должно такого быть. І што з ім будзе, калі не павінна такога быць? Што яго чакае? Разжалуют или в тюрьму посадят. Потому что он... Не знаю. Тут суть такова, что надо будет тюрьму делать в каждую деревню для, ну, скажем, один картер, потому что там есть карцера. А будзе вёска, якая, ў прынцыпе, будзе спецыялізавацца на тым, што яна з'яўляецца турмой? Сомневаюсь. Но можно, если игроки, например, там обмежевание рынку, ясно. Смотри, вот, в каждой деревне, например, то есть в одной деревне есть шахта, в другой деревне есть конюх, например, который лошадей продает. И то есть суммарно 50% игроков в каждой деревне должны быть частниками, которые имеют имение. Понимаешь, в этом идее? 50% минимум. Остальные, например, 30%, ну, даже для примера, вот есть инструментальщик, да, есть броневик. Они, скажем так, могут закупить и продать, например, продать государству, то есть лидеру, да, броню и оружие для их рыцаря. У каждой деревни будет по одному рыцарю, который выполняет, образно говоря, роль голема. Но потенциально эти люди входят в состав дружины. Государство, то есть, образно говоря, может дать им денег за счет налогов, чтобы сформировать дружину, чтобы воевать между собой. То бок окей, ну, напрыклад, гэты даў бабки, и мы тут сфармавалі, я не ведаю, типа, хай у нас будет такой ЛГБТ-позитивный рыцарь. Вот такой ЛГБТ-позитивный рыцарь. А может быть, например, рыцарь сам будет обязан по массе своей зарабатывать, скажем так, у него государство 0, скажем, поддержки делает. Формально он военнослужащий, есть резерв потенциальный, рыцарь, скажем, остальные. Но так он выполняет роль полицейского, в военное время он командир, и деревня может призвать до половины людей. Или дополнительно, скажем так, может в другие деревни затребовать добровольцев. Так, а хто гэта? Так, а хто, кажем так, вызначае ўзровень заробкаў? Ну, то бок, ну окей, вось коня окей, людзі могуць дамовіцца. А вось, напрыклад, вось ёсць дэфолтны чувак вось у вёсцы, да, у якога працы пакуль няма. Як яму працу знайсці, па-першае, па-другое, як ён з гэтай працы будзе зарабляць? Ну, потенциально, например, те же самые лучник, броневик, то есть, образно говоря, вот эти категории низшего класса, которые будут составлять лучник, броневик и оружейник, да, они минимально могут делать, они могут переплавлять и крафтить броню, и они могут ее продавать.
То есть у них минимальный заработок есть, это низший класс, и потенциально государство может в отношении их сделать социальную поддержку. То есть в отношении, то есть минимальные выплаты, платить за счет налогов для низшего класса, то есть социальная поддержка. Ага, то бок умоўна кажучы, у нас ёсць пірамідка, а вось так, і Да, з ниже вярхоў средний и бабкі низший могуць класс. скакаць уніз, вось так. Да, ну, это, то есть базово мы должны сформировать конституцию, экономическую составляющую, когда есть высший класс, это самые крупные, образно говоря, шахтеры, например, да. Я думаю, в каждой деревне должен быть один богатый, как шахтер, например, который имеет монополию на определенный ресурс. Ну, такие фермеры, то есть, например, или конюх, для примера, да. Или должны быть середняки, это как фермеры, для примера, хотя фермеры довольно так хорошо, не, даже не так. Фермеры все-таки богатые. А вот какие-то скотоводы, наподобие там тех, кто держит, например, овец, да, или коров, это уже такие средняки, и самый низший класс, ну, рыцарь, например, тоже, наверное, средний класс. А вот все остальные, например, там, полувоенка, это уже, наверное, полунизший состав, но я думаю, в отношении них дозволит такую практику, как перекупы. То есть они могут частями выполнять роль, например, торговцев. И у того у нас, скажем, есть три экономики формата пирамиды с капиталистической составляющей. С тем самым в будущем это может породить деление на правых и левых, что еще нам лучше сыграет. Потому что по-любому будет иммиграция, потому что в первой деревне, где есть шахта, будет экономика намного выше. Игроки будут максимально пытаться попасть туда, и в зависимости от законодательства северной деревни, да, которая там имеет шахту, да, потому Так, что... а пачакай, а уся экономика, яна що, зводится литерально к бартерному обмену? Не, почему? Нет, не к бартеру. Есть купцы, есть торговцы, которые сами это продают и формируют цены. Ну а за что? В Майнкрафте ўсё зводится до ресурсов, в Майнкрафте бабок нема, а кроме Изумруды будут выполнять роль бабок. То есть цена, например, то, что будет понятно, что, например, за определенное количество изумрудов, например, то есть в среднем должно быть на каждого игрока, допустим, 32 изумруда или 64 изумруда. Из-за того, вот, и потом экономика врубается. У фермеров поначалу, например, кусок хлеба стоит, я не знаю, там, для примера, поначалу по 2 злотых, а потом, поначалу 2 изумруда, потом 4 изумруда. В случае дефицита на юге он будет в среднем там до 15, от 10 до 15. Это на севере по идеалу, то есть хотя бы, вот, ну это такое с большего, если мы так говорим, то там будет самый дешевый. Все изумруды будут идти на север, тем самым провоцируя юг к чему-нибудь. То есть, если у нас есть деревни богатые, то есть, если богатые на ресурс, есть средние, есть самые бедные, скажем так, деревни, это все сводится к тому, что, во-первых, появляется иммиграция, то есть, некоторые деревни люди иммигрируют, появляется такая практика, то, что появляется политика, то, что надо, то есть, каждая деревня, в зависимости от своего законодательства, должна решить, принимать ли им, например, там 2-3 человека из другой деревни или не принимать. Это первое. Так, а пачакай, а выхлоп ресурсаў, то бок вось, напрыклад, шахта, яна выдае там, ну, напрыклад, як ты там сказаў, 5 адзінак руды за цыкл. Хто гэтую велічыню вызначае? Ты, як адмін? Ну, давай, я думаю, будет легче всего решить, например, все вместе. То есть, я думаю, то есть, чтобы... То есть, суть такова, что эти идеально, то бок... Пачакайце. Круто. Пачакайце, я адыйду, зраблю сабе яшчэ гарбаты, вы тут пиздите, пакуль пиздите. Коллегия. То бок коллегия... Не, ну, коллегия, скажем так. То есть в правилах игры должно быть, например, решено то, что определенное количество циклов, например, там 3 цикла, например, ну или нет, наверное, каждый цикл, то есть каждый день, то есть в игровой. То есть это количество ресурсов, которые, я думаю, спровоцируют и дефицит, то есть будет всегда в дефиците, будет провоцировать, то есть тот же самый уголь, он будет в дефиците по-любому. Вуголь у дефиците. Але, ну, то бок, это все равно... Я думаю, в деревне можно, скажем, например, в средней деревне можно сделать, например, скотобойню, то есть выращивать там, образно говоря, коров. А это кожа. А это тоже экспортный материал, который будет тоже в спросе. Так, а як гэтыя бізнесы будуць вызначацца? То бок наяўнасцю нейкіх ресурсаў ўжо апрыёра ў вёсцы, то бок ты загадзя... Есть игроков, да, у каждого есть своя профессия, у которых с половины есть частная собственность, у половины игроков. Так, а як профессия вызначаецца? Ну, напэўна, ад таго, што ёсць у вёсцы. А што ў вёсцы ёсць? Вось як вызначаецца, якая ёсць праца ў вёсцы?
Ну, во-первых, базово, то есть мы сформируем в каждой деревне, например, там, в зависимости от спроса, какие-то определенные профессии, моментами по 2 профессии даже можем дать. Потому что лучник, например, может быть торговцем, потому что... Так, почекай, не, ты зараз трохи наўперад ідзеш, яшчэ раз, вось мы маем вёску, да, вось пачатак, самый пачатак, да? То есть мы делаем поначалу, что в каждой деревне, например, есть какой-то товар, который она может производить, то есть, образно говоря, есть производство. То есть есть фабрики. Есть фабрики. Фабрика сельскохозяйственная, то есть, образно говоря, хлеб, да, фабрика лошадиная, фабрика, например, коровья, фабрика, например, там, по переплавке металла, ну, образно говоря, не наковальня, как называется, это пристройку из жителя, который переплавляет. Кузница. Кузница – это производство металла. Металл надо закупать, а это деньги. А потом этот металл поставляется, образно говоря, торгашам. Торгашами я готов сделать до 3 жителей, например, потому что это будет за экономика зависеть. И это спровоцирует, скажем, то есть, с одной стороны, это будет порождать реально, то есть симулятор политики, ибо будет миграция, игроки захочут более богатые деревни, да, будет, например, политика добровольцев где-то в деревнях, да, то есть вы должны решать, дать этим игрокам гражданство, но при этом, если в деревне из 10 жителей даст гражданство еще 5 жителям, получается, кризис будет, потому что средняя зарплата упадет, эта деревня станет обычной. И поэтому меньшее количество игроков может помочь. Но формально, при случае войны, гражданство, например, тем игрокам, которые решают за вас воевать, можно дать. То есть это экономически выгодно, да, небольшому количеству, потому что вопрос стоит существование деревни. И будет политика такова, что, например, вот я разделяю такую политику, то что если, например, одна деревня будет потенциально богаче там, в 1,5 раза, с тем самым, то, что ее экспорт будет меньше, чем импорт, это приведет к тому, что в 2 других деревнях, для примера, будет кризис. Для примера тебе привожу, да? Это будет кризис. И это может свестись к тому, что в этих деревнях просто могут прийти левые. Сказать, ну придите, то есть, прикиньте, игроки избегают твоей деревни. То есть у тебя дефицита игроков, нет мало ВВП, у тебя, скажем так, ну, нечем заниматься. Ты говоришь, типа, ну приходите кто угодно, то есть потенциально дело, который будет готов позади любого гражданина. Потом, скажем, может стать политика приватизации, потому что если твоя деревня ведет войну, и при капитализме, то есть я говорю, я буду за капиталист в моей деревне, ибо если, например, буду, скажем, формировать свою дружину и выдавать, скажем, чрезмерное количество еды, да, а это надо еда, то есть мы, если закупаем еду, это все таково, что в деревне количество цены на хлеб, оно будет расти. Тем самым спровоцирует малый голод и недовольство, да. Хотя на юге, для примера, в более бедных деревнях могут спровоцировать, например, национализацию. Когда ты был фермером, частником и стал уже просто директором колхоза. И ты должен, например, отдавать государству, и государство тебе может дать, например, нормированную зарплату. То есть это будет симулятор. Игроки сами не понимая придут к тому, что одни будут капиталистами, и другие будут левыми. То есть игроки сами могут прийти к приватизации, хотя сами не понять, что это коммунизм. Потому что это тупость. Понимаешь? В этом прикол. То есть люди сами не понимая, они займут свои ниши в экономике. Как частники, либо как левые. Вот, или правые. Ямару просто занять свое место у экономицы, как левый. Я против. Но на самом деле, те государства, которые... То есть там если будет понятие деления, скажем так, между экономически развитыми, скажем, государствами и экономическими отсталыми, да, это приведет к тому, что может спровоцировать приход левых. Для примера. На самом деле интерес, то есть это больше не игра, это больше очень интересный социальный эксперимент. Потому что реально игроки, которые сами не понимая, они начнут национализировать. То есть начнут там выбирать, образно говоря, сельские угодья, чтобы всем раздавать одинаковое количество хлеба. Для примера, понимаешь? Игроки сами придут там, к анархокоммунизму. Могут они просто прийти к анархии или анархокоммунизму. От бедности. Левый прыходзіць, вось глядзіце, я малюю, як левый прыходзіць у нашу сістэму тавараабмена, дзе існуе ў кожнага толькі адзін пачатак. То бок гэта, напрыклад, кукуруза, гэта мячы, а гэта, ну, напрыклад, шчыты. І ў іх спачатку па аднаму тавару. Яны абменьваюцца ў межах вось гэтай сістэмы, дзе кожная вёска прадукуе толькі адзін тавар. У них будет валюта, изумруды. Мне здаецца, у таго правага дзелдакі хутчэй вырабляюцца. Их можно, конечно, выкарыстоўваць як мячы, але... Тут бабки, например, доллары, евро... Будет спрос у игроков, конечно, будет предложение. Это экономический симулятор, больше как эксперимент. Да, Олег, а самое важное, скажи, можно будет у твой сервак донатить?
каб атрымліваць ресурсы дадатковыя. Нет. Только ты можешь занять там профессию, то есть это должен быть симулятор на 12 часов. На 12, ну блин, ладно, ты можешь заранее, образно говоря, задать и уже стать, уже потенциально выбрать, чем ты будешь владеть. Ага, то бок можна абраць есть, сабе саслоўе, шахту. напрыклад, касту. Да. Ну ты можешь, ну, образно говоря, там лидерство, например, там мэр, образно говоря, хотя который тебя могут там демократическим способом свергнуть, для примера. Ты можешь стать, например, частником шахты. И у тебя есть ресурсы, которые больше не... За донат зрабіць прыватнікам шахты. Ну да, то есть идея такова. То есть это экономический симулятор максимально. То есть это просто симулятор. Мы сами спровоцируем зарождение экономических взаимоотношений. Что скажешь, Смоуш? Я, ведаеш, калі тут уже амаль першая гадзіна ночы, ты спрабуеш неяк асэнсаваць гэту ўсю херню, трохі мозг плыне, але зноў жа у меня просто праблема ў тым, чаму ты так пазітыўна упэўнены, што людзі нават праз такой тавараабмен, дзе ў кожнай вёсцы спачатку адзін тавар, пачнуць неяк прадукаваць дадатковыя тавары. І нават пытанне, за кошт чаго, калі умоўна кажучы, яны не змогуць прадукаваць нічога іншага, акрамя аднаго тавара. А у тебя калі сістэма складаецца з 3 тавараў, у тебя магчымасць рэкамбінацыі, і яна просто маленькая. Там будет больше экспортных товаров, будет больше категорий, но у каждой своей деревне. Я хочу спровоцировать, скажем, экономические взаимоотношения. То есть купцы, которые, скажем так, они, то есть, говорю, будет общая валюта изумруда, либо можем каждой деревне сделать свою отдельную валюту. Плюс, кроме частников, говорю, может быть и корпорации. То есть, образно, никто не запрещает, например, лучнику открыть корпорацию, например, и писать документы. Образно говоря, там выращивать тростник, да, закупать тростник, образно говоря, делать паспорта, документы, например, то есть такую политику, то есть ты пойми, да, что же, то есть это может там взаимоотношения капиталистические можно зародить, такие более глубокие. Но формат таков, что игроки будут пользоваться изумрудами базово. То есть зачем менять, образно говоря, вот мне нужна, например, там вот, не знаю, там хлеб. Мне говорят, дай мне кожаную броню. Не проще пользоваться изумрудами, потому что ты знаешь, что изумруды, например, там столько стоят. И так будет формироваться цены, понимаешь? То есть в среднем сегодня там 2 изумруда, да, ну хлеб закончился, значит надо будет сделать 3 изумруда. Сделал я изумрудов 7 за кусок хлеба, значит никто не покупает, значит надо делать дешевле. То есть такие экономические отношения, курс. У нас будет курс, понятный курс, скажем так, изумруда, будет понятен курс, например, определенных вещей, потому что спрос порождает предложение. Я хочу спровоцировать высокий спрос, который будет формировать предложение. Плюс я порождаю только классовое деление и порождаю, скажем так, деление экономической составляющей. То, что, например, где-то что-то будет, то есть вот те же самые санкции, например, да, когда ты, например, образно говоря, тебе не понравилась там деревня, например, севера, ты говоришь, а мы там ничего не покупаем больше, мы вас не покупаем больше, то есть мы не будем продавать кожу, запрет, все, понимаешь? Там, и в итоге оказалось, что кожу продали, значит, все. То есть теперь нельзя продавать, типа, например, тюрьма за это будет. Игрока сажают, образно говоря, там, на полчаса в карцер, для примера, понимаешь? Не хочешь гандляваць по правилам, отправишься ў карцер. Гэта чырвонай лініі адпраўлю вось так. За гандаль не по правилам. А что нельзя? Ну, говорю, говорю, ну, давай скажем честно, интересная идея или как? Я-то за любую, скажем так, геймификацию экономики в Майнкрафте, потому что я сам хотел ставарать, скажем так, такие серверы с развитыми кланварами. Ой, чтобы я за любой... Это должна быть разовая партия 12 часов, где игроки, скажем так, например, могут делать определенные действия. То есть ты не можешь рубить лес, ты можешь только закупать его. Хотя формально, например, какая-то деревня, например, будет номинально иметь, скажем так, свой блок, который может, например, там, давать тебе определенное количество железа. Смоуш, можешь заховать эту схему и картинку, короче, особенно загрузить у чат приватный наш? Окей. Почакай. Я хочу это запустить. На лес. Бан на лес, да, я пеньки намалю. Пеньки. Пенек. Ну окей, заховаю. Ребят, что вы думаете по поводу такого экономического симулятора?
по идее, должно быть хотя бы 50 игроков. Але застанецца 50? на Где ты канцы 50 нашмат найдешь? менш. Что ты говоришь? Напрыканцы застанецца 10%. Ну, если брать партию, например, там в 12 часов, для примера. Так, думаете, так, усе потянем? будуць сядзець, блядь, 12 гадзін гуляцца ў Майнкрафт. Хотя бы Не, ну ў 6 рамках часов, стрыму окей. гэта магчыма. Вось калі смоўж падрубіць. Ну, Я просто не да, раблю я гульнявыя могу. стрымы. Пакуль што. Ну, хотя бы, знаете, типа, ну, я понимаю, с перерывами, но вы понимаете идею. Или хотя бы часов на 6, например. То есть это должен быть интересный социальный эксперимент, экономический, потому что я вам сейчас даю анонсы. А ты что гатовы будет ўсе делить- шахты пабудаваць? Ну, скажем, там игрокам нельзя будет, там нельзя будет ломать, там только, например, будет определенный, скажем так, ну, ладно, грядки, например, там, ладно, скотобойня, да, ладно, там, торговец лошадьми, но там, например, тот же самый лес, например, или шахты, например, они, скажем так, даются в определенном количестве командными блоками. И пользоваться ими, например, может определенный игрок. То есть, например, вот такая идея заключается. Мне больш ведаеце, што цікава, гэта сістэма дабычы рэсурсаў у фэйк-шахтах. Вось вы калісьці глядзелі фільмы ў жанрах там фэйк-таксі, там типа ці фэйк-сауна. И что ты хочешь сказать? Ну, а Дайте. як будзе, кажам так, выглядаць далбёжка рэсурсаў у фэйкавай шахце? Ну, окей, можно сделать так, чтобы командный блок, например, спавнил, например, хотя бы 10 блоков, например, 25 блоков, да, которые ты сам будешь добивать киркой. Пусть будет Окей. так. Сам будешь добывать. А, то бок... Глядачи, вас человек То есть 17, У тебя 19 микрофон отключен, нават Владимир. глядзіць. Владимир, микрофон. Вас человек 17 Я думаю, глядзіць, звонят падабаек стаіць 11. Ставьте Ладно. Ну, подобайки. таком, что, блин, да, И допустим, шерсть. командными блоками будет спавнить. То есть ты ничего не можешь ломать, но будет таких территорий, где ты можешь что-то ломать. Например, пусть командный блок будет спавнить, например, 10 деревьев, для примера, да? Ну, не 10, например, 3 дерева, которые ты можешь срубить, например, в один цикл. Понимаешь, в этом идея. Блин, трэба было дадаць да схемы, раз тут такое, то трэба намаляваць, раз аб'ем гэты вызначаецца гэта, да, то бок ад калегі, ой, блин, трохі не ў той бок раскруціў, то бок, а рашэнне калегі і рашэнне Олега, яны як бы будуць уяўляць сабой гэта рашэнне Яхве Элохима. Дзе ў нас тут воблачка? Вось, карацей, вось так у нас вось будет шестиконцовая зорка, и мы на ёй Блять, я в ахуе з таго, што у Пэйнце ёсць загатоўка для гэтай зоркі. База. Евреи, пойми, они правят нами. А там ёсць Не, трохкутнік з вокам таксама, каб... Не. Пачакайце хвіліну. Я зараз. Блин, не смешно то, что сейчас нарисовали. Во, карацей, а гэта ўсё вызначаецца у нас персоны з... Ой, бляха-муха. Так незручна пісаць. Яхве, во. Яхве, то бок у нас тут вока, яго трэба абавязкова дафарбаваць у карычневы колер. Вось. Яхве, вока, карычневае вока светабудовы. А гэта сефардская вока, тыпу, ці як гэта інтэрпрэтуецца? Давай-ка, ведаеш, працягнем так. Так, давай яшчэ працягнем. Так, мы возьмем, тут дамалюем вось так. Дзе вось гэта нешта больш-менш падобна на бежавы. Вось так. Пасля мы намалюем тут... Пасля мы намалюем тут вось так.
Тут гэта будуць ісці вось так, вось так, вось так. І адсюль А гэта что ты будзе малюешь? ісці. Почекай. Ты потлумажи Раз, это. два, три, четыре, пять. Останови это. Это некие транспортные шляхи уникальные для кожной вёски. Останови этот бред, останови Гандлёвые шляхи. Правильно. То Это та самая фейковая шахта. Блядь. Ну слухай, глину в Майнкрафте шукать сапраўды складана. Фейк. Майн. Фейк майн. Давайте же, ребят, я вам как бы нормально говорю идею. А мы ее иллюструем. Просто. Это не смешно. Ну, а гэта карацей адмінскі розум, вось гэта адмінскі розум, і он вось тут трэба, давайте я тады уже тэкстам напишу, каб шмат гэта коштаў не пісаць. Так, шрифт у нас хай будет 20, и я тут напишу детерминация прибытков шахт. То бок у нас будет ПДШ. ПДШ гэта, а вось гэтая херня у нас будет, скажем так, партыйная умова аб коштах. Ось так. Ось такая сістэма у нас будзе эканамічная. Асабліва на стрыме ахуительно выглядае гэта ўсё. Это смешно, ребят. Ну давайте ничего серьезного более. Я вам предлагаю экономическую модель составить целую. Чисто в Майнкрафте целую экономику целых государств, где будут присутствовать санкции. Мы побудуем так, мы побудуем свою экономічную систему у особно узятой краине. Что? У особно узятой краине в Майнкрафте. Вообще можно установить несколько экономических моментов. То есть, на самом деле, мы можем привести пример, когда каких-то, то есть сделать практику, когда в каких-то экономиках будет больше социалистично, когда, например, те же самые, скажем так, ресурсы наподобие, там, образно говоря, там, сельскохозяйственных угодий, например, там, заканчивая там скотов, конюхом и рыцарем. А что на концептуальных угодий? Халяльные угодья? Почекайте, дайте я намалюю халяльные угодья. Ой, бляха, вось так. Не до халяльно, успокойся. Вось, халяльные угодья, а адтуль будуць свисать, карацей, вялікія груздзі винограда. Что ты делаешь? Почему ты живешь? Что это такое? Почему ты еще живешь на этом свете? Как тебе земля носит? Гэта халяльные грузди винограда. Почекай, вось ты у нас недохаляльный, понимаешь? Ты у нас недохаляльный. Блять, это украинский трезуб, нахуй. Во, это виноград. Бачишь, наближение? Это виноград. Слушай, виноградина, успокойся, прошу тебя по-братски, успокойся. Ну ладно, коли тебе такие халяльные угодья не подобаются, то давай звернем свою увагу сюды, вось на гэтые палі і ржы. Да? Ну, пшеница. А будзе гэта, блядь, целина поднятая. Так понятно. Ты в майне целины нет. Целину будем подымать? Как понять целину?
Ну будзе у нас засеяная кукурузай краіна ўся. Блин, дарэчы, наконт кукурузы, блин, я ж забыл намаляваць майнкрафтовскую грядку кукурузы. Можно пульву сажать, как в принципе будет патриотично. Вось глядзіце, зараз будзе, кажам так, гэта грядка под кукурузу, да? То бок у нас будзе, то бок, ну, вось тут мы намалюем гэтую травушку, да, травушку. Вось гэта у нас будут пачаткі, вось гэтыя сцеблі. А дзе канчаткі? Пачакай, да? Вось гэта у нас будут канчаткі. І тут у нас будуць, скажем так, опа, і адсюль у нас будзе вылазіць пачатак кукурузы. Не, давай посерьезнее. Вот я тебе предлагаю экономический аппарат. Вот как бы, что бы ты вообще бы вот предложил бы в таком экономическом состоянии? Вот как бы развить, например, свою деревню? Як бы я бы прапанаваў бы, ну давайте я тады адчыню дадатковае поле, да? Дарэчы, фіга сёння у нас гэтая схема павялічваецца з кожным разам. Только я только адмотаю, так? Я бы прапанаваў бы якую сістэму? Так, ну, экономическую. Что бы ты поменял бы? Я тебе привел экономическую систему практики. Так, нам яшчэ патрэбная другая версія з папраўкамі адрэдагаваная. Вось глядзі, у нас ёсць, скажем так, верхоўны жыдоўскі розум, бог-адміністратор, да? І я хочу... То есть ты будешь монархистом, я понял. І я хочу, каб ён ствараў камандны блок, вось камандны блок, які будзе выдаваць, ой, ну окей, хай ён будзе зялёны, 5 баксаў за гадзіну, напрыклад, да, per hour, да? І пасля, каб гэтыя бабкі, яны ішлі ўжо да ўсіх маленькіх, скажем так, аматараў капіталізму, да? Вось, раз, напрыклад, іх будзе 5, да? Я не понимаю, кому ж ты хочешь... Пачакай, вось, да? 5, да? Вось. А перад раздатчыкам з бабкамі будзе валяцца аўтамат яшчэ дадаткова. І комплект, скажем так, вельмі, скажем так, цікавай уніформы. Ну, я ее карацей пакуль вось так абазначу, да? Ой, вось так пакуль абазначу, да? Вось тут так і тут так. І карацей, вось, скажем так, адміністратор будзе праз камандны блок раз на гадзіну кідаць 5 баксаў 5 людзям. А у 5 людзей усяго з першапачаткова будзе один аўтамат і один комплект формы. І мы паглядзім, хто першы, скажем так, усталюе ці капіталістычныя адносіны, ці, скажем так, палітыку вайсковага камунізму. Не, стоп, я тебя спрашиваю конкретно. У тебя есть деревня, скажем, капиталистическая. Так ну вось, вёска, давай посерьезнее с экономической точки зрения. Что бы ты сделал? Я б узял бы гэта ўсё бы, и что? И у нас, во-первых, у нас изумруды, и у нас есть определенное количество изумрудов, которые задействованы в экономике. Что бы ты сделал? Развил ли ты социальный сектор относительно, например, определенных каст? И, скажем, были бы у тебя налоги? И как бы это развивалось бы? Может быть, ты национализировал бы все? Вот расскажи, как ты это видишь? Зараз. Давай только реально серьезно. Рассказывай. Суджаю. Нишу ты выберешь. Ладно, Маргинес, давай ты расскажи. Вот как бы ты поступил бы? Я помолчу лепей.
Да скажите, ребят, кто-нибудь, хочу диалог. Не, ну ладно, не, я тебе серьезно кажу, просто твоя система, где ресурсы раздают системные блоки, и она априори уводит усё дефицит. А по-іншаму давай калі так максімальна сур'ёзна, да? Калі ты хочаш стварыць сімуляцыю ў Майнкрафте, не трэба дафіга чаго прыдумляць, таму што ў Майнкрафте і так ёсць існуюць условия для таго, каб існаваў гэты натуральны абмен і гэтак далей. Не трэба прыдумляць нейкія, скажем так, абмежавальныя механікі для здабычы ресурсаў, калі і гульцы могуць іх і так самастойна здабываць. Вось, калі ты хочаш, умоўна кажучы, стварыць сімуляцыю, мы чаму смяемся наконт вайсковага камунізма, да? Таму што ты сапраўды хочаш сістэму, дзе гэты камандныя блокі раздаюць абмежаваную колькасць ресурсов, каб их подначить. Меняю сценарий. Игроки не могут добывать ресурсы, но, например, вот есть шахта, ты ее владелец. Тебе командный блок раз в цикл, раз в день формирует, например, 30 блоков ресурсов. Ты добываешь, ты продаешь, все. Ну, и вот я просто говорю, вот такая, то есть есть дефицит ресурсов, которые люди закупают и формируют экономику. То есть это есть ресурсы, вот, то есть ты частник, ты продаешь этот ресурс, у тебя есть изумруды. Ты за эти изумруды покупаешь хлеб и попутно уже покупаешь уже готовую броню, например, через, например, то есть ты можешь скрафтить, да? Ну, ты продаешь купцу, продаешь свою деревню руду, которая покупает одновременно и уголь, чтобы ее переплавить, который продает ее инструментальщику и оружие, ну, например, инструментальщику и оружейнику, который, например, уже покупает, например, дружинник, которому дают, ну, рыцарь, которому дают уже за счет налогов, например, сам, образно говоря, местный князь. ЮСЛС Добраныш. То есть вот такая экономическая составляющая в этом прикол. То есть дефицит ресурсов он должен быть, потому что формирует очень тонкую экономику. Не, ну я-то згодна з тым посылам, что возможно, например, народ трэба мець дэфіцыт ресурсаў, то бок як, скажем так, геймплейнай механікай у меня тут пытання ўвогуле няма, асабліва калі ты хочаш, скажем так, каб сесіі гэты гульнявы яны былі абмежаваны па часе, там 12 гадзінаў адна парта, то бок я тут наадварот гэта падтрымліваю і так далей. Просто давай будем тады шчырымі метадалагічна, мы не будем гэта называть, скажем так, ілюстрацыя адэкватных там эканамічных стасункаў, тому что у нас уже загадзя сістэма, у якой набор ресурсаў падлічваемы, б ён загадзя абмежаваны. Вось. І з улікам гэтых двух дэтэрмінантаў стасункі эканамічна ў межах гэтай сістэмы яны будуць не зусім натуральныя. Вось. І ў гэтым трэба тебе задаваць праваздачу, што бок як нават не сімуляцыйная сітуацыя, як гульнявая сітуацыя, окей, я б на гэта паглядзеў бы, але бы хутчэй за ўсё мы бы просто сталі бы сведкамі сапраўды таго, што было звычайна падчас вайсковага камунізму, калі людзі просто за уласнай там злобы і алчнасць адзін у аднога, варавалі кавалкі хлеба і гэтак далей. І учынялі тотальную вайну. Ты так думаешь, почему? У нас есть буржуазия. Пишите в чате, почему в Восточной Европе все хотят построить ебучее тоталитарное планово-командное говно? Или я хуёво слушал, хз. За военный коммунизм, но я говорю, военного коммунизма не будет. Будет чистые рыночные отношения. Ну, мы побачили так. Вось гэта тыповы прыклад рыначных стасункаў, калі каб яны працавалі, трэба цэлую схему, на 10 сторонок намаляваць з дупай равіна, разорванай. Толькі так капіталізм і працуе, Какая дупа, это фейковая шахта. Есть игроки, например, которые имеют, скажем так, приватизированные ты выключил стрим. О, теперь добрался. Знаешь, у нас есть приватизированные производства. Ой, не приватизированные, а приватизированное производство, которое дают ресурсы. Игроки их продают, то есть продают за изумруды, и каждый такой перекуп, который перекупает, перепродает, скажем, платит налоги, тем самым, например, повышая, например, социальную поддержку. Есть, например, там потенциально, например, жилплощади, да, есть, скажем, политика там миграции, потому что игроки, может, захотят свалить, например, другу на север, да. И там, чтобы купить, образно говоря, дом, тебе надо заплатить будет 15 изумруд. Поможет вы там по каким... Что?
Окей, я кажу так, тут же ж пытание не у, скажем так, не у следствах, а у, скажем так, базовых посылках, то бок у корені, да? А праблема кореня сістэмы вось менавіта ў тым, што, скажем так, адміністратыўна, скажем так, адмінам каткі вызначаецца, колькі хто рэсурсаў будзе атрымліваць на пачатку. Вось просто ў гэтым і ёсць, скажем так, команда адміністратыўнай, команда адміністратыўная дэтэрмінанта, якая і робіць усю такую сістэму, скажем так, каманда адміністратыўнай і лёгка вылічаемай. Вось, калі у тебя ёсць, скажем так, уже загадзя вядомая колькасць рэсурсаў, колькасць прадукуемых рэсурсаў. Нават у такіх умовах, просто ведаеш, нават у Салку былі, скажем так, рынкавыя адносіны, быў цёмны ценявы рынок, ты роўны рынок і не выкареніш, да? Просто давай будзем шчырымі, што гэта будуць рынкавыя адносіны, але у нездаровых, скажем так, умовах, да? Хаця яны як геймплейна яны будуць цікавыя. Давай на гэтым сойдемся и не будем ускладнять. Ну, ладно, образно говоря, допустим, ты занимаешь нишу. Как бы ты поступил как князь местной деревни в таких экономических отношениях? И коли бы я бы занял бы нишу, чем я ее уже занял, да, и ну и что? Ну и продуковал бы контент. Как бы ты поступил с социальными направлениями? Как бы ты поступил бы с налоговым направлением? Как ты поступил вообще с частниками? Я тебе на гэта пытанне зараз адказваць не буду, тому что, ну, блин, гэта вырашаецца по ситуации, да, а так загадзя, што бы я бы рабіў, не ведаю. Да і галава у мяне на гэта зараз не працуе. Выбачай. А ты что, Маргине, скажешь? Мне вось схема намаляваная падабаецца, я б яе рэалізаваў. Ой, блин, ну я вот реально хочу как-то вам распинать, как бы, может, клоуном чем-то выгляжу перед вами. Да ненормально, ну то бок ты просто ведаешь, просто называя рэчы сваімі імёнамі, і ўсё будзе нормально. Усё. Таму, не, калі ты хочаш гэта рэалізаваць, окей, я тебе могу дать хост сервера в Майнкрафте, і калі ты там разбираешься ў камандных блоках, реалізуй их и так далей. Пасля мне просто дашь готовый сервер, я буду гэта хасціць і ўсё, і запускать там людей, там, межах там, я не ведаю, чальцоў канфы маргінеза і нейкую супольную аудыторыю, хай у твоей симуляции існуюць. Я вот думаю, что надо такое организовать, потому что это будет очень интересно. Ну, калі хочаш, я могу тебе хост, я там не ведаю, хоть на наступным тыдні даць, і ўсё, і реализуй. Хост дам, админку дам, реализуй. Ну хорошо, только да, пока что подождем, но идея классная, надо будет сделать. А и 50 человек найдем там, Майн? Или как? Нет, 50 мы не знойдем, да, и даже по умове того, что бесплатные хосты, они до 20 человек максы. А на моем досведе ты попробуй 15 человек собрать. Мне здаецца, мы максимум человек 7-10 зберем, калі, скажем так, об'яднаем усе намаганні. То есть, допустим, 20 человек это максы, да? Так, тэхнічна. Калі, конечно, ты не хочаш на свою ідэю там задонатить, я там не ведаю, колькі там пашырэнне слотоў на тем же а Этернасе каштуе, баксов 10. Сколько надо заплатить-то? Я не ведаю, может баксов 10, трэба глядзець, я даўнейча не глядзеў гэта. Трэба мне задонатить просто, и все адразу атрымаецца. А ты разве можешь организовать, если тебе задонатить? Или как? Не, я просто хочу донат. Хорошо. Я таксама хочу донаты, тому що нагадываю, я вельмі удзячны, скажем так, аднаму з наших агульных гледачоў за подписку на Патреоне, але котики кушать хочуць. Вось сёння меня, дарэчы, мой один кот тэрарызіраваў тым, што няма паштету, а сухі корм ён больш кушать не хоча. Таму, калі вы подпішецеся, у меня будзе магчымасць купіць на один паштет больш. Если мне кто-нибудь с общей группы напишет в личку, я буду рад, если он мне кинет денежку. Всем. Ладно. Ну, блин, я считаю, что надо попробовать мне как-то в течение там 2 недель как-то реально попробовать это реализовать. Если что, я тебе напишу, хорошо? Сможешь. Пиши. Головне, каб я не помер.
А ты чего ты уже помирать собрался? Ну, ведаеш, Если ёсць Наполеон зависит, например, такі с голода не пойдёшь. старажытны анекдот, што шанец здохнуць кожны дзень ад таго, што тебе з космоса прыляціць камушак па галаве, складае, здаецца, 5 10-тысячных адсотка. Але гэта не 0. І то бок ты заўсёды можаш здохнуць ад таго, што тебе просто з неба на галаву упадзе камень. Найс. Так што, ведаеш, ёсць выраз гэта сіве пацам парабелум, то бок, типу, хочаш спакою, рыхтуйся да вайны, так трэба жыць так, то што гэта, типу, хочаш пражыць нармальную жытуху, жыві заўсёды як у дзень апошні, таму што калісьці камень прыляціць. Я думал, только я использую такую практику на вопрос, типа, как дела, еще живой. Не толькі ты, як бачиш. Только в этой стране. Не, ну вообще, как бы, ну идея годна таких взаимоэкономических отношений. Ты считаешь, что валюты не будет иметь особого смысла или как? Да, я кажу, Так, умоўна грошай не кажучы, будзе ў гэтай светлай Ты капіталістычнай думай, будучыні. ведаеш, просто калі ты Почему не мяне будет денег? пытаеш, глядзі, калі ты мяне Просто. пытаеш з пункту гледжання геймплейных механікаў, ну то можна было бы паглядзець на гэта, да, вось менавіта як гэта гуляецца. Вось, калі гэта глядзець на, скажем так, на рэалізацыю мараў о справядлівым капіталістычным грамадстве, ну нет. Таму, скажем так, з гульнявога пункту гледжання, окей, можна. Ну, допустим, у нас есть две деревни, север и юг. У каждой есть какие-то категории. Ты по 10 тысяч разоў одну і тую ж Що, хуйню Олег, пытаеш, Олег, да, то сапраўды ўжо тая шарманка, то бок я сказаў, як геймплей ухвалім. І знову ты, ну ты калі акно так адчыняеш і займаешься супрацьпраўнай дзейнасцю, пры тым, што публічна, ты хаця бы напявай песенку там, я не ведаю. А я бычок падніму, горкі дым за Включаем Муцураева, прынамсі. Так, не, калі ён включыць Муцураева, я пойду спаць. А што у цябе Так што, нейкія врубаць? прэтэнзіі да Муцураева ёсць? Не, да Муцураева прэтэнзіяў няма, просто я думаю, яшчэ хвілін 5 пасядзець і пайсці з вами развітаўшыся, а просто калі тут будзе музыка перабіваць, то я буду вымушаны пайсці спаць адразу. Ай, блядь. Не ведаў, што у Муцураева ёсць такі трек. Дарэчы, калі не іранічна, лепей бы ты бы глядзеў бы, які Олег уключае трекі Муцураева, потому что за 1 ці 2 трека можна банк посахаць на ютабе. Олег, выключи, калі ласка. Хорошо. Да, таму што не ўсе трекі Муцураева, скажем так, гэта тое, што можна слухаць публічна. Галоўнае, што публічна можна слухаць Олега. Дарэчы, наконт публічнасці... Ладно. Бля, все, Олег, выключай эту хуйню. Ну, трек нормально, але выключи. Олег, выключай свою хуйню. Ладно, хлопцы, карацей, ладно. Я вам таемныя веды показал, вы таемныя веды вы захоўваеце, гэта, кажем так... Захавай картинку і вось эту варыянт таксама мне дашлі. Ладно, зараз. Захаваць.
Ось, тому що таємні талмуди будуть вислані, тому дякую за розмову, а там поглядім на гульняву реалізацію в будучині. Все. Ви ще підписуйтесь на канал Смоуч. Відосик там новий, до речі, уже як тиждень опублікований. Чекаю на каналі. Хорошо, будем знать. Можете мне його так само замовити на прогляд. Ось. Тому що добраніч, товариш. Давай. Я яшчэ застаюся. Так. Ну что ты яшчэ распавядзеш? А що цікаво, то розповіду. Мы пачыналі з табой гаварыць пра біялагічны пол. Ну, біялагічна так, я згодна з тобою, што ёсць розніца паміж жанчынай, паміж мужчын тым самым гарманальным стане. Не пра гарманальны стан вядзецца гаворка, а пра здольнасць да прадукцыі гамет мужчынскіх і жаночых. Я згоден, но есть, например, розница, потому что коли женщина, например, пьет мужские гормоны, а хлопец жаночий, это там маленькое, то есть да, ты биологически можешь за хлопцем, да, но выглядать, например, как девчина, и гормонально так само быть. Як ну, выглядать это не означает быть. Ну, биологично, да, это отдельно, то есть биологичный стан, это отдельная идея. Отдельно гормональный, отдельно, ну, гендер, так, заходно с тобой, но, например, та же самая сексуальная ориентация, ну, сексуальные відносини не різні. Наприклад, я вот веду асексуалку, яка каже, что может спать с хлопцами, хотя хлопцы ее не возбуждают. Не, Олег, ты не разумеешь, тебе треба поглядеть мою трансляцию по теме, потому что я не кранаўся пытанню сексуальной, блядь, ориентации, ну, там, гендеру. З гендером... Ёсць два типы гаметаў, менавіта таму існуюць толькі два полы. Ёсць сперматозоиды, ёсць ооцыты, і іншага не дано. С биологичной точки зрения я с тобой сгоден. С биологичной. Так. Хорошо так. Так само, які мети, теми ще є? Глядачі, задавайте питання. Пытайте там про Польшу, про Беларусь, про neurobiologию что-нибудь можете у меня спытать, про адукацию у Польши, можете задать свои пытания Олегу. А можете просто, не ведаю, у нас яшчэ ёсць час, можете, калі хочаце, заданаціць на прагляд якога-нибудь відэа по другой чарзе. Так, ладно, дзецюкі, не вытрымаю болей, дзякую за стрым, добранач. Ну, добранач, добранач. Я пропоную тобі поглядіць моє відео з моего канала, там, якое клічыцца «Я не прошел КР», но грустно тому, что не прошел, а тому, что ты, кто прошли в розовых окулярах. Мне похуй на координацыйную раду, прабач. Да. Я уже казаў, что Лизу запросил выключно, каб поглядеть на вашу коммуникацию. Ну, буду вдячный, давай. Тебе там горшок упал? Нет, банка энергетика. Окей. Якую книжку ты апошнім часам чытаў, Олег? Апошнім часам я перачытываю архіпелаг КУЛАК, таму што жадаю надрукаваць архіпелаг Беларусь. А у кіпцірох ГПУ Ляхновіча не хочаш пачытаць? Ой, ну гэта я яшчэ на зоне чытаў. По-моему, яна лепей. Яна лепш, так, яна распавядае, што такое Савецкі Саюз. Менавіта ў кантэксце Беларусі яна лепей. Не, ну так, гэта наш Солжавіцын. Я памятаю Солжавіцын, так, Сачавіцын. Ну, так, образно кажучи. Хотел Солжавіцын ближе к кончатку свого життя, скажем, стал дурнем. Дуже а чаму гэта? Таму што ён сябравацца пачаў з Пуцінам. Он стал сябром Путина. И
Я маю думу, да, ён на магіле яго, по-моему, надруковано, типа, то, что Беларусь и Украина, по-моему, это типа единый народ, всякая такая справа, но я вырашаю, как Солжевіцын бы дажыў до наших дзён, ён, скажем так, ад сяброўства з Пуцінам адмовіўся. Я вырашаю, ён бы адмовіўся. І ён раздзеліў бы судьбу Гіркіна. Ну, Гіркін-то ўсё роўна антыукраінскі дзеяч. І антыбеларускі таксама. Так, ну ладно. Чекаем. Да, и какие еще такие цікавые книги были? Тут Костусь Тарасов «Погони над Грюнвальдом». Я прочитал половину книги, потом меня посадили в карцер, забрали книгу из библиотеки. Вот. Тоже цікавая книга. Я бы купил бы ее. Это дуже пригожая. Реки Вилли, но все по лесе Литовская Русь. И жили там литвины. Мой дед Ятвяк старый дед Ятвяк расповедал. Дзе жылі літвіны, будзе Польшча. Я сторонник интеграции с Литвой, но я вырашаю, что нам Литвы хапать будет. То есть только Литва, нам выход к морю, нам больше ничего не потребно. На столицу Литвы пусть будет две мовы и польская региональная, но нам более не треба. Я вырашаю так. Это должен быть такой же союзный договор, такая же союзная домова. То есть в белорусских университетах с часом будут цікавиться литовской мовой нынешней. А у Польши, ну, а у Литве, например, регионально, там же есть поляки, да, ну, зробим, например, там, для них белорусские школы. В Литве там, ну, громадяна Беларуси, громадянство ускорене, громадян Литвы, более ускорене с получением громадянства. То есть такой час интеграции, какой будет порядково там 5-10 годов. До полных об'єднання. Навошта размаўляць пра рэчы, якія ніколі не здаряцца? Чаму не здарыцца? То есть я суп не адказаў, што не падабаюцца думы там аб'яднання там з Украінай. Мне таксама шмат што падабаецца, але я разумею, што гэтай хуйні я прынамсі пры сваім жыцці не пабачу. Ну я буду я вырашаю, што пайсці політычную палітыку, я вырашаю, што нам патрэбны саюз з Літвой. Потому что гэта ахуенна, як ты будзеш яго ствараць? А інтэграцыі. Ну слухай, як ну, палітыка ладу ствараць? Ты як возьмеш у руки? Олег, ты не палітык. Каб быць палітыкам, трэба мець уладу. Так. Хаця б мінімальную. Ты просто палітычны эмігрант, Олег. Чаму? Ну, таму што ў цябе няма ўлады. Ну, я диссидент, потому что не допускают улады. Диссидент гэта просто прыгожае слово для чалавека, якога трахнули на дзяржаўным узроўні. Прабач, ёсць апозіцыянер. Если в Раде находится партия, якую ты падтрымліваеш яе думы, ты апозіцыянер. Калі ва ўладзе няма ні адзінай партии, якая представляет твои думы, ты диссидент. Калі ты готов змагацца супраць рэжыму, ты нават не дысідэнт, ты палітычны мігрант, Олег. Ты ж не жывеш у Беларусі. Прабач мяне, мне по-другому злачынства, за якое меня зацянули за краты, гэта была падрыхтоўка да дапускання паездоў расійскіх падаткоз і развешвання агітацыйных. Так як гэта робіць цябе не палітычным мігрантам? Вось канкрэтна гэты момант ты палітычны мігрант. Жывеш па-за Беларусю. І размаўляеш пра нейкія інтэграцыі, блядь. Папрацуючы на будоўлі. Я вырашаю, што будучыня жадаю развіваць гэтыя мэты. Круто. Ну, поспехаў табе, Олег. Напишите что-нибудь у чат, что-нибудь цікавае нам прапануйце для абмеркавання, або задонатьте на відос які-небудзь і пойдзем глядзець відосы. Таму што у нас яшчэ ёсць прыкладна колькі? Хвілінаў 40, мабыць, стрыму будзем сядзець.
Пыталі пра Лагвіча, глядзіце папярэднія стрымы, я ўжо неаднаразова каментаваў, распавядаў пра гэтую сітуацыю, пра сваё стаўленне да яе. Наколькі я ведаю, што Гена, што Лагвіч, яны прасілі не підорыць, карацей, гэтую тэму, не мусоліць яе, пакінуць просто на, не ведаю, разгляд прыватны. Я могу распавесці, што там адбывалася, як зразумеў, калі жадаеце. Не, лепей не трэба. Добра. Такс. Ну, нібыта больш нічога такога не пісалі цікавага. Пісалі бакшот рулеты, гэта расейская рулетка, калі што, але замест рэвальверу драбавік, і там ёсць розныя бусты. На стрым вельмі ахуенна будзе, даю дупу. Ну, можаш даць дупу Смаўжу, хай ён гэта арганізоўвае ўсё. Я стрымы гульнявыя сам не буду ладзіць пакуль што. У мяне няма адпаведнай апаратуры. Таму што мне трэба як мінімум мець для гэтай справы асобную клавіатуру, а лепей яшчэ і асобны манітор. Клавіатуру, таму што комп будзе награвацца і руку на нагрэтым кампе трымаць нязручна. Вось. Манітор для таго, каб можна было ноут адкласці трошкі далей, каб ягоны шум не перашкаджаў стрыміць, то бок выкарыстаць тэхнічныя магчымасці ноута, пры гэтым падлучыўшы яго да асобнага манітору. Магчыма, мне нават 2 маніторы тады спатрэбіцца. Хаця, у прынцыпе, можна чат, напрыклад, з тэлефону чытаць, і нармальна будзе. Ось, а да той пары я не буду ладзіць стрымы сам, хіба што толькі удзельнічаць у гульнявых, таму што мой комп не вывозіць, на жаль. Каб гэта былі стрымы з якасным гукам, карцінкай, і каб мне самому было прыемна стрыміць. Пішуць, што кніга з такой назвай ужо ёсць у Акудовіча. Гэта хутчэй за ўсё пра архіпелаг Беларусь. Ай. Значит, іншая назва будзе. Там это тым, что как бы мне думаю распавесці, як по пачатку там у меня першая глава колькасць палітвязней, то что не 800 человек, а то, что за 24 год я основываю то, что за раскраты прошло не менее 9000 человек. Это по-першае, а по-другое там распавядаю, что такое палізнявольненне, то, что там положено вот гэта, а у нас ничего. Поначалу забороняли там сябраваць, потом забороняли, например, длительные свидания, потом краткие, и потом я уже вызволяю, забороняют посылки. То есть как бы такого. И потом такая маленькая философия про карцер. Как ты там кожу с рук слазить, как ты по 10 раз за ночь идешь греться к батарее. То есть такой, типа, такой житейское, как ты понял, что такое для политвязня быть закатом. В этом это. Ясненько. Ладно, тут пытання ў чаце больш няма. Давай мы хіба таксама будзем разыходзіцца з табой. Добра. Вось, дабранаш, дзякуй, што прыйшоў. Да, нічога, дзякуй табе, тут пучны момант размаўляць. Супер. До встречи. Давай. Так, я думаю, мы з вами яшчэ відэа лепей паглядзім. Таму што народ пачынае ліваць. Наш народ пакідае нас, мілорд. Ой, блядь, пиздец. Осуджаю. Або замаўляйце штосьці ў другую чаргу, або я пайду глядзець відосікі ў першую.
У нас тут быў відос, мы яго пачалі глядзець. Калі як вызвалім Беларусь. Размова з Дзянісам Урбановічам. Давайте працягнем прагляд. Жывы, ну, пытанняў няма. Да, ёсць рызыкі, хлопцы загібаюць. Вось, напрыклад, 26-й год пачаўся, нашых два хлопцы загінулі, вось такі з пазыўным Вуш, малады хлопчык. Я яго добра ведаў, ён быў у нас у батальёне Волат, камандаваў ПЗРК, ось, і, на жаль, прыляцеў кап, і ён Глядзі, каб хоць што-небудзь засталося, а то калі пойдзем у Беларусь, ад цябе нічога не застанецца ўжо. Да, немножко пальчик отляцел, но зашили, пришили, все добро, шевелим пока двумя, как есть, так есть. Я просто, ну, я уже там не взираю на некие, там, будем так сказать, такие, я хотел сказать мелочи, но зашили, працую, все добро, живы, ну, пытанняў няма. Да, есть рызыкі, хлопцы загибаюць, вось, напрыклад, 26-й год пачаўся, наших два хлопцы загинули, вось такі з пазыўным Вуш, малады хлопчык. Я яго добра ведаў, ён быў у нас у батальёне Волат, камандаваў ПЗРК, ось, і, на жаль, прыляцеў кап, і ён загінуў, а другі атрымаў кантузію. Таксама Дзір, якога недавно хавалі, Васіль Рапіцкі, там таксама мой сябр, дарэчы, у мяне быў у групе калісьці пачатку вайны, і вось ён ужо пабыў ПТРК, прыкрываў нашы штурмовыя групы ў Бахмуце. Когда я выходзіў там на нейкія штурмы, там, і вось і надо было нас прыкрываць, вось, а тэхнікі розныя, все, і вось прайшоў час, ён пайшоў вадзіцелем, вроде бы, ну, служба, як там, ты ездзіш на хамеры, там, штосьці кудысьці, і вось атрымалось так, што сядзеў дрон ждун. Такія дроны ёсць, якія садзяцца там на каля трасаў і чакаюць, ну, праезда нейкай тэхнікі вайсковай, і наносіцца удар. Вось, і ён загінуў, выгараў там. Вось, таму як бы гэта вайна, і калі ты сюды прыходзіш, ты павінен разумець, што здесь можна загінуць. Вось, дзякуй Богу, если ты ўжо там прайшоў пэўны час і там шмат дзе пабываў, а некаторыя гібнуць і на першых задачах, даже не адчуўшы вось таго, чаго адчувае штурмавік, калі ідзе ў штурм. Ось, і слухае сваё сэрца, як яно калышацца, і які адреналін цябе пульсуе, когда ты разумееш, што тут і для цябе, і для ты кагосьці. Ну вось глядзі, я ж чаму цябе спытаў, ты ўжо колькі гадоў там на гэтай вайне. Зараз вось горш ці лепш у параўнанні з тым, што было там год таму, два таму, пазіцыі, як наступаюць оркі там, як вы абараняецеся в цэлым, вось як ты ацэньваеш, становішся? Я табе, да, па гадам прайду, прямо як яно ёсць. Напрыклад, 22-гі год такі пачатак вайны, былі крававыя дзеі ў Бучы, в Ірпене, калі забівалі людзей, ну шмат чаго. Тады ж у той час, можна сказаць, і Беларусь трохі паўдзельнічала косвенна, бо з яе боку заходзілі войскі, якім Лукашенко дазволіў. Адтуль ляцелі верталёты, ракеты і шмат чаго. Потым якобы этих оркаў, ну, разагналі, атагналі, і гэта была такі год, калі вось ад малого до великого са зброёй у руках. Я памятаю у Киеве, калі там КамАЗ прыехаў, выгрузіў зброю, там все узброяюцца, простыя людзі, простыя жыхары, якія гатовы біцца вось за сваю краіну. Потым праходзіць нейкі пэўны час, уже 23-й год, уступаюць новыя тэхналогіі, з'яўляюцца уже больш дронаў, вось, з'яўляюцца нейкія комплексы НРК, вось, уже трохі вайна мяняецца. Вось, наступае 24-й год, это год такі коррумпіраваны, таму што пачынаюцца розныя такія дрэнныя дзеі, ужо вайна ператвараецца ў нейкі бізнес, ператвараецца ў нейкую незразумелую херню, і вось 25-й год, это уже паўнавартасная такая вайна, калі ўжо на фронте 80% працуюць дроны, то бишь FPV, маевікі са скідамі, выведавательныя, таксама працуюць НРКшкі, і то бишь уже большую частку выконваюць задачы яны. Вось, ну як бы вот кратенько, паверхнасна я табе прайшоў, як яно паэтапна адбывалось. Чаму год карупцыі, я так сказаў, бо ў 24-м годзе полк Каліновскага раскалоўся он за карупцыі, бо былі людзі, якія ваявалі, вось, якія ахвяравалі, там будем казаць сваім і жыццём, і здароўем, і там і рызыкамі. Былі людзі, якія ў гэты час займались там рознымі дрэннымі справамі. Полк раскалоўся. Вось, таму як бы таких момантаў я не хачу лазіць у нейкія справы іншых, там нейкіх арганізацый, бо это Украіна, і ва Украіне мы ж разумеем, што таксама прысутнічаюць розныя людзі, кожны каму вайна, каму маці родна. Вось, ну, как бы на дадзены момант, вось 26-й год пачаўся толькі. Ну, як бы тэхналогіі ўсё растуць. Я думаю, что там 29-му году уже роботы воевать будут. Это как в Терминаторе. Судный день наступит и уже начнется там. Война машин. Я думаю, так, на расійскім фронте, ну, у сэнсе з расійскага боку, пэўнага часу пачнуць ваяваць гэтыя вадкія
вадкія тэрмінатары. Вайна машин паўстання. Таму як бы да, украінская армія вельмі закрочыла наперад, яна вельмі развітая. Вось ва ўсіх тэхналогіях, ва ўсіх збраеннях, то бишь ты не толькі карыстаешься аўтаматам Калашнікова, напрыклад, как у мяне з некалькі зброяў, я не хожу с одной и той же зброей, у меня калаш, там ЧЗ-ка, вось там яшчэ які-небудзь эмачка, вось. І кожны украінец, ну, на дадзены момант валодае там ад 5 зброями, можа страляць любой зброі, вось, выконваць любыя задачы, ён можа летаць на дроне на любой катэгорыі дронаў, і, ну, то бишь універсальны такі ваяр, які, конечно же, там, я так разумею, Трамп трохи казліўся, тому что побачыў, что украінцы вельмі добра развіваюцца в этом накірунку, так его начало там штормовить, так он вось уже и переговоры перестал проводить, и Зеленского троллить, ну не зараз, а вось что тады было. Тому сапраўды на вот 26 год и украинская армия стала вельмі развитой и крутой, вось, и яе ёсць чаму павучыць. Ну гэта праўда, сапраўды у украінскай арміі ёсць чаму павучыцца фактычна любой арміі свету, тому што гэта адзіная армія, якая вядзе паўнамаштабную вайну у сучасных умовах, прычым вайну абарончую. Што будзе далей, я не магу сказаць, бо русня ж таксама на месцы... Ну, як абарончую? Абарончую і адначасова нібыта і контрабарончую, такую контрнаступовую. Так ці іначай выключны досвед. Таксама выкарыстоўваюць... Нідзе ў свеце больш такі досвед армія атрымаць не можа. Адпаведна, саюзнікам Украіны варта карыстацца ім. Дроны, і у чым справа, ім вельмі добра дапамагаюць Кітай, тому што у них практычна ўсё кітайскае. Ось гэты вот, если бы китайцы как-то там пераглядзелі свае погляды і штосьці змянілі бы, рашка бы уже так жахнулась бы конкретно. Ось, но на жаль, ось. Ну і я так разумею, яны апошнім часам выкарыстоўвалі боеприпасы Севернай Кареі, якія вельмі дрэнна працуюць, там з десятак мін разрываецца толькі 2 ці 3. Ось, якасць. Самі северкарейцы уже не удзельнічаюць, бо былі тут моменты такія, калі там Кім Чен Ын закидывал своих, и под Харьковом там брали в полон, там кого-то забивали. Я бачу пленного корейца и мертвых бачу. Ось, конечно. Тому як бы рашка в этом, ну, зрабіць ракету за 5 мільёнаў мозгов шмат не трэба, калі ёсць грошы. Ну і ресурс, у них ёсць нейкі ресурс, но бачыш, яны не могуць за колькі уже за 4 года даже взять Донбасс. Ось, это аб чымсьці кажа, это кажа о профессионализме украинской армии и об идиотах, генералах, сидящих там в рашке. Добра, я лічу, што апошні крок гэта будзе, калі роботы воююць з роботамі і роботы кіруюць, там сядзяць, кіруюць так, роботы Наташкі адпраўляюць сваіх роботаў-мужанькоў на фронт, каб атрымаць робамашыну і робавафлі з робамылам для сваіх робадзяцей, якія падрастуць і таксама паедуць на робафронт смактаць роба-чачэнскі хуй. Так і будзе, так і будзе. Я прямо перад сваімі вачамі гэта бачу. Гэта найбліжэйшая будучыня. Да, Зеленскі будзе... І роботы роботаў. Зеленскі таксама будзе робот. І Путін будзе робот. Усе будуць роботы. Таму так... Якія здзейсняць нарэшце геноцид хомо сапіенсаў. Ну, а добраахвотніцкая уже тэма менавіта тых беларусаў, якія ва ўкраіне ваююць там ці дапамагаюць валанцёркам. Ну гэта ж тоже розныя гісторыі. Беларусы, якія на фронте ваююць, у них сваё. Тыя, хто нейк ужо, будзем так казаць, па нейкім абставінам адышлі, у них сваё. У нас па сутнасці такіх какихсьці праблемаў няма. Вось таких уже сур'ёзных там ці штосьці. Адзінае толькі што да, легалізацыя гэта такое резиновае пытанне, якое, ну я думаю, касаецца ўсіх там хто в эміграцыі, які ў Польшы. Ну Польша как складанне, в Украине, конечно, тяжей. Вот, с этими всеми посвідками, легализациями, ну, вроде бы, як бы... Ну, гляди, з легализацией. Вось ты повоевал там, так, а потом там, ну, что-то стало, ты сышел, там, тебе выгнали, и, ну, что ты будешь робить? Калі Европа, ну, кажа, что ты погроза национальной бяспеки, и цябе туды не прымаюць, а Украіна, ну ты ж ужо не змагаешься, што тады будзе? Не, ну чаму, можна падацца ў ДМС. Я, напрыклад, падрыхтаваў пачку паперу і падамся, таму што у мяне якобы по законодаўству Украіны мяне ўсё ёсць неабходнае дзеля того, чтобы там даже атрымаць пашпарт Украіны. Вось зараз чакаю УБД, учаснік баявых дзей, бо я до сих пор не атрымаў. Вось там блокировали определенные люди, каб я не атрымаў. Вось в полке Калиновского, вось там нейк, ну рабілі так, что там не
годныя не атрымлівалі, а тыя, хто там ерундой займаўся, паатрымлівалі. Вось, і ўжо ў УБД у мяне ж ёсць дзяржаўныя ўзнагароды за параненне, таксама за цяжкія параненні, у мяне 3 цяжкіх паранення, вось, там, из-за которых я трохі там лишыўся часціны рэобер, там часткі лёгкага, ну, тут в грудь там позалеталі пулі, усяго карацей шмат. І як бы это таксама ўплывае. І я ведаю, што некаторыя нашы хлопцы пашпарты паатрымлівалі украінскія, но пакуль у цябе вайсковы квіточак, ты легалізаваны. І ты, калі звальняешься, вайсковы у цябе застаецца. І ты якобы па яму можаш жыць, і, напрыклад, я атрымаў картку ў банке по вайсковому квітку. Гэта твой, як кажуць, документ. Зараз, ну, конечно, хотелось нейкую посвідку. Ну, над этим працуюць, будем так казаць, тыя, хто дапамагае нам, там, беларускаму добровольчаму корпусу і там астатнім беларусам в этом накірунку. Я не думаю, что там нейкія ўжо будуць праблемы, потому что я так хочу сказать, ёсць беларусы, якія Украіну любяць больш, чым некаторыя украінцы, якія пазбегалі і у пачатку вайны за мяжу. І іх уже назваць гэта праўда. А беларусы, ну, б'юцца. Часамі гэта любоў з майго пункту гледжання надмерная. Б'ецца, хто тиктокі пішаць. Але гэта факт. Ну, як бы я магу зразумець людзей, якія жылі ва ўкраіне і засталі пачатак паўнамаштабкі там. Фактычна яны бароняць свой новы дом. На вось, напрыклад, людзей, якія жывучы ў Польшчы, едуць ва ўкраіну воеваць, я не вельмі разумею. Глядзі, беларусаў стала больш ці менш добраахвотнікаў з тым, што вось ты бачыў у прашэдшыя гады? Менш, вельмі менш. Ну, па-першае, загінула. Надо ж улічваць тое, што людзі гінуць. Ось, бо, напрыклад, у 2025 годзе мы згубілі 14 чалавек. З них 3 дзяўчынкі. Назваць я не магу, 2 вядомыя, трэцюю, ну, зачыненую. Не трэба. Не, я ж просто што казаў, што ці больш беларусаў ідзе ў добраахвотнікі новых. Я вось кажу, вось, да, загінулі, і тыя, хто паатрымліваў паранення. То бишь, калі ты атрымліваеш паранення, хтосьці, как ты сказаць, псіхіка ж у кожнага по-рознаму, і хтосьці там, напрыклад, уже разумее, все, з мяне хопіць, я з'язджаю, там, з мяне хопіць, хтосьці расчараваўся ў чымсьці. Вось, хтосьці думаў, што вось будзе беларуская вызвольная армія, там, вот, напрыклад, как с полком Каліновскага. Усе надеялись і думалі, штосьці будзе, а тут раз, два, три коррупцыянеры устроили там такой верхал, што... А зараз ён ці існуе гэты полк? Ён існуе, ну, як, ну, ён ёсць, якобы, там, можа, человек 15-20 ёсць, да, формально, тому что это, типа, ну, як так сказать, полк Каліновскага стваралі для вось нейкай палітычнай там помахать. Это боевым подрозділам, они выезжали там чисто на нас, отморозков, которые ходили в штурмы, бились, вось, потому что такая ситуация, у нас все пораненные, контужены, а у них все целенькие. И там в политику гуляют, там, то Тихановскую подтрымлівают, то Тихановскую не подтрымлівают, то с Поздняком, и ты таки на фронте сидишь и думаешь, что там отбывается. Вось, что там, то машины не доедут. Ну и вельмі шмат хто расчараваўся, и меньше людей, как бы, ну, стало ехать и воевать, потому что, ну, тоже треба разуметь. Я хотел бы вось подкреслить одно, что если ты, коли у тебя есть некая там белорусская армия, там, например, у тебя есть белорусский батальон, вось сапраўдны батальон, там 300-400 человек, но ты не пойдешь у Беларусь ніяк, ну, если ты туды пачнешь воевать, то бишь ты уже будешь агрессором, ты туды зайшоў. Ты не сможешь объяснить громадству, что мы идем домой. Вот если Лукашенко отправит свои войски в Украину и они перешагнуть мяжу, тогда мы маем право заходить в Беларусь, потому что яны уже лічуцца агрессорами. И вот эти все сказки о тым, что ой, мы приехали в Украину, а там по Беларуси мы не працуем, там штосьці, ну, господарство, вы повинны разуметь, что, ну, так это не працуе. Вось. Таму шмат хто расчараваўся, что ой, не наша война Украины, там или штосьці іншае. Так, вельмі шмат кажуць, мне вось крытыкі шмат пролетае. Кажуць, чаго вы туды ў гэтую Украіну ідзеце? Калі вы хочаце вызваляць Беларусь, дык рабіце вызваленчую армію там дзесьці ў Еўропе, там яшчэ дзе-небудзь. Так. Еўропа просто ўзяла і дала, блядь, плацдарм на сваёй тэрыторыі для стварэння нейкага, блядь, нацыянальна-вызвольнага войска. А няма статусу. Гэта просто... Гэта вельмі рэалістычны сцэнар, так. Гэта ні разу не пагражае краінам Еўропы, іхняй нацыянальнай бяспецы. Як гэта зрабіць? Вось толькі там прапіхваюць гэты закон об інтэрвенцыі, тады можа быць потым, магчыма... Я ўжо маўчу аб тым, што ты будзеш потым з гэтай арміі рабіць, бо калі ты ўвядзеш яе на тэрыторыю Беларусі, то ты будзеш лічыцца агрэсарам па міжнародным заканадаўстве. І ўсе іншыя краіны свету будуць лічыць цябе краінай підарасам, блядь, пасля гэтага.
Нягледзячы на тое, што тыпу у Беларусі дыктатура і генацыд беларусаў адбываецца на сістэмным узроўні, усім будзе похуй, таму што ты будзеш агрэсарам, а Беларусь будзе ахвярай. Будзе тэарэтычна, калі дазволіць Еўропа, а Еўропа не вельмі жадае. Дык вось яны кажуць, навошта там ісці, я ім спрабую раз'ясніць тое, што ну без вольнай Украіны, калі Путін там пераможа. Не, просто калі вы жывяце ў краінах Еўропы, у ЗША, у любой краіне свету, якая прыняла вас і дала вам новы дом пасля Беларусі, зрабіце ўсё, каб аддзячыць гэтай краіне. Калі вы здольныя ваяваць за яе, то рыхтуйцеся да таго, каб за яе ваяваць. Не трэба ніякіх вызвольных беларускіх войскаў. Гэта крынж, блядь. Гэта крынж. Вас у Беларусі ніхто не чакае з вашым вызвольным войскам. Усім на ўсё ўжо даўно насраць. Не можа быць. Вось калі полк Каліноўскага разваліўся, а беларусы страцілі апошнюю зацікаўленасць у прынцыпе у будь-якіх праектах рэвалюцыі. Як бы вы яе сабе не ўяўлялі, допустим, нават такой адносна мірнай рэвалюцыі, проста транзіт улады. Людзям гэта не цікава. Хто хацеў, з'ехаў, каму было на ўсё похуй і дагэтуль, ім похуй і зараз. Частка людзей, якім было не похуй, ім зрабілася похуй, прычым што ўнутры краіны, што за мяжой. Не перашкаджайце людзям жыць жыццё, якое ім падабаецца. А шмат каму ў Беларусі іхняе бамжацкае жыццё менавіта што падабаецца. І калі вы прыйдзеце туды са сваёй вызвольнай арміяй, вас закідаюць тухлымі памідорамі у адказ. Такая будзе ўдзячнасць з боку беларускага народу, так званага, вам. Вас не прымуць. Вас будуць называць дыктатарамі, вайсковай хунтай. Нікому вы не патрэбныя. Беларусі, гэта дакладна, ну, якая можа быць вольная Беларусь, калі яе зломіць Путін. Такое могуць только казаць цыкуны, чтоб сидзець в Европе і нікуда не вылазіць. А добра, раз мы прыехалі ў Украіну, а што дрэннага ў тым, каб сядзець у Еўропе і нікуды не вылазіць? Прыехалі в Европу. Якія абавязкі ў беларусаў ёсць перад Украінай? Чаму там не абсолютно ніякіх. Польша ніколі ў жыцці, глядзіце, я прыведу ряд прыкладаў. Напрыклад, Украіна гэта тое месца, где ты прыехаў, ты можаш пройти вельмі цудоўнае абучэнне і самае галоўнае практику. Ты можаш сваімі руками, сваім аўтаматам застрэліць акупант. В Польшу у тебя такого не будзе, і в Літве у тебе такого не будзе. Літва і з Польшай или іншай дзяржавай табе не предоставяць зброю і полігоны. Это вельмі дорага. Это тут. Ну так, але не кожны чалавек плануе вайсковую кар'еру. Вядома, калі ты плануеш вайсковую менавіта кар'еру, то менавіта хочацца страляць, забіваць людзей на пастаяннай аснове, то вядома, лепей пайсці ваяваць ва Украіну і зрабіць сабе там кар'еру. Але калі ты проста звычайны норміс, прыехаў у Польшчу, цябе прыняла гэтая краіна, дала табе магчымасць легалізавацца, магчымасць зарабляць грошы, магчымасць атрымліваць нават нейкія падачкі ад дзяржавы, то я не разумею, якая ў цябе існуе матывацыя змагацца за нейкі іншы палітычны праект, акрамя як за Польшчу. То бок хочаш быць ваяром, атрымлівай польскае грамадзянства і ўступай у збройныя сілы Польшчы або ў якую-небудзь тэробарону. А до той поры просто будуй сваё новае жыццё ў новай краіне. У беларусаў няма ніякага маральнага абавязку ваяваць за Украіну. І нават ваяваць за Беларусь няма ніякага маральнага абавязку. Таму што гэта краіна балота, блядь, абоссаная. Ты там трофеев набрал и можешь там тренироваться, все, то бишь тут больше магчымасцяў развиваться в вайсковым накірунку. І больш скажу, навошта змагацца за краіну, якая цябе абассала і выкінула без дакументаў вонкі? Або яшчэ лепей, яна цябе трымала ў турме доўгімі гадамі, а потым абассала, блядь, і выпиздзіла.
Вы такие, блядь, хочу змагаться за вольную Беларусь. Нахуя, блядь? Ты реально хочаш жыць у адной краіне з людзьмі, якія з табой зрабілі гэта? Якія настолькі цябе прынізілі, так цябе абассалі, якім настолькі похуй на чалавечае жыццё? Беларуская дзяржава, яна трымаецца не на адным Лукашэнку. Яна трымаецца на беларусах у тым ліку. Ну, дакладней, на людзях з беларускім пашпартам. Далёка не ўсе людзі з беларускім пашпартам, гэта беларусы. Вось так. Не разумею. Навошта такая самаадданасць дзеля людзей, якія гатовыя цябе не тое, што прадаць, а аддаць задарма, за ніхуя просто цябе аддаць у рукі катаў. Планаваць сапраўдныя баявыя задачы, якія для цябе потым спатрэбіцца, ну, тое планаванне спатрэбіцца. Навошта так самаахвяравацца дзеля людзей, якім і так норм, ім і так нармальна жывецца. Калі ты кажаш, што ты гэта робіш дзеля сябе, ну дык ты ж цалкам, магчыма, не дажывеш да гэтых часоў. Ну, хіба што для сваіх дзяцей, але ці хочаш ты, каб твае дзеці жылі разам з гэтымі людзьмі ў адной краіне, маючы пры гэтым, блядь, аднолькавыя правы з усімі іншымі грамадзянамі? Таму што я не чуў ад ніводнага беларускага палітыка прапановы па абмежаванні выбарчых правоў. Арестовать воинов. Реальный. Да, закаленных воинов. Вот мы прошли огонь, воду и там бахмутские мясорубки. А в Европе, ну, створишь ты армию, ну, будешь ходить строем песни спевать. Ну, там приедет Кабанчук. Не, у Европе трэба просто рабіцца часткай арміі ў еўрапейскіх краінаў. Страйкбол. Да, страйкбол это не война. І забыць пра Беларусь. Ніякай Беларусі не будзе, забудьце. Разорвется, и ты обсеришься. Хочаце быць беларусамі, едьце ў Польшу. Па-за Польшчай беларускі праект не жыццяздольны. Скажу, что вот, ну, это какая-то глупость вот такую херню нести, просто несут или трусы, сцыкуны, или глупые люди. Вот если в Польше почнется война, захоча Лукашенко напасти, и там нешта там зробить нейкое войско белорусское, тогда магчыма. Или в Литве, например. Но такого ніколі ў жыцці не будет. Ты повинен набираться конкретного опыта, менавіта там, где это, ну, где есть магчымасць. Тут есть магчымасць. Там, например, ты пришел у белорусский добровольчий корпус, які зараз, ну, ён и у Лиги, у ГУРы есть, Головное управление розвідки, ну і у третьем армейском корпусе, третий штурмовой. Ты проходишь БЗВП, ты вывучаешься, ты стреляешь кожный день на полигоне с сапраўднай зброей, ты працуешь с розной зброей, психологично тебе рихтуюсь, ты летаешь сам на дроне, ты закладываешь сам выбухов, ты сам все сам робишь. То бишь через 2-3 месяца ты уже нейкий войсковый. Потом тебе идут боевые задачи, ты их выконываешь, ты бачишь кровь, смерть, слезы, кишки, мозги, психологично это тебе закаливает. Ну, кого як. Потом ты трохи починаешь там, ну, если у тебя ты сапраўды там шчыра, там хочаш неяк там камандзірам штосьці, ну, праяўляеш себя как там нейкае планаванне, як лепш зайсці, а як лепш адпрацаваць, вось, і глядзіш там годик-два, і у тебе уже ёсць баявы опыт. То бишь, как только спатрэбіцца резко взять зброю ў руки, вот ты ляжешь дома, тебе патэлілі, ваўкалак, алё, идем в Беларусь, час сбору 1,5 гадзіны. Я отказываю плюс, через 1,5 гадзіны у меня боевой заплечник, у меня все есть для працы и уничтожать ворога. Мне не надо тренироваться, я уже готов. Ну, просто не будь такого. Вось. А вот эти в Европе каркуны, они, ну, выстрелят один раз, и трэба увязаться в бой, и они не зразумеюць... Не, вядома, што калі падбылася нейкая новая тыпу рэвалюцыя ў Беларусі, то людзі з вайсковым досведам, яны б спатрэбіліся. Гэта тэйк, які абараніў у спрэчцы з Чаліксам адным, які аднойчы у нас у канфу завітваў, хайлайт ляжыць на канале. Можете глянуць там пра добраахвотнікаў, некалькі гадзінаў спрачаліся. То бок, так, людзі з вайсковым досведам, яны спатрэбіліся б. Але проста ніякай рэвалюцыі ў Беларусі ўжо не будзе.
потому что людзі, якія маглі рабіць там рэвалюцыю знутры, апынуліся за мяжой. Ну, а просто знешняя інтэрвенцыя з любой з суседніх краінаў не адбудзецца. Ну, вядома, яна не адбудзецца з боку Рашкі. Ну, прынамсі, людзі тыпу Ваўкалака, яны не зайдуць з тэрыторыі Рашкі. З тэрыторыі Украіны ў выпадку міру з Рашкай яны таксама не зойдуць, таму што гэта будзе парушэннем дамоўленасцяў. І Амерыка на гэта адрэагуе адразу. А то і еўразвяз, блядь. З тэрыторыі Польшчы таксама не пойдуць ніякія вызвольныя войскі, таму што Польшчы гэта нахуй не ўсралася. Ім лепей не парушаць статус-кво беларускі. Ну, як бы пра балтыйскія краіны, думаю, гаворку весці ў прынцыпе не варта. Вось і ўсё. А знутры ніхуя не будзе. Просто генетычная селекцыя, яна вырасціла ідэальнага беларуса. Ідэальнага беларуса, які не цікавіцца абсалютна нічым. І якому нармальна жыць пры лукашызме. Даже как его вести этот бой, как его планировать, как зайти, как это грамотно зрабіць. Калі ёсць нейкія маладыя людзі, якія ў Беларусі жывуць з нейкімі апазіцыйнымі думкамі, яны або апынуцца ў турме рана ці позна, або за мяжой. Нават калі ў турме апынуцца, то потым іх дэпартнуць за мяжу. Яны будуць за мяжой жыць. Вось і ўсё. Ім большасці насельніцтва будзе похуй. Вось. Я не супраць, конечно, если там палякі б дазволілі нешта рабіць, калі ласка. Но яшчэ раз кажу, Украіна якраз тая краіна, у якой больш магчымасцяў навучыцца ваяваць і прыабресці нейкі баявы досвед. Нормальны баявы досвед не толькі там в нейкіх штурмах, пехотах і штосьці. І ў дронавых, і ў НРКшках, роботах, да ва ўсіх, медицина, ну, таму што это вельмі важна. Ладно, давайте на сёння ўжо спынімся. Я прастрыміў столькі, колькі хацеў. 7 гадзін 20 хвілін. Запішам зараз гэты тайм-код 18:18. Так. 18:18 і до конца. Добра, шаноўныя. На сёння, я думаю, ўсё. Наше спатканне скончанае. Дзякуй усім тым, хто данаціў сёння. Велізарны, вы неверагодныя. Дзякуй маім патронам, неўраманархам, Зміцеру Наскаўцу, Александры і Патрыку. Дзякуй усім, хто сёння пісаў у чаце, хто ставіў падабайкі, проста глядзеў нашу трансляцыю. Дзякуй усім тым, хто будзе глядзець гэта ў запісе. Не забывайте подписываться на канал на Ютубе, на Кику, на Твичи, на канал у Телеграме, на мой Patreon, подписка на который у $2 дае вам доступ у наш приватный чат у Телеграме. Не забывайте долучаться до серверов у Дискорде. Не забывайте подписываться на мою инсту, на мой X. Здаецца, ўсё ўзгадаў. Калі штосьці не ўзгадаў, усе спасылкі знойдзеце ў апісанні. Падтрымлівайце мае стрымы фінансава. Усе спасылкі зноў ж такі там унізе пад стрымом. І пабачымся з вамі ў панядзелак. Пакуль што усім дабранач і прыемных выходных. Давайте. Вовань памятамы. Гэта галоўнае на сённяшні дзень і на заўтрашні дзень. Давайте.